Новая зямля. Паэма Якуба Коласа. Леснікова пасада. Мой родны кут, як ты мне милы, забыть тебя не маю силы. Не раз утомленной дорогой, жыццём весны моей убогой, к тебе я в думках залетаю, и там душою спочиваю. О, як бы я хотел спочатку дорогу жыцця по парадку пройсці яшчэ раз, озернуться, собрать с дорог каменні тыя, что губят силы молодые, к весне б моей хотел вернуться. Весна, весна, не для мяне ты, не я, тобою обогреты, приход твой радостный спаткаю, тебе навек весна хаваю. Назад не прыйдзе хваля тая, што з быстрай рэчкай уплывае. Не раз яна, зрабіўшись парам, на крылях сонца дойдзе к хмарам, ды зноў дажджом на рэчку сыдзе. Ніхто з граніц сваіх не выйдзе з законаў жыццем напісаных, або надол спадзе у туманах. Але хто нам яе пакажа? Надол вадой ці снегам ляжа. Не вернешся, як хваля тая, ко мне, весна ты маладая. Вось як цяпер перада мною ўстае куточак той прыгожа, крынічкі вузенькае ложа, і елка ў пары з хваіною, абняўшись цесна над вадою, як маладыя ў час кахання у апошні вечар расставання. І бачу лес я, каля хаты, дзе колісь весела дзяўчаты спявалі песні дружным хором, з работы ідучы позна бором. Несліся зыкі песень здольных, у лясах распорос отбивались, и им узгорки откликались, и радость била в песнях вольных. А хвои, елки вековые, под зыки песень молодые, молчком стояли в нейкой думе, и в их тихусенечким шуме неслось вечернее моленье ў гару, святое аддаленне. Каля пасады лесніковай цягнуўся гожаю падковай стары высокі лес цяністы. Тут верх асіны круглалісты сплятаўся з хвоямі, з дубамі, а елкі хмурымі крыжамі высоко в небе выделялись, таемно с хвоями шаптались. Заўсёды смутныя былдовы, яны найбольш адны стаялі, і так маркотна пазіралі іх задуменныя галовы. Лес наступаў і расступаўся, лужком зялёным разрываўся, а дзе прыгожыя загібы так міла ішлі каля сядзібы, што проста імі плюбаваўся. А знізу гэты лес кашлаты меў зелянюсенькія шаты, лазы, чаромхі ці крушыны, алешын ліпкіх верабіны. Глядзіш, бывала, і здаецца, што скрозь сцяну галін жывую, скрозь гэту тканку маладую ні мыш, ні пташка не праб'ецца. Цякла тут з лесу невялічка, травой заросшая крынічка, абодва берагі каторай лазняк, ракітнік абступалі. Бруіліся ў цяньку і хвалі, і ў луг чуць значнаю разорай,
Ішлі спакойна між чаротаў, рабілі многа заваротаў, аж покі ў Нёман не ўцякалі. Зялёны луг, як скінуць вокам абрусам, пышным і шырокім, абапал нёмна расцілаўся, за хатай зараз пачынаўся, ды ішоў квяцістай раўніною, з мурожнай слаўнаю травою, і зяў на сонцы ў пералівах пяшчотных тонаў. Як на нівах жыта збажынкі лёгка гнуцца, і людзям радасна смяюцца сваім прыемным, мілым спевам, под лёгкім ветрыку павевам. Так гнуцца, гойдаюцца травы, як пройме ветрык іх ласкавы, і пойдуць хвалі травяныя, з прыемным спевам чарадою, зашэпчуць краскі між сабою, нібы дзяўчаткі маладыя. Эх, луг шырокі, як жывы ты, праменнем сонейка заліты, увесь стаіш перад вачыма, ты міл і смутен, як радзіма, як наша ціхая старонка, дзе смугі сіняя пялёнка у летні час дымком звісае і даль задумай спавівае. Хоць я няволей цяжка змучан і з родным берагам разлучан, ды я душою ажываю, як вокам мыслі азіраю цябе, мой луг і бераг родны, дзе льецца Нёман срэбраводны, дубы, дзе дружнай чарадою стаяць, як вежы над вадою, даўнейшых спраў вартаўнікамі, і зяюць грозна жараламі. І толькі тут, пад іх чароткай, улетку добраю пагодкай, касьбой утомлены спачынеш і думкі клопату пакінеш, заснуўшы крэпка і салодка. Тут так прахладна, так прывольна, а пташкі голасна і здольна смяюцца мілым шчабятаннем і поўняць луг сваім спяваннем. А на дубах, як шапкі тыя, чарнеюць гнёзды буславыя. Буслы клякочуць, busляняты пішчаць жалобна, як шчаняты. Насы закідваюць угору і просяць есці в сваю пору. А там, дзе буслікі ўздужалі, іх пачынаюць вабіць далі, яны пачулі ў сабе сілы, яны разводзяць ужо крылы, угару на локаць падлятаюць, паветра ловяць, заграбаюць і неўклюднымі нагамі танцуюць смешна над дубамі. Там, у падсуседзях з вусламі і вераб'і шпакі вядуцца, клапотна шчэбеты нясуцца і моўкнуць позна вечарамі. У дубах крычаць сіва варонкі, і свіст над лугам рэзкі, звонкі, каршун маркотно так раняе, і нейкі смутак закідае. Эх, луг шырокі, як жывы ты, травой мурожнаю закрыты, стаіш зялёны прада мною і зяеш дзіўнаю красою. Як дзве старенькія кабеткі, к которым старасць неўзаметкі, падкраўшись злодзеем средь ночы, як смачны сон змыкае вочы, красу і крэпасць забірае, і ўсю іх жывасць выкрадае, ды кіне іх адных, старенькіх адных, як перст, і чуць жывенькіх і непатрэбных, а нікому нацягай жыцця маладому. Так каля хаты ў садочку, схіліўшись ціхенька ў куточку, стаялі дзве вярбы старыя, а наваколу маладыя дзярэўцы пышна красавалі, на свет вясёла пазіралі. Галлё спусціўшы над парканам, расла тут грушка з тонкім станам, понад парканам пышным валам стаяў вішняк, густы, прыўдалы.
Садок быў, праўда, невялічкі, 2 верабіны, ды 3 дзічкі, ды між верб ліпка маладая, бо іх унучка дарагая. Але як весела і міла, тут пчолка ў вуллях гаманіла, і як прыемна пахла мёдам. Пладзілись пчолкі з кожным годам. Штолета вулляў прыбывала, на пчолкі вельмі шанцавала. Гул іх стаяў і ўдзень, і ўночы. Бывала ўлетку, час рабочы, не раз там чуўся крык вясёлы. «Го, тата, дядька, выйшлі пчолы! На вішні селі каля плоту!» Мужчыны кідалі работу, касьбу над рэчкай за кустамі і беглі шыбка, каб часамі на лес, дзе пчолкі не зляцелі, ды іх там пільненька глядзелі. На прыгуменні поруч з садам паведь з гумном стаяла радам, а пад паветкаю прылады, вазок, калёсы, панарады, старыя сані, восі, колы і вулляў некалькі на пчолы яшчэ някончаных. Судзіна, стары цабэрак, павасьміна і розны хлам і лом валяўся, ад сонца дожджык ухаваўся. Патрэбны рэчы ёсць, вядома. Гуменца, крытая саломай, ад доўгіх часаў пасівела, салома кудламі вісела, яе вятры параздзімалі, а трохі хлопцы пасцягалі на стрэху, лазячы бывала, іх гэта забаўка займала. А пад шчытом на павуціне нішчымны колас сіраціна ў зацішку лёгенька гайдаўся. З якіх ён часаў там трымаўся, то Бог яго святы ўжо знае. Будоўля больш яшчэ старая, з гнілой вагнутаю страхою, стаяў хлявец якраз напроці і чуць ліпеў, як бы на плоце гаршчок разбіты качаргою. Стары, паедзены чарвямі, набок пахілены вятрамі, глядзеў хлеў гэты старычынай, пахілай доляй жабрачынай. А збоку ў полі недалёка стаяў прыгрэбнік адзінока. Пахілкам горкім сіратою, удол упёршыся страхою. У глыбі двара стаяла хата і выглядала зухавата, паміж запушчанай будовы, як бы шляхцянка засцянкова, што ў дзень святы каля касцёла, чуть-чуть падняўшы край падола, так важна ходзіць з парасонам, спадніцай верціць як агонам, з дарожак пыл, пясок зганяе і ў вочы хлопцам заглядае. За хатай поле пачыналось, дзе жыта хораша гайдалась, і рос авёс, ячмень і грэчка, было прытульнае гняздзечка. Мой родны кут, лугі, крыніца, цяпер для вас я чужаніца, той самы лес, палеткі тыя, ды людзі там жывуць другія. Мне душу смуткам напаўняе, што ў прошласць канулі гадочкі, мае шчаслівыя дзянёчкі. Прайшла вясна ты маладая. Цяпер разгорнем часаў шаты, бліжэй прыгледзімся да хаты, да Міхася і да Антося, як там вялося, як жылося. Раніца ў нядзельку. Дзень быў святы. Яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданне, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі або смяяліся, спявалі.
Услон заняў сваё ўжо место, на ім стаяла дежка теста, і Аполлонік то і дело па дежцы болтаў жвава, смела і кідаў теста ў сковородкі. Давала піск яно кароткі, льючыся шумам на патэльні, і ў жар стаўлялася пякельны. І там з яго ўжо вачавіткі пякліся гладзенькія пліткі блінцоў, з-пад нізу наздраватых угору пышна пухла ўзнятых, і ўжо адтуль рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі. А дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі, заядла мазалі іх здорам, стаяў асобна ў місцы з корам, сяго таго для верашчакі. Хоць невялікія прысмакі, цыбуля, перчык, ліст бабкоў, ды сальца некалькі брускоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава, а для дзяцей найбольшае свята, абы наесціся багата. І звон аб прыпек сковородны, так блізкі сэрцу, так ім родны, у нейкім радасным настроі спяваў ён песняю святою і лашчыў сэрцы іх, і вушы, і поўніў радасцю ім душы, такі прыемны, мілагучны, у той прыемнасці выключны. Ён разліваўся па ўсім целе і ў момант іх знімаў з пасцелі. Нядарма ж дядька іх бывала, каб пабудзіць каго з іх жвава, пагнаць карову кранічкою, у прыпек біў сковорадою. Цяпер, здаволіўшыся ядою, дзяцінай цешылись гульнёю. Хто бегаў з кіем каля хаты, ганяў курэй, як парасяты ў пяску капаліся сястрычкі, Алесь хадзіў каля крынічкі, што з лесу тут жа выцякала і дужкай хату агівала. Хадзіў, свістаў пад голас птушак, збіраў ён ягадкі ў гарнушак. Усе парасходзіліся з хаты, і кожны делам быў заняты. Міхал у лес пайшоў ранютка рабіць звычайныя абходы. Антось спаць доўга не меў моды, а як надарыцца мінутка часіны вольнай ці святы дзень, ну, хоць адзін разок на тыдзень, хадзіў на нёман ці на тоні, рыбак быў дядзька наш Антоні, як і работнік адмысловы. А ўладзік пасвіў дзесь каровы, травіў чужыя сенажаці. А дома з дзецьмі была маці. Яе жаночая работа і гэта вечная турбота, то каля печы, то на полі, сказаць, не зводзіцца ніколі. Адно прыпыніш, там другое глядзіш, як бачыш, набяжыць, і ручак некалі злажыць. Жыццё жаночае такое. Так і цяпер. Печ зачыніла, работу ў хаце прыпыніла, ідзі ў гарод ты па бацвінне. Другі раз есці просяць свінні. А гэты юзік шаляніца, малы яшчэ зусім дурніца, так пад нагамі і таўчэцца. Або як хвост той валачэцца і ад работы адрывае, і толькі сэрца ад'ядае. Ужо сонца ўгору падхадзіла, на лісцях роску асушыла, ў небе хмарачкі дзянныя плылі, як гускі маладыя, чароткай белай над лугамі, над свежым лесам і палямі. А гэты ветрык дураслівы, траве зялёнай чэша грывы, в садку жартуе з верабінай, як голец хлопец той з дзяўчынай, і валасы зялёным стрэхам у лесе гойдае са смехам. А круглаверхі асіны разносяць нейкія навіны і так гутораць, так смяюцца, што ж іх лісцікі трасуцца. Відаць, такая іх урода. Прыйшла і маці з агародам. Але, сынок, ідуць кароўкі. Бяжы хутчэй.
Рассунь засоўкі, каб не штаўхаліся дарма. Ну, я лепш збегаю сама. Куды ты, юзік безгаловы? За рэчкі ціснуцца каровы, ідзе паперадзе красуля. За ёю лысая рагуля, ды дзве пярэзімкі цялушкі ідуць у згодзе, як дзве дружкі. А збоку чмыша бык Мікіта, хвастом матаючы сярдзіта. А вадні, як рой пчаліны, сляпіцай лезуць да скаціны, гудуць драпежна, тнуць балюча, бык рапіватая пякуча, дыхнуць каровам не даюць. Коровы злосныя бягуць, адна другую б'юць рагамі і толькі тухкаюць нагамі. І сам пастух бяжыць, гукае і гэту заедь праклінае. Няма за поганню парадку, сярдуе сам і злуе статка, баржджэй, як можа, ў хлеб пражэцца і горш у весніцах таўчэцца. Каля хлява рух, суматоха. Куды ты, чортава панчоха? Крычыць уладзе, свішча пушка, панчоха, лысая мянушка. Назло рагуля ўжо ў варотах цялушку рогам капарнула, аж тая бедная раўнула. Тут галас выскачыў з-пад плота і ўжо па ўласнаму пачыну знайшоў зачэпку і прычыну свае 3 грошыкі прыткнуць, за хвост Мікіту падцягнуць. Ну, словам, шум тут быў вялікі, і танцавалі без музыкі. Загнаўшы ў хлеў на месца статка, насеўся ўладдзя на аладкі, шпурнуўшы лапці і анучы сярод двара ў пясок сыпучы. Іх маці зараз падаўрала, нічога сыну не сказала. Пайшла ў крыніцы, спаласнула, сушыцца ўскінула на шула. «Унь, дядька ідзе!» — гукаюць дзеці. Забылі всё яны на свеце, як мага бягуць, смяюцца, аж іх валосікі трасуцца. А дядька, дядзечка, саколік, насып мне ягату прыполік, дай мне дубет, а мне дай вуды, крычаць малыя шалапуды, бягуць і скачуць, б'юць у ладкі, а дядька мерна ідзе з закладкі, ідзе без шапкі, круціць носам, гаворыць пацеры з засосам. Для смешак твар яго зацяты, дык маў не лезьце, парасяты. І дзеці змоўклі, больш ні слова. Няхай канчаецца размова Антося дядькі са святымі, тады пагутарыць і з імі. А покі кончыць ён маліцца, то можна свержні апыніцца, псалмов адкоціць з паўдзесятка, ды так выразна, ды так гладка, што дзяк і той не ўсякі зможа, як рэпу грыз, даруй грэх Божа, не гаварыў, осек языкам. Маліўся дядька з тым разлікам, каб кончыць модлы каля дома, бо ў хаце нельга, ёсць вядома, маліцца хораша, як трэба. Тут глупства кожнае ад неба, ад Бога думкі адкідае, то тое-сёе замінае, і не намолішся, нагрэшыш, ды і чорта лысага пацешыш. І толькі дядька на двор ступіць, ды кулаком у грудзі лупіць, 3 разы хрысціцца, уздыхае, тады ўжо шапку накідае і ставіць вуды ўсе ў парадак. Ну што? Наеліся аладак, жартуе дядька тут з малымі, да ідзе ўжо ў хату разам з імі. Яны замест таго адказу бубняць па пузу для паказу. Эх, брата, лезь, гаворыць дядька, вось быў шчупак. Усім ім бацька,
Век я такога не забуду, але парваў мне падла воду і падчапіў быў нават спраўна. Ну, думаю, пажыва слаўна цягну, а ён аж гневу дзільна, ну чуць не вырве яго з рук. А тусты, падла, бы я рукі доўгі ж доўгі, як цапільна. Шчупак, брат ёмкі, на паўпуда, але сарваўся, эх, паскуда. І натаміў, як мае быць, і пастка ўжо з вады тырчыць, як змей варочае зянкамі. Ну, вось ён, вось, хватаю рукамі, а потым, брат, калі рвануўся, всё к чорту, вуда і кручок, пайшоў гуляць мой шчупачок. А я, брат, толькі аблізнуўся. Ах, вось шкада, з кручком і з дротам, дык ён жа здохне. Ну, чаго там, шчупак жывучая, брат, юха, такі жывучы, дзяржы вуха. Ён 5 кручкоў глыне, і не знайся, ты ў янчура пра іх спытайся. Янчур іх лужа, як арэхі, іх знае прожары прарэхі. А мне ўсяе, брат, те ўцехі, што падчаплю зноў юху тую. Тады, брат, дудкі не спудлую. Ужо снедаць час і поўдзень скора, ды з гэтым бацькам адно гора. Як пойдзе ён у лес той зрання, як цукар у вадзе растане, няма і няма чакаць абрыдня. Якога выхадзіш там злыдня? Не надта выслужыся ў пана. Всё роўна знойдзецца загана. Як ты не падай, не гайсай, не попадзеш да пана ў рай сваёй патрэбай інтарэсам. А лес, як быў, той будзе лесам, дык і дарэмна ўся турбота, бяда з ім проста і згрызота. Няма яму нядзелькі, свята. Ідзе да ідзе ён, як закляты, ў шчэпку высах з той хады, ад сну адбіўся, ад яды. І хто ўжо служыць гэтак дбала? Антось і маці на Міхала не раз у злосці нападалі, але таго яны не зналі, як лёгка хлеб той дастаецца, не стерпіць часам, адсячэцца Міхал ад гэтакіх нападак. Які ж бы толк быў і парадак, каб ён служыў, спусціўшы рукі? Свае ж сябры, майстры на штукі, так удадуць і так падкусяць, цягнуцца, нехаця прымусяць. А вось попробуй на цікавасць, трымай службовую рухавасць, служы, спусціўшы рукавы, і выкінь службу з галавы. Такія ў лесе выйдуць справы, пажар, парубкі і патравы, не адкараскацца ад ліха. А хочаш ты, каб было ціха, на чым сядзіш, таго глядзі ты, казаў Міхал не раз сярдзіта. Маўчы, калі ёсць хлеб у роце. І што сказаць на гэта проці? А бацька стрэльбай за плячамі ішоў дадому хвайнякамі, ішоў паволі, не спяшаўся, часамі стаўшы, азіраўся і прыслухоўваўся да зыкаў, ляснога шуму, яго крыкаў, ды нюхаў дух той, поўны вару. Такая суш, крый Бог пажару. Скрозь лапкі хвоек і галінкі сінела неба гладь, хмурынкі стаялі грудкамі на ўсходзе. Было так ціха ўсё ў прыродзе. Угары над хвойнікам зялёным снуюцца пчолкі з ціхім звонам, кузуркі розныя, мушкі свае спраўляюць гулі гушкі і так танюсенька гудуць, што ледзьве можна ўчуць. А на прагалінках на голых гулянне конікаў вясёлых. І толькі ступіш там нагою, так і заскачуць прад табою, вось так і
пырскнуць у надзем'е, як бы сявец той сыпне сем'ем. А матылькі сваім убраннем касуюць тут усіх да звання і не лятаюць. Танцы правяць, ну, каго хочаш зацікавіць. А як прыгожы пуцявінкі, ў шаўках зялёныя травінкі, якія мяккія іх рысы, і павароткі іх абрысы, ідуць, звіваюцца, лучацца. Эх, слаўна ў лесе, слаўна, братцы! Памалу, мерна, крок за крокам, у сваім раздум'і адзінокім, дадыбаў бацька скора к дому. Зачуўшы тата ўход знаёмы, малыя з хаты высыпалі. За брамай бацьку сустракалі, Алесь браў стрэльбу, шапку з цэшкай і нёс шчасліваю усмешкай. Схаваўся ў шапку ўвесь з вушамі, а Костусь торбу з кутасамі і знак блішчасты стражнікоўскі. Баржджэй вы там, кірмаш такоўскі, гукае дзядзька з ноткай злосці. Ідуць, як тыя шляхты ў госці. За сталом. Ну, небажаты, будзем снедаць. У людзей садзяцца ўжо абедаць. Цягні мачанку, маці, з печы. За стол, малы, за стол, старэчы. Гаворыць дзядзька, сам сядае і стол абрусам засцілае. Паміж дзвюх лаў пад абразамі туліўся стол з двума кастрамі аладак грэцкіх, як пампушак, ды хлеба з зайчыка краюшак. Міхал з Антосем, як старыя, займалі месцы канцавыя, і іх трымаліся выключна. Бо тут сядзець ім больш спадручна, і ў кут старым трудней залезці, а на пачэсным гэтым месцы садзіўся госць. І то не кожан. А як цяпер кут быў парожан, то там Алесь прымайстраваўся, сядзеў на кукішках, гайдаўся, цішком шчыкаючыся з братам. Кастусь сядзеў між ім і татам. Ён да яды не так быў падак, бо ўжо намазаўся аладак, але сядзеў і мяў аладку ды штурхаў бацьку пад лапатку. Ладзік быў у дзядзькі збоку. Дзяцей, як тых снапкоў на току, сямейка, праўда, немалая. 4 хлопцы, 3 дзяўчаці, ды бацька з дзядзькам, 3 маці. І кожны месца сваё мае. Тым часам маці даставала чыгунчык з печы, лыжку брала і верашчаку налівала. А за сталом на верашчаку падгатаўлялі ўжо атаку. На гэта хлопцы былі хваты, аладкі кроілі ў квадраты, хоць геаметрыі не зналі, і на відэльцы іх чаплялі, як бы на тычкі тыя вешкі, каб не адстаць, не мець замешкі ў часе дружнай яды. Чуць міска ткнулася сюды, дык у яе, як па прыказу. Відэльцаў з 8 лезе зразу. Гаворка моўкне, смех сціхае. Цяпер мінуціна другая, бо ўсіх займае міска стравы. Другія моманты праявы усе пафукваюць ды студзяць, і верашчаку тую будзяць, і толькі чаўкаюць губамі ды зрэдку скрыгаюць зубамі, як бы на бераг тыя хвалі ў часе ветру наступалі. Малыя Галя, Юзік, Ганна асобна елі пастаянна. Парадку дзеці не трымалі, і іх ніколі не сціскалі, абы насоў не разбівалі. Так, Юзік пальцам поркаў страву і верашчакай мазаў лаву. Але тут сёстры сердавалі і залап Юзіка цягалі. Тады іх згода прападала, між імі бойка вынікала. Пускаў тут Юзік лыжку ў дзела, не раз
лабаціна труп цела, у сястрычак Гэлі цеганулі. А сёстры Юзіка цягнулі за вушы з двух бакоў і білі, але іх старшыя мірылі, на пожар злосці лілі воду і замацоўвалі так згоду. Ну, пацалуйцеся ж вы з браткам. І ўсё ішло зноў сваім парадкам. А за сталом маўчком сядзелі, там хлопцы гыркацца не смелі, бо там парадак вельмі строгі, там падпілуюць табе рогі, калі парушыш дысцыпліну, ды пад нядобрую часіну дадуць там лэмбуся і квасу, каб не круціліся без часу. І чуць, калі што вынікала, то бацька кідаў, так бывала, на хлопцаў погляд выразліва, што тыя ў лаву баязліва траха са страху не ўпаўзалі, бо гэты погляд добра зналі. Там і цяпер, як і заўсёды, макалі ўсе з адной пасуды і елі дружна, не драмалі. Нарэшце ўсе па скварцы бралі, як верашчакка ў дно спадала, то маці есці пакідала, ды ішла ў камору па другое. Яшчэ больш смачнае, ядкое, і тарабаніла сюды для заканчэння ўжо яды тварог, запраўлены смятанай, нясла з вялікаю пашанай. За ёю хлопцы адставалі і бацьку з дзядзькам пакідалі над верашчакай завіхацца. Мужчыны бралі палацы і аж пацелі небаракі. Заладкі дзядзька рабіў трубку, каб лепш здаволіць сваю губку і больш зачэрпаць верашчакі. А бацька браў блінцом з павагу, бо на Антося меў увагу. Антой жа правіў гаспадарку, рабіў за двух на сваім карку, цягнуў ярэмца хлебароба. Ну, словам, дзядзька наш асоба. А попадалася там скварка, была між імі чуць не сварка. Бяры, Антось, я намакаўся. Бяры, браты, ты больш цягаўся. І спрэчку тым яны канчалі, што гэту скварку разразалі. Другая міска яма апаражнялася таксама, і ўжо к канцу таго снядання хлапцы здаволілі жаданне, і ад мужчын яны адсталі. Павольней сківіцы жавалі, крышылі страву, як нарокам, і бацька кідае відэльцы, рукою гладзіць па камзэльцы, на абразы ўскідае вокам і шэптам хрысціцца набожна. Тым часам міска і парожна, і маці стол ужо прыбрала, пасуду лыжкі паласкала. А дзядзька сеў курыць на ўслоне. Залажыўшы шчыльненька далоні, Міхал сядзеў, не варушыўся і ў мыслі нейкія ўглыбіўся. Ды маці з дзядзькам добра зналі, дзе тыя мыслі вандравалі, што іх гарнула, што туліла, і дзе было ім гэтак міла. Даўно ўжо бацька жыў думою разжыцца ўласнаю зямлёю і не належаць ні да кога, не знаць начальства ніякога. І калі бацька каго стрэне, не прапускае ўжо здарэння спытаць, праведаць аб зямельцы, дзе прадаецца, як багата, якія выгады і плата, як блізка рэчка ці крыніцы. І чым больш служба дакучала, тым болей бацьку прыцягала свая зямелька, свая хата. Няўжо яна яму заклята? Прытулак свой, куток уласны, такі ён мілы быў і красны, што наш Міхал там жыў душою, не знаў улады над сабою,
апроч зямельнай той улады. Завёў бы там сабе прылады, ды жыў бы панам, і не гнуўся, шырока б там ён разгарнуўся. І бацька ў вольныя часіны расказваў дома ўсе навіны і чуткі ўсе наконт зямелькі. Так і цяпер, у час нядзелькі аддаўся бацька светлым марам і вёў размову з такім жарам, што бацьку ў хаце все дазвання, як бы ксяндза таго казання, так шчыра слухалі, маўчалі, што і нос абцерці забывалі. Пытаўся я ў людзей, брат, сёння наконт зямлі каля заблоння. Так бацька мову расчынае і вочы весела ўскідае на ўсіх, хто толькі быў у хаце. Там, брат, гароды, чуеш, маці? Ён гэтым жонку падкупляе. Так ураджайны, так багаты, і блізка, тут жа, каля хаты. Сама зямля без гною, тлуста, і надта родзіцца капуста. З вядро галоўкі вырастаюць, з 3 коп кадушку накладаюць, а мак, а рэпа, морква, бручка, буракі, гуркі, пятрушка, ўсяго, ну проста страх. Усё там расце, як на дражджах. І рэчка ёсць. А рыбы, вось дзе Антось, брат, пажыў ты бы. Пад дзядзьку бацька падвёў міну. Лаві ліны і еш саміну. Самы жывуць там, як цяляты. А дзядзька быў рыбак заўзяты, рыбак. У ім тут абудзіўся, як сонца, твар яго свяціўся, ад прыемных ціхіх смехаў чуць не да вуха, вус заехаў. Ну, все выгоды каля бока, тае ж зямлі якраз валока. Міхал распісваў жарам далей. А чорны грунт 12 цалей. Жыта там родзяцца на дзіва, як едзеш між хлябоў вясною, у іх конь хаваецца з дугою. А з ячменёў вары хоць піва. Грэчка, аўсы растуць, як лозы, не то, што ў нас адны занозы пад кіпце ты панаганяеш, пакуль 2 жмені нажынаеш. І ўся зямля в адным адрубу. І лес там ёсць, найболей дубу, а дуб расце на добрай глебе. Не клапаціўся б там аб хлебе. Адкуль не глянь, усё падобна. Перш-наперш жыў бы там асобна, а не ў галде страшэнным сціску, і лбоў не білі б там за міску, як гэта водзіцца ў народзе. Там зможаш быць суседзьмі ў згодзе. Другое дело — волость блізка. І то не дробная, брат, рыска. Там школка ёсць, а дзецям трэба даўно навука і вучэба, а то растуць на лес вось глядзя. Зірні, унь дуб, які ўжо ў ладзе. На зэдлі ўладзік схісянуўся, а Лесю хітранька усміхнуўся. Ну, а я, тата, ці вялікі? — спытаў Алесь. Ты, салапяка, нос абатрыдзі, разявяка. Всё грае носом, бы музыкі ў гэтай кірпе завяліся. Возьми, анучу, абатрыся. Алесь не рад быў, што спытаўся, і ў кут ён бордзенька хаваўся. І бацька моўкне і чакае, што скажа дзядзька або маці, і ціха стала ўраз у хаце. Чутно, як муха пралятае. Пасада, кажаш, вельмі ўдатна, ўсяго там родзіцца аж надта.
Чаму ж яе там не купляюць? На нас ці што людцы чакаюць? Пытае маці. Каб такая была зямля, гэта прыўдала, яна б дагэтуль не гуляла. Або аб ёй ніхто не знае? Ці тыя людзі ўсе паснулі, якім зямелька трэба пільна? Ой, каб яна была прыхільна, яе б даўно ўжо прыгарнулі. Чакаць не будзе, ёсць, вядома, калі сядзець ты будзеш дома каля свайго збана карыта, сказаў Міхал крыху сярдзіта. Сама зямля не прыйдзе, чуеш, а сам за ёю павандруеш. Калі сядзець, ды так гадаці, не высядзіш нічога, маці. Не бойся, людзі не сядзяць, зямля не будзе нас чакаць, не запустуе, не згуляе. А пэўна, дзядзька пацвярджае. Ды як яно ўжо не было б там, зноў кажа бацька, а пад плотам зямлю купіўшы, не валяўся б, ды як бы жыў яшчэ, не знаўся б ні з панскай ласкай, ні з панамі, жылі б сабе гаспадарамі. А што за шчасце тут, спытаем? Які прыбытак мы тут маем? Углы падпёрты пірагамі, што грыб падымеш тут часамі. За ўсё іх голову з грыбамі. Яно б чаму? Служыць бы можна, каб не валяўся так бязбожна ў вочы гэты рак вар'ят. Ці ж чалавек ён? Азія, душа зацятая, ліхая, такіх паноў і свет не знае. Ды хоць бы пана, то зараза. Так, шалахтун, байструк, пралаза, нешчасны вырадак. Пастух, а колькі гонару яму. Ды як тут жыць? Няма ахвоты і марны ўсе твае турботы. Жывеш, ліпіш, як накалуты, і ногі і рукі ўдзеты ў путы, а подзьме ветер, і ўсё бухне, і ўсё старанне твоё рухне. А дзе дзявацца? Пакукуеш, а век на службе не звякуеш. І ўсе тужліва замаўкалі, і думкі кожнага займалі аб тым, што тут жывеш да часу, жывеш сяк так, пакуль жывецца. Калі ж небудзь давядзецца шукаць свайго хлябка і квасу. На першай гаспадарцы. То як жа быць, спытаў Антоні. Давай, брат, думаць хоць сягоння ці так, ці сяк, каб даць параду і к аднаму ўжо прыйсці ладу, раз назаўсёды аканчальна. Вядома, служба рэч гадальна, ў гэтым пекле і тым болей. Непэўна жыць пад панскай воляй. Але з чаго пачаць, мой браце? Бо невялікае багацце, як ты знойдзеш канцы тыя, калі кішэні ў нас пустыя. Ну, ты заглядваеш далёка, дык трохі хібіць твоё вока. Вось гэта раз. А па-другое, у нас ужо ёсць сёе-тое. Ну, пляц, зямлі на чвэрть надзела. Лічы, па 1000 іх смела, а там зямельны банк паможа. Быка, карову прадамо. Чаго палохацца? Дармо, абы ахвоту меў, нябожа, а пры жаданні пры ахвоце сам чорт не страшен у балоце, сказаў Міхал на словы брата, сказаў рашуча і заўзята. А маці слухае маўкліва, аб чымся думае тужліва. Сказаць штось хоча і ўздыхае, штось за язык яе трымае. Вось як пачнеш
так разважанне. А горкне ўсё табе да звання. Нарэшце маці не ўтрывала. Таго няма, другога мала. А як жывеш, ды не гадаеш, то і ліха того не зважаеш. Так, хоць зямлі свае нямнога, але ўсё ж лепей, як нічога. А збудь яе, пачуеш страту, бо дзе паставіш тую хату, калі няшчасце напаткае? Бо гэта служба ўжо такая, а там за светом на чужыне ніхто цябе, ой, не прыхіне. І як там будзе з той зямлёю? Не хваціш голою рукою, напэўна, ўсё і невядома, дык больш пільнуйцеся вы дому. Ну, вось кабеціна дзіўная, Міхал на жонку нападае. Ці ж мы зямлю сваю збываем? Мы на рахункі прыкідаем. Ты што скажы, ну, хоць бы і пляц. Падумаць, выстраіш палац, па часе будзе і развага, калі ў лоб стукне табе шляга. Вядома, бацькаўшчыны шкода, сказаў Антось у тоне згоды, але ж і трэба меркавацца і аднаго чаго трымацца. І не чужым, а сваім вокам агледзець трэба ненарокам, як мае быць заблонне тое, а можа, выйдзе што якое. Рабіць тут трэба. Одно слово не то, что цуп-луп, и готово. Эта справа не пустая. Людскі ж язык костей не мае. Я так бы раю. Выбрать час и оглядеть усё зараз, а там сама покажа справа. Ці варта шуму вся облава, бо мо ваўкі все пасхадзілі. На том яны і парашылі. Я тут спыню апавяданне, каб значны крок ступіць назад, зрабіць уважлівы агляд прычын імкнення парывання на новым грунце сесці стала і чым жыла душа Міхала. А порыч з гэтым мімаходам жыццё мінулае крануць і ў цёмны кут яго зірнуць, дзе пад халодным яго лёдам, назло ліхім яго прыгодам, крыніцы свежыя цякуць. Міхал, вы лепш спытайце самі пра палясоўшчыка Міхала. Яго вся волость наша знала, ён быў вядомым між панамі, ды што паны, сам князь Антоні, я памятаю, як сягоння не раз з Міхалам меў размову і знаў жа службу леснікоў. Ён ведаў, як свае 5 пальцаў, ну, да мала ўсіх мікалаўцаў. Патраваздарыцца па кража, як бачыш, вызнае, дакажа і дойдзе ўжо да галубочка, як бы па ніцы да клубочка. Дык і не дзіва, што Міхала у нас любілі вельмі мала. Міхал сам гэта чуў і ведаў, ды што ты зробіш? Так з прадзедаў было, вялося і вядзецца, і ўсё ўпустую люд таўчэцца. Ты будзе час паразумення, таўкне пад самае карэнне. І вось што, братцы, дзіўна ў свеце, вы толькі добра паглядзеце, той чалавек, што першы збоку, ужо без таго не ступіць кроку, каб не ткнуць пальцам на другога, як на заклятага ліхога, ён тое самае ўчыняе, за што другога бэсціць лае, як толькі скуру яго уздзенем, ці чуць кранецца яго кія, такім яшчэ ваўком завые. І дзе ён добрасць толькі дзеня? Нашто вада? Але і тая не ўсюды роўны нораў мае. Спакойна у ямах і заторах,
але капае дол у горах і страшна пеніцца бушуе, і грунт каменны там свідруе. А сіла ў тым, на мой пагляд, які выконваеш загад. Міхал, як толькі ажаніўся, тады ж ад бацькі аддзяліўся, бо стала цесна. З той прычыны хадзіў на сплаў ён, на віціны, разоў са два схадзіў у прусы, куды не трапяць беларусы. Але абрыдла гэта справа, і адвярнуўся ён ад сплава. Пайшоў на службу таўкануцца, бо дома недзе разгарнуцца. Наўперад ён праз час, который быў пры падлоўчым на каморы. Стары ляснічы па-сваему цаніў Міхала як служаку. Ганяў усюды небараку, як бы скаціну тую нему. Не раз на жалобы Міхала ляснічы так казаў бывала: «Што ж, добры конь і цягне дужа», і не пускаў Міхала з гужа. Міхал яму рабочых ставіў, сенакосы яго правіў, і догляд меў за панскім статкам, а службу нёс сваім парадкам. Бо што ты зробіш тут? Стараўся, у другое месца перабраўся, яму уважыў пан ляснічы. Сеў Міхал у страшнай дзічы, дзе лес адзін, хмызняк ды поле, ды ветру посвісты на волі. Было зямелькі там, валока, дзе можна моцна і глыбока пусціць карэнні ў грунт, абжыцца, было на чым разварушыцца. Але бязгнойная пустая зямлі валока была тая, дзе рос сівец, ды пырнік густа, і дзе спакойна каля куста ляжаў шарак, бо там ніколі саха зямлі не бараздзіла. Было маркотна і няміла ў тым пустым здзічэлым полі. Міхал наехаў без нічога. І вось жыві тут, разжывайся, хоць сам у соху запрагайся, упрагай жонку на падмогу з 3 малымі хлапчукамі. Але стаў цвёрдымі нагамі Міхал на гэты грунт няплодны. Не плач, не будзем тут галодны. Бог дасць сяго таго прыдбаем, добра якога дачакаем. Так разважаў ён сваю жонку. Жывым не кінешся ў палонку. Зямлі, зірні, як скінуць вокам. За гаспадарку ненарокам Міхал на новым месцы ўзяўся. Коня, кароўку расстараўся, завёў свіней, 2-3 авечкі. Тым часам з дому для падмогі, саху забраўшы і на рогі, Антось прыехаў. І на грэчку узняў маргоў са 2 па пару. І ажывіліся амшары, запахла свежаю раллёю, як бы сам Бог тут над зямлёю прайшоў і глянуў міласціва. Антось заложна і цярпліва у землю ўкладваў свае сілы. На Божий свет, як бы з магілы, з зямлі травінкай далікатнай, густою шчотачкаю здатна выходзяць дробныя зярняткі. Як у калысацы дзіцятка, калі ўжо трошкі акрыяе, сваю галоўку падымае і навакол глядзіць здзіўлёна, так гэта збожайка зялёна да сонца цягнецца лісткамі, бы к матцы дзіцятка рукамі. Тым часам хлопцы падрасталі, старэйшым дому памагалі. Прайшоў гадок, мінуў другі, казьбу запахлі мурагі. На полі ветла, самавіта, урад стаялі копкі жыта, так аздабляючы загоны. А ў агародзе мак чырвоны, раскрыўшы гожыя лісточкі, з іх ткаў
прыўдалыя вяночкі вакол галоўкі маладзенькай, такой прыгожай, зеляненькай. І часта ў добрую пагоду ідзе Міхал дамоў з абходу, і хоць чуваць, што ныюць ногі, але зварочвае з дарогі і робіць круг, бо як стрымацца, каб не зайсці палюбавацца і ярыною, і жытамі. Ідзе, а ветрык з каласкамі вядзе прыемную размову і цешыць душу леснікову. Міхал падыдзе і прыстане, і лаву жыцейка агляне, ды возьме ў пальцы асцярожна, яшчэ не спелы і парожны, ён колас жытні і паглядзіць, рукою лёгонька пагладзіць, нібы сынка свайго малога, і ў сэрцы дзякаваў ён Бога. У тым кутку, глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Всё зацвіло, загаманіла, бы жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. Гумно паўнела з кожным годам, і багацеў хлявец прыплодам, і грош стаў лішні завадзіцца, было што есці, чым акрыцца, і быў парадак, лад у хаце. Ужо з тым кутком жылася маці, даўно прывыкшы к адзіноце. А цэлы рад збаноў на плоце казаў аб тым, што гаспадыня была ўжо ў моцнай каляіне, і што яе таксама справа вялася добра і рухава, бо тут збаны не так стаялі. Яны затое ўжо казалі, што малака было даволі. У пастаўніку пры самым полі свіння, як хворая, стагнала. Хоць гэтай хворасці не знала, яе такая ўжо натура стагнаць і лыч трымаць панура, як бы ёй цяжка жыць на свеце. А парасяткі яе дзеці ўсяму дзівіліся несканчона, бо надта рохкалі здзіўлёна. Другі гурток другой жывёлы, дзесятак кур. Пявун вясёлы каля платоў чарвей шукалі. Квактуха голасна квактала, а кураняткі чарадою паслушна ўсюды ішлі за ёю. Тут кожна рэч аб тым казала, што маладая гаспадарка ішла ўперод паспешна, шпарка, і большы круг яна займала. Часамі хмурнаю вясною цяплом павее, цішынёю, і хмарак сівыя фальбоны падуць, апусцяцца на ніз, і неба яснага абрыз зірне скрозь цяжкія заслоны, і дзень тужлівы засмучоны аздобіць сонцаў агняпіс, і ўсё вакол павесялее, на момант сцішыцца, замлее, на ўсё адбітак ляжа згоды, і нікнуць подыхі нягоды. Зямельцы неба усміхнецца. Глядзіш, тады табе здаецца, што холад згінуў назаўсёды. Але ці ж так? Эх, негадана вятруга сходіцца паганы, і даль палёў маркотна стане. Жалобы цень яна апране, і ўсё нейк смутна пазірае, чагось нядобрага чакае. Так і ў жыцці. Бягуць часіны ліхія, добрыя хвіліны, адна змяняецца другою. Не ўспеў Міхал сваёй сям'ёю і 5 гадкоў спазнаць спакою, як сталі чуткі пачувацца, леснічы сам даваў намёкі, праз час не вельмі так далёкі ў другі куток перабірацца. І гэта вестка ўсіх смуціла, рабіць, ахвоту ўсё адбіла, рабі, працуй, кладі ты сілы, у гэты дол чужы пастылы, горкім потам аблівайся, зрабіў парадак, выбірайся.
ды ізноў ідзі адсюль у госці. Эх, вы паны, эх, ягамосці. Пярэбары. Вясны чакаў Міхал з сям'ёю, чакаў з трывогаю. Вясною ў лясніцтве ішла ператасоўка служачых нізшых, пераходы. Тут так вялося з году ў годы, і як не думае галоўка, нічога выдумаць не можа. Ніяка просьба не паможа, калі на чым ляснічы ўпрэцца, а можа, дасць Бог ператрэцца, і тут гадок ці два пабудзем. Сабе не верачы людзям, Міхал так думаў, сумняваўся, і тут астацца спадзяваўся. Ды раз у сесію Міхася к сабе ляснічы заклікае. Ну, гэта нешта азначае, у Міхала думка пранеслася. І ў канцылярыю ўваходзіць, вачэй з ляснічага не зводзіць, чагось-то важнага чакае. Ага, ты тут. Ну, чалавеча, збірай манаткі і ўпарэчча, за добры час перабірайся. Перад Вялікаднем старайся туды на месца перабрацца. Жыві там, нечага баяцца. Панок, за што? Міхал пытае. Што за прычына ёсць такая? Ці я па службе правініўся? Ці на мяне пан угнявіўся? Я не прадаў, не ўкраў нічога. Скажы, панок, на літасць Бога, за што нас пан перамяшчае? Ляснічы строга пазірае. Мне чалавек там добры трэба, а не гультай, які не згрэба. Такі ляснік, як ты, который не будзе спаць п'яны ў разоры. Парэчча месца неблагое, і поле там не так пустое. Хоць менш яго, затое ж паша. Дык будзе хлеб табе і каша. Пакуль я жыў, і ты не згінеш, свае сям'і, нябось, не кінеш, куды ты дзенешся? Трымайся, жыві і з Богам разжывайся. Пайшоў Міхал нашу задуме, а па дарозе к цётцы Хруме ён трапіў з гора. Выпіць чарку, каб галаве яго на карку было лягчэй крыху трымацца. І што за страх перабірацца? Міхал дарогай разважае. Мяне ляснічы паважае. А месца, правда, не лихое. І гэй, ты наше жыццё злое. Міхась у лесе песню цягне, і тахты стрэльбай выбівае, назад наперад выкідае, зайсці скарэй дадому прагне, навінай важнай падзяліцца. Ідзем смело. Не боится проборки дома за горелку. Велика важность, что кватэрку ён з гора того перакінуў. І на Міхася жаль нахлынуў, і нейкі смутак навязаўся. Врэшце ён усердаваўся, а на каго? За што? Не знае, а можа так... Злость напускае, каб дома жонка не крычала, тым болей, што ўжо выглядала яго пасада з-за ўзгорка і трохі рупіла праборка. Міхал увайшоў не зразу ў хату, каля хлява перш затрымаўся і на свінню так углядаўся, як бы за гэта браў ён плату. Ад хлебушка ў гумно заходзіць, з Антосем гутарку заводзіць, і ўжо адтуль раўней, як можна, ідзе да хаты асцярожна. Але, як бацька не стараўся, а ўсё ж ён лёганька хістаўся. Антось даўно замеціў гэта. Плыве, як панская карэта,
і чуць ад смеху не качаўся. А каб прымусіць і паверыць, што ён гарэлкі і не нюхаў, у садок зайшоў і пчол паслухаў. А ў сенях стаў сабаку перыць, што ўночы кепска дом пільнуе, што мала брэшак кепска чуе, зайцоў не гоніць і не ловіць, а толькі знае наровіць, каб як у хату зачасацца. Ліха матары і бацці, а дурань, вовча твоё мяса, на двор брахаць, стары дурніца, гаршчэчнік, чортова ты пыца, і на сабаку накрычаўшы, тады ўжо стрэльбу з плеч знімае і на сцяну яе чапляе і хату ходзіць, торбу зняўшы садзіцца там, гаворыць мала, каб жонка зразу не пазнала, бо толькі скажа адно слово, прапала хітрасць і гатова. І дзе ты гэтак налупіўся, каб ты смалы ўжо быў напіўся? Ото натура, жонка лае, а ён смяецца, не шманае. Няма табе граху, ні посту, хоць у палонку кідай з мосту. А ў пост, скажы, сварыцца можна, калі ты гэтака набожна? Міхал у жонкі запытаўся. А боя п'яны, ці валяўся? От не крычы ты і не лайся. Лепш у дарогу ты збірайся. Куды ў дарогу? Што пляцеш ты? Прапіў свой розум, ці што ўрэшты? З трывогай жонка ўжо пытае, он сярдзіты свой мяняе, бо ёй у голасе Міхася адразу праўда пачулася. І дзеці бліжэй селі к тату, якраз вайшоў і дзядзька ў хату. Дык так, Антось, пераязджаем. Апошні час тут дажываем. Куды? У парэчча? У балота? Бадай ты спрахла, от брыдота! Цягніся знова, глуш такая. Антось парэчча праклінае. Вздыхнула цяжка маці, і зразу стала смутна ў хаце. Як бы з усіх куткоў і шчылін, з усіх чуть-чуть заметных звілін сюды бяда панапаўзала і гэтак прыкра пазірала на ўсіх ад мала да вяліка, безжаласна і без языка. Зрабіўшы момант замяшання, і змоўклі ў хаце все дазвання. Знічэўку маці аж прысела. Так пераборка ўжо дадзела. Апроч таго, тут абжыліся, на ногі трохі падняліся. Яшчэ б гадочак пажыць ціха. Але найгоршае тут ліха, збірай зноў цапстрыкі, трасіся па каранях з дабром, сям'ёю, у саму бездраж вясною. Дзе наша, брат, не прападае? Міхал гаворку зачынае. Ці ж толькі свету, што в аконцы, або так міла тут без конца. І там мы будзем жыць таксама. Няма ўжо горшай, як тут яма. А сенакос тут дзе? За светам, о там блізютка каля дома, парэчча добра мне знаёма. А колькі зелені там летам, як у вяночку стаіць хата, грыбоў і ягад страх багата, там выгад болей чалавеча. Поедем, татачка, ў парэчча, ось там грыбоў
попазбіраю. Ох, і збіраць ахвоту маю, схапіўся костачкай і скача. А маці з гора чуць не плача. Згараць яны няхай з грыбамі, але ці будзе хлеб часамі. Антось пытае ўжо сярдзіта, колькі там пасеем жыта? Зямлі, як бабе старой сесці. Попробуй сядь на гэтым месце. А дзе ты дзенешся? І сядзеш, нічога, браце, не парадзіш. Ай, яму як выпіў. Гора мала на бацьку маці зноў напала. А мне, ты думаешь, салодка? Ды справа проста і каротка. Не будзеш ты з ляснічым спорыць. Рабі вось тое, што гаворыць. А не ідзі вон, ворона з куста, опять на куст. Бо хлеба луста нялёгка ўсім, брат, дастаецца. Пустым той кут не астанецца. Не будзе нас, другі там сядзе і, не зважаючы, не глядзя, якое месца і выгода. Што так, то так, ды працы шкода, якую мы тут палажылі. Зямлю так добра мы ўгнаілі. А на каго мы працавалі? Каму пасаду гатавалі? Так, чорту лысаму з балота. Припрэцца нейкая галота тваёю працай карыстацца, тваім мазолям нажывацца. Не толькі дзякую не скажа, а хвігу ў нос табе пакажа. Ну што паробіш, як такая ўжо нам доля выпадае. На трэці дзень прыйшлі падводы. Все сваякі папрыязджалі. І двор вазамі паўстаўлялі, як бы прыехалі ў калоды ці на кірмаш каля калядак. Тут быў страшэнны непарадак, на тое час быў перабору. Была адчынена камора, і сені насцеж, як попала, на доба розная стаяла. Было ўсё зрушана, сарвана, крыжы з дзяжой каля паркана на час кароткі прыхіліліся. Збаны, гаршкі між іх туліліся, і 3 цабэркі там стаялі і чарады свае чакалі. І тут жа збоку, як той п'яны, ляжаў навой стары драўляны, варстат на часткі разабраны, на трэскі кінуты валяўся, а на вяроўцы мех гайдаўся стары, скараўлены ад гною, забыты ўсімі пад страхою. Пусцела хата, сцены, лавы імелі погляд нецікавы. Всё тут было параскідана, всё не на месцы, не прыбрана, як бы зусім не тая хата. Качэргі, вілы і лапата ў кутку адным цяпер стаялі. Гвазды то тут, то там тырчалі па ўсіх сцянах, як бы шчаціна. Снавалі дзеці і мужчыны, з сяней з каморы скарб сцягалі і на вазы яго складалі, а маці скрыню пакавала і дробязь розную збірала. Все варушыліся, снавалі, як бы мурашнік раскапалі. Такая тут была трывога. Вуглы счышчалі да нічога і забіралі ўсё да ніткі. Падводы пухлі ў вачавіткі. А як закончылі складацца, зайшлі ўсе ў хату сілкавацца. Між голых сцен несамавітых, такіх панурых, абабітых, астаўся стол адзін на месце, каб у апошні раз накрыцца і даць мужчынам прыпыніцца, на час каротенькі прысесці і выпіць чарачку другую за жыцця, долю маладую. Тут быў Базыль, Антось Татянін, Карусь дзівак. Ён між парканін схаваў трайню, рагач, 2 восі, тайком узяўшы ад Антося. Яшчэ Карусь, Паўлюк Куртаты, Сцяцок, Казюк Скарабагаты, ды брат Міхася і Антося. Ну, мужчын нямала набралося.
Пайшла ў круг чарка, і другая гаворка ў хаце ажывае. Адзін Антось ужо смяецца сваім закатным дробным смехам, аж галава з шырокім плехам і сівым воласам трасецца. Ды ты, братганка, не смуціся. Вось выпі чарку, не журыся. Няхай дае Бог спосаб новы, ну, будьце ж крепенькі здаровы, выпі чыста, ад кавета. Ды выпі, Ганна, ну што гэта? Мужчыны ўсе тут загудзелі, ды дружна так яны населі, што Ганна тройчы прыгубіла і чарку ўсю перакуліла. Ну, во гэтак, малайчына, хай будзеш добрая часіна. Ой, буду п'яна, ашаломіць, касцей гарэлка не паломіць, крычыць Базыль. Здаров будь, Павал! І галавой ён закідае і спрытна чарку асушае. Ды ломіць хлеба цэлы кавал, ды так жуе, што вушы ходзяць. Мужчыны дарма час не зводзяць і хутка чаркі асушаюць, гаспадарам добра жадаюць і добрай долі ўсім да звання і ціснуць рукі на растанне. Карусь дзівак часінай тою насіўся з восямі, з трайнёю, увоз іх глыбей запакоўваў, сярэдзіну рагач засоўваў і накрываў яго цабрамі, каб не знайшоў Міхась часамі. І воз ён свой у кут стаўляе, а стацца ззаду патрапляе. Мужчыны выйшлі на двор з хаты. Ну, варушы, скарабагаты, сказаў Базыль свайму суседу. Я за табою, брат, поеду. І рад нагружаных хурманак паволі зрушыў, мінуў ганак, і ў лес чуць значнаю трапою пацягся мернаю ступою. І цяжка Ганне стала, як бы ў грудях там што апала, і сэрца жаласцю заныла. І ўсё тут стала так няміла, што ўжо тут больш ёй не цярпелась, і бегчы ў свет адтуль хацелась, абы не бачыць сцен тых голых, куткоў пустых і невясёлых. Ужо конь запрэжан і чакае, капытам долб'е нецярпліва. Тым часам маці тарапліва закон дзядоў сваіх спаўняе. Кладзе кусочак хлеба з соллю пад красны кут у завуголле, апошні раз глядзіць на хату, дзе многа дробязі на страту, пайшло ў час гэты перабору. А ну, ты, маці, ідзеш скора? Міхай з двара яе пытае. І маці хату пакідае, бо ёй самой тут не цярпіцца і з плачам хрысціцца, садзіцца, дзе дзеці дробныя сядзелі, і скарб быў зложан даражэйшы. Алесі ўладзе сын старэйшы пайсці пяхотам захацелі і з дзядзькам лесам гналі статка. Апошні раз пустая хатка з-за груш высокіх паказалась, ды за ўзгорачкам схавалась. І толькі комінак гаротна над дахам высіўся маркотна, ды студні вочап адзінока тырчаў над хатаю высока. Гуменца смутна пазірала і быццам поглядам пытала: куды яны ад нас з'язджаюць? Чаму адных нас пакідаюць? Каля зямлянкі. Я буду рады, калі ўдасца маім людцам у вашай ласцы хоць на каротенькі часочак заняць хоць цесненькі куточак.
Жыццё іх, праўда, не цікава, пра іх нідзе не ходзіць слава, аб іх гісторыі не складаюць, пра іх і песень не спяваюць, апроч вятроў, што нудна ў плоце, зімою горкай адзіноце халодны снег нясуць, здзіраюць, і бедным людзям байкі баюць аб жыцці, долі іх пахілай, і плачуць, стогнуць над магілай, дзе косці іх у праху тлеюць, адны вятры іх пажалеюць. Але не кожны сцяміць мовы і жальбы ветру між будовы. Чаго ён жаласна спявае, каму ён песенькі складае. І бацьку скора сын забудзе, каротка памятка аб людзе, аб простым людзе. І такая всім бедным доля выпадае. Прайсці свой круг, прамарнавацца і невядомымі астацца, ды быць забытымі тут усімі і сваякамі, і чужымі. І мне заўсёды горка стане, калі я ўбачу на кургане пад шэрым прыкладам драўляным прыпынак вечны селяніна. Стаіць там крыжык сіраціна, сівенькім мохам весь убраны, з павязкай белай даматканай. Пытаю, хто тут пачывае? Дзяўчына, можа, маладая, у поўным цвеце красы сілы, сышла без часу да магілы. Ці здатны хлопец малайчына? Маўчыць магіла селяніна. А хто пахован, я не знаю. І смутак моцны ў сэрцы маю, а тут закопаны навекі надзеі, радасць чалавека і гора схована ліхое, жыццё бядачае людское. Мае знаёмыя няўзрачны, нічым не слаўны і нязначны, всё людзі простыя, малыя, хоць па-сваему і ўдалыя, але ўдалымі іх не лічуць, жывуць, цярпліва долю смычуць і крыж нясуць мужычы ціха, дабра не бачачы з-за ліха. Ды што зрабіць? Я б сам быў рады не ведаць крыўды той здрады, што просты люд нясе вякамі сваімі ўласнымі гарбамі. Ды горкай праўды не схаваеш, яе ніяк не ашукаеш. Ды і навошта? Крый нас Божа, а праўда мне ўсяго дарожай. І бацька праўдзе вучыў змаля, дык з гэтай праўдай ступім далей. Дзень добры, новая мясціна. Спаткай ты нас, як маці сына, па часе доўгай разлукі і разгарні прыветна рукі для тых, хто змушаны ў няволі жывіцца хлебам твайго поля. Зірні ты светлым вокам ласкі, авей крылом прыгожай казкі, каб гэта жыцце пуцявіна была нам светлая часіна. Узброй надзеямі нам грудзі, бо мы твае, зямелька, людзі. На першы погляд нецікава, парэчча тое выглядала, і смуткам сэрца калыхала старых бярэзін гэтых лава, што на балоце між лясамі шумела голымі вярхамі. Было ўсё тут параскідана, і праслы нізкія паркана з трухлявых шул павыязджалі, і трэскі кучамі ляжалі па ўсім двары і на дрывотні. Стары хлявец без падваротні, гумно са стрэшкай пасівелай, абросшай мохам, абапрэлай пагрэбнік, хата. Всё дачыста казала ясна галасіста аб непарадку, запусценне, аб гаспадарскім нерадзенні.
Слязьмі Міхашча залілася, такою ямаю здалася старая хата ў тры аконцы. Парог яна пераступіла. О, Божа добры, як няміла! Ці свеціць тут, калі хоць сонца? Была так цёмна, непрытульна, у гразі балоцце ўсё агульна, як печ, як столі, сцены, лавы, і дух пракіслы, дух трухлявы. З усіх куткоў дыхнуў сярдзіта. Зямля на ямы ўся пабіта. Было відаць, што тут ліпелі да часу людзі і не дбалі. Гразі ніколі не знімалі, рабіць парадку не хацелі, жылі па-свінску, кацьмакамі і ў добрай згодзе з прусакамі. Вясна была яшчэ ў пачатку, але снягі ўжо раставалі, і дружна ў полі балбаталі раўкі, рачулкі, і ў грамадку яны ваду сваю злівалі, ад сну гаі, лясы будзілі, і людзям душу весялілі. І ўсё патрошку ажывала. На дрэве покаўка таўшчала, в сабе лісточак далікатны, пахучы, свеженькі, прыўдатны, на добрым сонцы гадавала. Старыя хвоі і яліны, далёка кінуўшы галіны, глядзелі хораша, любоўна, як іх патомкі згодна роўна стаялі гожай чарадою, схіліўшись к сонцу галавою. У лясах, гаях дразды спявалі, у балотах кнігаўкі крычалі, а ў небе ўдзень і вечарамі высока роўнымі шнурамі злятаўся вырай жураўліны, і амярцвелыя даліны будзілі звонкім сваім крыкам, як бы прыветным гэтым зыкам віталі родныя балоты, густыя лозы і чароты, і на душы нейк весялела, і сэрца радасці хацела, а думкі ціхія і мары на душу клалі свае чары. Хацелось жыць, ушыр разняцца, за долю лепшую змагацца. Узнімалі з грудзі, чулі сілы, і Божы свет здаваўся мілы. Памалу з вольнай упарэччы такая ўрода чалавеча. Зжывалі, з месцам прывыкалі, гнездо старое забывалі, і праз якіх 2-3 нядзелі ўжо весялей на свет глядзелі будынкі гэтыя старыя. Яны зрабіліся, як не тыя. Агледзеў іх Антось, падправіў і шулы новыя паставіў у гнілы паркан, і лом сабралі, ды шыбы ў вокны паўстаўлялі, бо не любілі непарадку і пачалі жыць зноў спачатку. Ды зноў бяда. Праз год вясною згарэла хата з варыўнёю, і ўвесь набытак, што быў у дому. Пажар той выпухнуў, як з грому, хоць ён і меў свае прычыны. Як на бяду пайшлі мужчыны, і ўладзік з імі ў рассыпную. Адзін улез той да адбору, з сахою трэці ў гэту пору араў дзесь пасеку старую. Дык што магла з дзяцьмі малымі зрабіць жанчына адзінютка? І ўсё згарэла да чысцютка, прапала марна ў чорным дыме. Зазнала жалю гаспадыня. В агні згарэлая яе скрыня з усім пасагам і набыткам. Прапалі хусты яе світка, згарэлі кросны рад багоў і грошай 47 рублёў.
Хоць, праўда, Костусь не збаяўся і смела з пожарам змагаўся, звалок гарошыны з пасцелі, тады як вопраткі гарэлі, і з ім недоўга ён насіўся, аж покі зруб не паваліўся. Бяда, хоць плач. І дзе дзявацца? Куды ад холаду схавацца? І маці з дзеткамі малымі нядзелі дзве жыла сваімі. А на пажарышчы часова з'явілась новая будова. Зямлянка-будачка малая, в одно акенечка крывая, але да часу добра і гэта. Тым часам сонца ішло на лета, ды так сяк кідались, качались, хоць дужа з горам спазнавались. Каля зямлянкі тут прыветна, гарэў агончык чуць прыметна, абы не звёўся. Вечарамі тут маці ўходжвала з гаршкамі, сям'і вечеру гатавала, тады зямлянка ажывала. Смяялись дзеці, мітусілись, як рыба ў бухце варушылись, бярвенцы, трэсачкі сцягалі, ды на агончык падкідалі. Шугала полымя праворна, як бы чагось каму смяялась, і то свавольна ў гору рвалась, то рассцілалася пакорна. А ветрык злодзей не стрывае, з-за хаткі хітра налятае, вагончык раптам уварвецца, агонь туды-сюды матнецца, і дымам ветра адбівае, як бы тых жартаў не прымае. А на дварэ ўжо вечарэе, і ночка блізка, змрок гусцее, агончык колер свой мяняе, і шчырвань жоўты блеск прымае. І мокнуць птушкі ў цёмным лесе. Баранчык Божы ў паднябесі бляе маркотна над балотам, як бы шукае ён каго там, і гэта смутнае бляянне ў цішы балот у час змяркання на сэрцы жалем аддаецца і ў душу журбаю ліецца, і мары розныя наводзіць. І думка вынікне, праходзіць, як тыя хмаркі на заходзе, што без слядочка быццам цені у смутным нікнуць задуменні. Маўкліва сцішна ўсё ў прыродзе. Напрацаваўшыся, спачываюць усе старэйшыя, хто ў хатцы, а хто ў гумне ва ўсёй працы, і гэтак ночкі прасыпаюць. І вось бывала вечарамі, калі агончыку часамі Алесь і Костусь засядзяцца, а як ужо пачне змяркацца і зоркі ў небе замігаюць, пужаць іх страхі пачынаюць. Тады браты радком садяцца, плячо ў плячо, але прызнацца, што страшна ім ніхто не хоча. Алесь, ты чуеш, як рагоча у беразняку баранчык Божы? Але ці ведаеш, з чым схожы той дробны рогат? Мне здаецца, Антось Татянін так смеецца. І хлопцы ўраз зарагаталі, ды ўраз жа смех той абарвалі. Вакол было ўсё так спакойна. Да гэты смех нейк непрыстойна сюды пакой начны ўрываўся. Самім ім дзікім ён здаваўся. Маўчаць яны. Касцёр палае, вакол усюды цьма густая, пільнуе плямку агнявую і гэту норку залатую, што ў нетрах тьмы агонь свідруе, каб знішчыць блеск. Агонь сярдуе, і тьме ніяк не паддаецца. Часамі полымя прорвецца, і тьма сярдзіта схісянецца, адскочыць далей на паўкрока. Агонь блішчыць, як воўча вока.
Паволі дрэўцы дагараюць, і ціха іскрачкі ўзлятаюць, і гаснуць борзда без слядочка. Ужо позны час, глыбока ночка, а хлопчукі сядзяць маўкліва і навакол глядзяць пужліва. У іх фантазіі дзяцінай, затканай страху павуцінай, встаюць начныя страхі, здані, і зыкі чуюцца пагані, чараўніка і чараўніцы, і лопат крыллямі начніцы. А кожны куст ім дзеда родзіць, таго, што ўсюды лазіць, ходзіць, з мяшком і мыліцай кульбою і з доўгай сівай барадою, ідзе і дзетак забірае, след барадою замятае. На поле неба лес страхлівы стаіць зацяты, нерухлівы. Што ён сабе цяпер хавае? Снуецца нечысць там ліхая, мярцвяк пад елкай прытуліўся, на іх цяпер утарапіўся, і зараз мёртваю рукою пачне хрысціць перад сабою, каб рух адняць, скаваць іх сілу, каб зацягнуць іх у магілу. Там ходзіць страшны воўк бадзяга, разбойнік крадзецца, туляга, за акрываўленою рукою, і страшнай цяжкай булавою шалёны бегае, пужае, каго не стрэне, ўсіх кусае. Ну што, брат Костусь, ці баішся? Куды так пільна ты глядзішся? Алесь паціхеньку пытае і руку брата не пускае. Ці бачыш што? Не, так, нічога, гаворыць Костуся ў самога. На лобку чомка напаўзае. Мо, пойдзем, братка, ён гаворыць. Алесь ахвочаны не спорыць, браты за рукі пабяруцца, ў зямлянку вопцас панясуцца. Дядька кухар. Наш дядька, милы наш Антоний, в дзіцячым часта быў у палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі катла, кажа ім казкі, ідзі на поплаў з імі ў краскі, давай адказы на пытанні, тлумач ты ім усё да звання. Адкуль, з чаго, дзе, што бярэцца? Вось гэта, тое, як завецца? Чаму так, чаму не гэтак? Прыхілен дядзька быў да дзетак. Ён быў настаўнікам, суддзёю, калі бывала між сабою паспораць дзеткі ці паб'юцца. Дык да каго тады звярнуцца, як не да дядзькі, да Антося. Ох, слаўна з дядзькам ім жылося. Яшчэ заметьце, што з малымі ён размаўляў, як са старымі, і з імі радзіўся, спрачаўся, як роўны, з роўнымі трымаўся. Калі ж хто часам з ім не зладзіць, то дзядзька толькі вус пагладзіць, але не скажа ён нічога, бо ведаў, чым даняць малога, гаворыць з тым, з кім дядька узгодзем. Калі такі ён, ну, то годзе. І дядька змоўкне, пачакае, кісет дастане і закурыць, і вочы чутачку прыжмурыць, як бы і ў памяці не мае таго, што з хлопцам пасварыўся. А як авёс наш урадзіўся? Схадзіць бы у Ліпава, пабачыць. Ужо знаю, дзеці, што то значыць, гаворка дядзькава такая, куды ён вуды закідае. У Ліпава пайсці з ім, Божа,
І хто ўстаяць прад гэтым зможа, ды гэта ж святая гамосці. На бок тут норавай злосці, і мяккім робіцца паганы, хоць ты яго кладі да раны. Адно вазьмі яго з сабою, усюды пойдзе за табою і ўсё забудзе, ўсё даруе, на дзядзьку больш не засярдуе. А чым жа Ліпава так міла? Чым так дзяцей яно маніла? І што за Ліпава такое? А гэта поле маладое сярод лясоў, як скінуць вокам, на тым абшары на шырокім раскошна нівы красавалі, а ў іх мільёны красак ззялі, як бы на небе тыя зоркі, лужкі, дарожкі, пагоркі, кубкі хвоек маладыя, дзе матылёчкі залатыя на сонцы крыльцамі блішчалі, жучкі і конікі трашчалі, і ўстройны звон свой зык злівалі. Былі там пасекі, штогоду тут сотні бліжшага народу дзялянкі лесу карчавалі і на трацяк іх засявалі. Капу да скарбу, дзве дадому. Ну, як тут вытрываць малому таму, хто з дзядзькам пасварыўся? Як бачыш, з дзядзькам ён гадзіўся. А пойдзеш у Ліпава лясамі, напэўна, стрэнешся з ласямі, і зайцаў гледзіш, і вавёрку, і норы воўчыя на ўзгорку сярод трушчоп між ельнякамі, і чортаў камень, што вякамі над азярком ляжыць, як хата. Ну, всякіх дзіў там ёсць багата. А дзядзька ўсё табе пакажа, цікавасць твою ўсю развяжа, а найважнейшая тут мэта звярнуць з дарогі і да цёткі зайсці на час, які кароткі. Тарэсяй звалась цётка гэта. Яна так ветла сустракала і надта ж добра частавала. Спячэ цалкоў на сковородцы. І так бывала наясіся, ой, што хоць на пупіку круціся, усіх цягнула ў госці к цётцы. Так узмацуе на дарогу было, што есці, дзякуй Богу. О, дзядзька, спосабаў меў многа даняць праціўніка малога. Пайсці ў грыбы, ці ў тую ж рыбу, або паехаць у сялібу, ці ў млын малоть на хлеб з бажынку. Всё гэта квапіла хлапчынку. Цягнула крэпенька бывала, і як рукою зло знімала. І дзядзька майстар быў на штукі, і быў механік на ўсе рукі. І дудку скруціць вам, і стрэлку, і нарысуе нават елку. Такую выштукуе цацку, а ў свержань пойдзе купіць пляцку. Дык і не дзіва, што любілі, што на руках яго насілі. А жывучы каля зямлянкі паміж лясоў сярод палянкі, яшчэ крапчэй яны здружылись, адзін к другім цясней хілілись. А ну, давай, брат, запрабуем, хоць на цікавасць пакаштуем, які тут сок на новым месце. Мо з хлебам можна яго есці. А, дядзечка мой залатенькі, пастаў нам соку дарагенькі. Возьмі мяне з собою, тут каля дядзькі чарадою, як чэрві дзеці мітусяцца. А дядзька моўчкі стаў збірацца. Дастаў сякерку і свердзёлак, пад паху сунуў ён аполак на латакі і на падстаўкі, ды вынуў 2 гаршкі з-пад лаўкі.
Ну, хто са мною ідзе? Пытае. Я, і я, крычыць малая ў канцы дзяўчынка Міхаліна. Куды табе? От то скачыха, на печ залезь і сядзі ціха. Напалі хлопцы на дзяўчынку, а тая ў слёзы, ў плач, як бачыш. Ну, сціхні, ша. Чо ты плачаш? Антось пляменніцу ўцяшае і нос крысом ёй абцірае. Няхай ідзе. А хлопцам брыдка, так нападаць на дзеўку швыдка. Гаварыць дзядзька, бровы хмурыць, і бальшуноў ён злёгку журыць. Тады і хлопцы тон мяняюць, ідуць у лес, крычаць, гукаюць, як вучні, вырваўшыся з школы, і ўсе давольны і вясёлы. А дзядзька ўперадзе тралюе, галаву ўгару скідае, бярозу добрую шукае з салодкім сокам, баравую, дзе б бобам кропелькі сачылись. Знайшлі бярэзіну, спынілись. Залысіў дзядзька дрэва злёгку, сякерка востра, кара крохка, зрабіў заруб, латак прыправіў, а пад латак гаршчок паставіў. І соку кропелькі, як слёзы, як град пасыпалі з бярозы. А шкода нейк было дзярвякі, здавались ранай тыя знакі. Адкуль паліўся сок халодны і пакідаў свой комель родны. Я помню дзень той. Вечарэла, зайшло ўжо сонейка, цямнела. Агоньчык дзеці раскладалі, паленцы, трэсачкі збіралі, і дзядзька тут жа, распрануўшись, сядзеў на кукішках, сагнуўшись. Прад ім стаяў гаршчок і міска, і кошык з бульбай. Тут жа блізка відён ізбан быў паліваны, да палавіны ў дол капаны, кружочкам шчыльненька накрыты. Алеська, скокні, брат, возьмі ты у хатцы тарачку на печы. Ну, варушыся ж ты, старэчы. Наўкол пляменнікі сядзелі, на дзядзьку пільна ўсе глядзелі, як ён, рукавы закасаўшы, па тарцы шоргаў, шапку зняўшы. І кожны лёгка б дагадаўся, што тут сакрэт якісь хаваўся. Памеркаваўшы, як цікава была для хлопцаў гэта справа і як іх дзядзька завіхаўся. А хто б яшчэ мог болей цяміць? Таму падразу прыйшло ў памяць, што дзядзька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па-жаноцку. Бо што жанкі? Раз што панята, ноль слова нашага ім брата. Як іх на розум тут не ставяць, яны ж сваё ўсё права правяць і робяць так, як і рабілі, калі пешком пад стол хадзілі. Але вось ён пакажа носа, стварэнне вы доўгавалоса, калі ён тут пагаспадарыць і сам ды сокам клёцкі зварыць. Ось будзе штука вам, дык штука. На тое ж спроба і навука. А сок быў свежы, такі хвацкі, такі салодкі, забіяцкі. Ён быў галоўнаю віною таго, што познаю парою сядзелі дзеці чарадою і з дзядзькі вочак не спушчалі, і стравы важнае чакалі. Эх, цмокнуў дзядзька. Наямося. Зірнулі хлопцы на Антося, і сліну ўсе яны глынулі, паветра носам зацягнулі. Ну, што ж вы рукі паскладалі? У агонь бы трэскі падкідалі, а то патухне зараз. Жыва!
Глядзелі хлопцы, як на дзіва, як дзядзька, цеста замяшаўшы, качаў галушкі, міску ўзяўшы. А чыгунок, бы пан пузаты, кіпіць, пыхціць, шуміць заўзята, бо не з вадою ён, а з сокам. Ідзе тут справа ненарокам. Дзяржыся, браце! І чуць толькі ўзнялося булбатача колькі, дык дзядзька зараз стаў па крышку, у чыгунчык клёцкі кідаць з лыжкі. Укіне лыжку, памяшае, ды зноў другую набірае. А хлопцы нават паўставалі, у чыгунчык вочы паўстаўлялі, глядзяць, не моргнуць яны вокам. Ай, мусіць, смачны клёцкі з сокам. Ну, дзядзька, можа, і гатовы? Не сцерпіў Костусь, мовіў слова. Які ты, хлопча, нецярпячка, няхай цябе затопча качка, гаворыць дзядзька на хлопчынку. Няхай паварацца часінку, каб сокам добра праняліся, тады, брат. Эх, адно дзяржыся. І дзядзька цмокнуў выразліва. І хлопцы зноў ждуць цярпяліва. А дзядзька, стоячы, паволі памешваў клёцкі. Ну, даволі, сказаў Антось, і ўсе ўздыхнулі, як бы гару з плячэй сапхнулі і бліжэй к дзядзьку падступілись. Глядзі, можа, пераварылись? Алесь зазначыў палахліва. Ну, Костусь кажа, о, то дзіва, не бойся, дзядзька лепей знае. Глядзі, брат, клёцка вунь якая, брат ты мой, як булавешка, як скула тая, што ў дзямешкі. І ха-ха-ха зарагаталі. Эх, каб вы, падлы, не даждалі, гаворыць дзядзька, сам смеецца, аж лыжка з клёцкамі трасецца. Ну, языкі параспускалі. Не дам вам клёцак і панюхаць. І стаў на клёцку дзядзька дзьмухаць, пакаштаваць, каб было можна, і ў рот падносіць асцярожна. Замерлі хлопцы, а не зыку. Мінута важна і вяліка. Глядзяць на дзядзьку і чакаюць, і дзядзьку поглядам пытаюць: ну як? Ці смачны, ці салодкі? У зубы клёцку быў ляшчоткі, заціснуў дзядзька. І губамі варушыць борзда, як часамі трусок ці зайчык над капустай, каб лепш дазнацца смаку густу. Падсмакаў дзядзька і усміхнуўся, зірнуў на хлопцаў, адвярнуўся. І тут, нічога не сказаўшы, як плюне дзядзька, пажаваўшы, траху чыгунчык ён нагою, і так абцёрся ён рукою, што губы нос чырвоны сталі, і нават вусы затрашчалі. А хлопцы проста збілі з тропу, і ў нейкім страсе і ў захопу на дзядзьку кухара глядзелі, як бы яны аслупянелі. Быў смешны дзядзька той часцінай, з пустою лыжкаю, з тычынай, якою трэскі ён варочаў. А тут Алесь як зарагоча. За ім адзін, другі паехаў. Такіх было тут жартаў, смехаў, што ўсіх трасло і калаціла, і дзядзьку смехам захваціла. Ну, дзядзька, як на смак, прызнайся!
паскудства, браце, не пытайся. Смерць ляснічага. Міхал, Міхале, о, Міхале! Пачуўся голас як бы здаля. Каля зямлянкі ранічкою і часты стук у шкло рукою. Вставай, Міхале, адзявайся! А хто там? Я... Хутчэй збірайся, памёр ляснічы наш. Да можа, Міхал ускочыў моцны, божа, і хто б мог думаць, спадзявацца, ужо стаў ачуньваць, папраўляцца, каб хто сказаў, не даў бы веры, ды то... Ах, ды то аб'езд пан Ксавэры прынёс навіну гэту смуту. Няхай пан зойдзе на мінуту, сказаў Міхал, адмкнуўшы дзверы. Цераз парог ступіў Ксавэры, вайшоў у хатку і спыніўся, бо зразу ў ёй ашаламіўся. І дальш не ступіш ні на крок, ні хатка, проста катушок, няма дзе нават павярнуцца, як у сабачай цеснай будцы. Сядайце дзе-небудзь, сядайце, эх, хата наша. Выбачайце, Міхал калодку падстаўляе. Вздыхнуў Ксавэры і сядае. То быў мужчына ўжо паджылы. Ах, мой ты, божа, добры, мілы, от то ж, як выбраўся ён скора. Яшчэ не дальш, як пазаўчора са мною гутарыў, смяяўся і аба ўсім мяне пытаўся. Міхал гаворыць і ўздыхае. Ах, браце, смерть не разбірае і не глядзіць нікому ў зубы. Гадзюкаю, брат, з-пад падрубы з нячэўку садзіць сваё джала. Ці многа жыў, ці жыў ты мала, ці ты багаты, ці ты бедны, ці ты зайздросны, ненаедны. Жывём, клапоцімся і дбаем, і все, нарэшце, паўміраем, у нейкім згаснем летуценні, сказаў Ксавэры ў засмучэнні. Так, гэта так, пане Ксавэры, ужо загатованы паперы для часу нашага сканання рукою Божага ўзыскання. І ходзіць смерць, як тень за намі, сказала Ганна со слязами. Ну, я готов, то пойдем, браце, поплачем, хоть по сваёй страце. Міхал з Ксавэрам выйшлі з хаткі, світала ўжо. Дзесь каля гаткі у гэтым досвітку маўклівым крычалі гусі праразліва, нястройным хорам гергеталі. Ды качкі з шумам проляталі, і кніга ўнёсся плач з лукі. У глыбі лясоў цецярукі ўжо зачыналі свае токі, усход віталі агнявокі, віталі шчыра і натхненна. Міхал з Ксавэрам задуменна ішлі праз лес, ішлі маўкліва. І толькі зрэдку сіратліва па слоўку гронят два служакі. Няма ў нас пана небаракі, Міхал гаворыць. Так, няма. Жыві ўдава цяпер сама, сказаў Ксавэры задуменна. Ну, пане, будзе цяпер змена. І пойдуць новыя парадкі, Міхал выказвае дагадкі. А, пэўна, будзе талачэча, не без таго ўжо чалавеча. Вздыхнуў Ксавэры. Шкода пана. Ох, бедны, выбраўся зарана, а жыць бы мог такі здаровы, ну, чалавек як корч дубовы. Пажыць бы трохі яму трэба, пакой душы яго і неба. Так гаманілі.
Шли прасткамі, то праз лужок, то хвайнікамі, Всяе дарогі напаўмілі, ішлі нябожчыка хвалілі, як чалавека і служку князя, як і вядзецца ў такім разе. Някепскі быў, і распытае, хай са святымі спачывае. Як ты жывеш, ці ты галодны, ці ты спачыў? Як бацька родны, але сказаць, яшчэ і не ўсякі. А прынясе, што без падзякі ўжо не выпусціць, заплаціць, а на дарэмшчыну не квапіць. Быў чалавекам справядлівы, нефанаберысты, праўдзівы. Ксаверы также пацвярджае. На тым гаворка іх змаўкае, ідуць маўчком, яны заняты сваімі думкамі, з іх кожны. Так, у лясніцтве кут парожны, куток паквапны і багаты, не застаіцца, не згуляе, паноў сабе ён прыцягае, як рыб гарох у азярыне, і кожны ў замку службу рыне, сюды паціснецца з ахвотай, і не прыедзе, а пяхотай за душу мілую прычхае. Міхал з сабою разважае. Але хто ж гэта месца зойме? Яно то праўда ў панскай плойме сказаць, не будзе недастачы да гораў тым, адзін для дачы, другі без клёпкі, трэці злосны, несправядлівы, безлітосны, як вось, напрыклад, Табартоўскі, або падлоўчы пан Бялоўскі. Назначаць гэтакага ката, тады запахне свая хата. Набыць добра не надта лёгка, яно як шклечка тое, крохка. Чуць да яго не так кранешся і з чарапкамі астанешся, а ліха прыйдзе без падмогі. Бо ліху бітыя дарогі, і ўсюды сцежкі яму вольны. То роўна гладкі, то вакольны, не абміне яно нікога. Так смерць ляснічага старога Міхала моцна ўскалыхнула і ўсё ўверх дном перавернула. І тут у першы раз Міхала вось гэта думка напаткала. Купіць зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут. І там зажыць сабе нанова, свая зямля, вось што аснова. Вставала сонейка з-за лесу, скрозь тонкіх хмарачак завесу, ўсюды косы раскідала, і ўсё жывенькае вітала ўсход яго на ясным небе, і клапатком аб пільным хлебе дзянёчак новы зачынала, калі Міхал і пан Ксаверы взышлі маўчком на двор кватэры. На горцы ціхай невысокай, каля застенка недалёка, у бок дарогі ў глыбе сада стаяла панская пасада. Прасторны, роўны двор, вясёлы заўсёды повен быў жывёлы, хадзілі куры з певунамі ў кампаніі важнай з індыкамі, і, распусціўшы хвост мятлою, павук пахаджваў з павою, як пан вельможны радавіты. В кутку двара каля карыта шныралі качкі плюскатухі. Япрук заможны лапавухі спацыраваў паміж платамі і смешна ўскідваў кумпякамі, калі часамі каля дому ён гукне, рохне па-свіному, здаецца так, без дай прычыны, і спрыт пакажа япручыны. А каля кухні пад аконцам сабакі грэліся на сонцы, таксама панская пароды, і ім было жыццё, выгоды, былі тут розныя бутынкі, гуменцы, гумны і адрынкі, хлявы, стайні і аборы. Добра набытку былі горы.
Але ў машыне гаспадарскай быў хітрай штучыне слясарскай. Згубілась шруба. Стоп, машына! Няждана выпала пружына. Рыгор Хурман хадзіў без дела. Спярша пабурківаў нясмела, цяпер нікога не баяўся, хадзіў і лёгенька хістаўся. Ён трохі стукнуў: ці не з гора? А ты чаго тут, мухамора? Рыгор насеўся на кухарку. Вось калі дам табе па карку. Пайшоў, адстань, от то брыдота, прылез, як лысы чорт з балота. Эх, Наста, хочаш? А ну, скокі, сказаў Хурман і ўзяўся ў бокі. Ногою тупнуў, закруціўся, прысеў і ўстаў, заварушыўся, і то ўстае, то прысядае, і ногі ўперад выкідае. Бодай ты спухла, то распуста, а каб табе было гад пуста, няма ні сораму, нічога. Ды пашануйся ты хоць Бога, хоць бы граха ты пабаяўся. Але Рыгор не сунімаўся. Скачы, валяе ты на стуля. Што ж, калі гулі, брат, дык гулі. Пан пойдзе ў рай, а мы з табою, а мы у бухту з галавою. Пакінь. Нябожчык там у доме, пайдзі праспіся на саломе. І пані унь глядзіць. Што, пані? А я-то хто? Пані Хурманя, дурное заткало ты. Знаешь, чему Рыгором называешь? Зови меня вельможной, паня. Нехай тебе зямля пране, ото брыда, ото завала, яшчэ капанам называла. Ці чулі людзі? Налізаўся, як той сабака на разніцы. Но, бо пойдзеш без спадніцы, адстань. Слатой он навязаўся. На паліцы сланіна, пані певня смаліла. А ў рандельку стаіць лой, але не твой, не твой. А там у доме было гора. Жывы і крэпкі яшчэ учора. Сягоння быў ён нерухомы, глухі на ўсё, чужы жывому. За стенку шляхта пасхадзілась, і ў тым пакойчыку таўпілась, дзе пан ляжаў у дамавіне. Няхай святымі апачыне ўздыхалі, хрышчучы старыя, схіліўшы головы сівыя. Някепскі пан быў, гаварылі, і ціха стала, адхадзілі і доўга кучкамі стаялі, паны сюды з'язджацца сталі. Все леснікі былі ўжо ў зборы, у лепшым стражніцкім уборы, у новых куртках са шнурамі, а на грудзінах са знакамі, на шапках «Р» было з каронай, каўнер стаячы і зялёны. Яны па два, па тры стаялі каля паркана і чакалі, пакуль куды іх не паклічуць, стаяць і пану рая жычуць, збавення вечнага жадаюць, гавораць ціхенька, уздыхаюць. Паслухаць збоку іх здавалось, што ўсе яны пасірацелі. А што на сэрцы яны мелі, то тое ў сэрцы і асталось. Ды толькі мушу я прызнацца, як пачынала ўжо змяркацца і пана з плачам пахавалі, все леснікі пілі, гулялі, а потым сталі барукацца. Амброжик Кубел разгуляўся, са ўсімі шчыра цалаваўся, і кварту трэцюю ўжо ставіў і ўсёю выпіўкаю правіў. Браткі, гуляйма, калі свята, дык трэба выпіць хоць багата, крычаў Амброжик. Сцеражыся!
кіўнуў ён носам на Міхася, і чарка ёмка паднялася. Эй, цётка Хрума, раз'явіся! Вайшла і Хрума ў старым чэпку. Здарова, цётка, як ты, крэпка? От, кажа Хрума, і смяецца, такою добраю здаецца, што наш Амброжык увесь тае, і Хруму маткай называе. Ах, пан Амброжык, нашто жарты, голубка, мама, стаў дзвек варты. Все ажылі і разышліся. Такія мовы паліліся, і пахвальба пайшла такая. Падаць мне тэша, лось гукае, і разарву яго вантробы, бо свет гарыць з яго хваробы. Падайце, вырву яму вусы за ўсе даносы, за падкусы. А брыцкі тэш быў такі з нюхам, ад Хрумы зызнуў адным духам. Быў позны час, як цётку Хруму з вясёлым шоламам і ў тлуму лясная стража пакідала. У яе вачах зямля скакала, і месяц, бліскучы крайчык, па небе пстрыкаў, як той зайчык. Шчакаўшы трохі, разышліся, і песні зараз панесліся. То тут, то там, і лес будзілі, як бы ваўкі там галасілі. Ой, пайду дадому, не скажу нікому, ды зарэжу кота, бо наш кот сирота. Спяваў Амброжык за балотам, а пальчык сыпаў як бы шротам. Будзе мяне жонка біць, няма каму бараніць. Міхал спяваў, баском спаваў, як бы каваў ён словы шлягай. Добра мера, хоць без грошай, а вы празднічак хороший. Новы ляснічы. Якраз на самым рассвітанні Міхал вярнуўся з пахаваннем. Вайшоў у хату, распрануўся, зяхнуў і смачна пацягнуўся, бо цэлы дзень праталачыўся і ноч не спаўшы утаміўся. І цела соладка нейк ныла, всё адпачыць яго хіліла. І жонка тут не прыставала, пра сёе тое распытала, уздыхнула раз, другі па пану. Ну, спі, а я хіба ўжо встану. І маці стала адзявацца, каб за работу тую брацца. Пайшла, каровак падаіла і бульбу свінням перамыла. Тым часам Сонейка з-за лесу зняло цямраную завесу. Праменні, стрэлы залатыя макушы лесу прабіваюць і блескам зянням высцілаюць нябёсаў багны патайныя. Чародах светаў незлічоных, нерасчытаных, неадмкнёных людскі наш лёс. Былінка поля, пылок нязначны, наша доля, а нашы радасці і слёзы, надзеі светлыя, пагрозы, і ўсё, чым жыцця нас вітае, яно адзначнасці не мае у звязку гэтых светаў Божых, таемных, страшных і прыгожых. І жыццё пэўнаю ступою ідзе, не ведае спакою, людскіх пакутаў
не адзначыць, і страты іх яно не бачыць. Эй, хлопцы, хлопчыкі, вставайте, кароў на пашу выганяйце. Даўно пора ўжо пасвіць статка, Алеся, уладзю будзець матка. А хлопцы толькі ўзварухнулись і на другі бок павярнулись. Тут маці трошки пастаяла і галавою паківала. Шкада будзіць, ох, сон салодкі. Няхай паспяць яшчэ блазноткі. Пагукваў дзядзька ўжо на полі і ткаў сахою кросны ролі, ды пырнік так укараніўся, што дзядзька з конікам таміўся, і сошку часта ён спыняе, і пырнік дзікі вытрасае. Ну ж і балота, вось атрута. То не работа мне, пакута. Ступіў 2 крокі і спыняйся, ды з гэтай пырніцай змагайся. Як яны тут ліха долі сахой хадзілі ў гэтым полі. Як тут расло, на міласць Бога, калі ў зямлю не ўб'еш нарога. 2 баразны прайшоў, конь змогся. Ну і народ, каб ён апрохся, так запусціць зямлю не дбала. Не гаспадар быў, а завала. Антось стаіць, штось разважае і хмурна поле аглядае, а потым раптам схамянуўся, зірнуў на сонца, ў двор рвануўся. Хіба карова яшчэ дома? Спаткаўшы Ганну, ён пытае. Ідзе ў гумно і хлопцаў лае. Вы што зашыліся ў салому? Вставайце зараз, гультаіны. Прайшло, лічы, ўжо 2 гадзіны, як сонца ў небе засвяціла. Яны ж хоць ты ўсадзі ім шыла. Вставайце жыва, а то скочу. Стаць вас борзда заахвочу. Схапілись хлопцы, прыселі, устаюць на грэтыя пасцелі і лапці зараз абуваюць. За браму хлопцаў выпраўляюць. Вось маці з хаткі выбягае, Алесю торбу даручае, а ў торбе хлеб і, пэўна, сала, і весялей шмат хлопцам стала. Калі ўжо сонейка прыгрэла, Антось на полі кончыў дзела і выпраг коніка сівога, свайго памочніка старога. Сівак з вялікім здавальненнем прайшоўся вольна за гуменнем і, баючыся ашукацца, раллю панюхаў. Стаў качацца. З такім засосам і ахвотай бакі намуляўшы работай. Антось глядзеў і пацяшаўся, і ціха сам сабе смяяўся. У двары, дзе колісь была хата, цяпер работа ішла заўзята, і цесляры ўжо зруб канчалі, гір з моўшам дошкі пілавалі. Ніяк не знойдуць яны скуткую, увесь дзень сварацца за дудку. Ну, гэта сварка ім не шкодзіць, Антось са смехам адыходзіць. Пад вусам смех яшчэ хавае, ідзе Міхася сустрачае. Міхася ўжо крыху праспаўся, у абход сягоння не збіраўся. Другія думкі і настроі ўсё не даюць яму спакою. За кім лясніцтва астанецца, адкуль і хто сюды прыпрэцца, пасаду вольную заступіць. Карціць пытанне гэта, рупіць. Антось з Міхалам на сняданні даюць адказы на пытанні і кандыдатаў разбіраюць. Адных пахваляць, тых палаюць. Вось каб Галонскі тут астаўся. За ім бы, брат, палюдскаваўся. Такі прасцяк ненадзіманы. Ляснічы вельмі пажаданы. Ды гэта так.
Міхал здыхае. Але за ручкі ён не мае. Яго паны не падтрымаюць, бо на прымеце іншых маюць. Такога вышукаюць з трупа ці ад шчапенца курашчупа, што і службе той не будзеш рады і адцураешся пасады. Вядома так, і Ганна кажа, жыццё і свет табе завяжа, як гад, які сюды прыпрэцца, і немаведама, дзе дзецца, як дапячэ табе часамі, хоць ты наймайся батракамі. Эх, брат, махнуў Міхал рукою. Мы чулі ўладу над сабою, а пажывем яшчэ пачуем, а тут, хоць як мы не мяркуем, але нічога не даб'емся, куды не пойдзем, не таўкнемся, добра ніколі не прыдбаем. Пакуль свайго кутка не маем. Свайго кутка. Сказаць то лёгка. Да гэта справа вельмі крохка. Тут грошай трэба поўна жменя. Не наша голая кішэня. Купі зямлю ды замацуйся, купі ты лесу, пабудуйся, а ў Мікалаўшчыну вярнуцца. Ужо лепей тут як-небудзь гнуцца, бо там галда, там шум, цеснота, і не бярэ ніяк ахвота туды зноў ехаць будавацца. Дык трэба службы ўжо трымацца, пакуль яшчэ трымацца можна. Антось зазначыў асцярожна. Да дзядзькі маці далучылась, у другі бок мова пахілілась. І будзе новая тут хата, пасада пашаю багата, ніхто цябе тут не сціскае і ў твой гаршчок не заглядае. Сядзець не будзеш тут без хлеба. А пацярпець, вядома, трэба. Так, пацярпець, адно цярпенне не можа даць табе збавенне. Тут усміхнуўся Міхал з крывам. І гніся век, цярпі маўкліва. Пакінь ты всякую надзею, хамуць сябе зняць дабрадзею. А над уласнай гаспадаркай, варонай чорнаю закаркай, цяжкі крыж пастаў над ёю, як мусім ставіць над сабою. Цярпенне ўсё, яно бязмежнасць. Навошта ж тая незалежнасць? Навошта гэта імкненне пусціць у грунт у свой карэнне? Але б вы самі спрабавалі, калі б у вочы вам плявалі і вас агіднаю знявагай па сэрцы білі б, як той шлягай. А ты маўчы, свяці вачамі перад паўпанкамі, панкамі і перад панскім розным збродам, цярпеннем скованы, як лёдам. У Міхала губы дрыганулі, і вочы іскры сыпанулі. Ці мала ўжо цябе тут гнулі? Цярпі, маўчы, знасі пакорна, а кожная свіння надворна, свістун ці вырадак паганы, няшчасны лёкай надзіманы, ці так нікчэмная басота. Яна твайго не варта бота, цябе скубе, цябе ушчувае, маўчы. Няхай жа бэсціць, лае, за нос, як хоча, няхай водзіць. Антось і Ганна не знаходзяць, што адказаць і што парадзіць. І як пытанне гэта ўладзіць? Прайшла нядзеля, і другая, час не стаіць і не чакае. Ужо хата новая гатова. Прыбраны трэскі ўжо і дровы, над белым дахам, як карона, красуе комінак чырвоны. Прывет
на вокны пазіраюць, бы ў вас у госці запрашаюць. Ну, добры выгляд хата мае, яна і цешыць, здавальняе. Сюды сямейка перабралась, і гэта хата паказалась пасля зямлянкі проста раем. Хоць хату добрую, а маем. Не тое цеснае скляпенне, казала маці ў здавальненні. Чысцютка, светла быў пакоі. Прыемна пахла тут смалою і свежым дрэвам, хваіною. І ўсё здавалася бы гладка, каб так не скончылась загадка аб тым падлоўчым на кватэры. А аб'ездчык, самы той Ксаверы, прынёс навіну ў гэту хату. Не подвязло нашаму брату. Пекельны пан, Ксаверы кажа. Як ноч на нас на ўсіх ён ляжа. А хто такі? Міхал пытае. Бадай яго Міхал ці знае. То пан Ракоўскі з-пад татаркі, як кажуць, пан занадта шпаркі. Постой, пан, прозвішча знаёма. Ну так, я чуў аб ім, вядома. Дык пан Ракоўскі? Віншую. Пакажа нам, дзе рак зімуе. І ха-ха-ха, Міхась рагоча. Ён паказаць тым смехам хоча, што ашукались нечакана, прыдбаўшы гэтакага пана. А як жа? Чуў я, што за пташка? Глядачы нор лае цяжка, яшчэ і звычай такі мае, што з кулакамі налятае. Ляснічы новы не з'явіўся, а ўжо як трэба уявіўся. Усё падробна распісалі, як бы яго даўно тут зналі, і як ён выглядзіць сабою, і што ён мае за душою, і чым выдатны і багаты, ці кавалер ён, ці жанаты, калі, дзе, чым ён вызначаўся, як да людзей слатой чапляўся. Ну, адным словам, адчыталі, все косці пану перабралі. І праўда, пан быў злы, паганы і звераваты, надзіманы, і мух нямала меў у носе, і шмат цяжэй тут павялося. І вось, вярнуўшыся з абходу, як бы апушчаны ў воду, Міхал павёў апавяданне, як выйшла першае спатканне. Іду. А ён дарогай валіць, за ім вярхом абрыцкі смаліць. Пад'ехаў гэта і спыніўся. Дзень добры, пану, пакланіўся, ён як слупы не зважае, глядзець бы воўк то і пытае: а ты дзе служыш, чалавеча? Служу, паночку, я ў парэччы. А, чаму гэта егавасць? Вядзеш вялікую знаёмасць? Чужых цялят бярэш на пашу? Наскрозь я бачу службу вашу. Чаму аб'ездак, сцежак многа? Пільнуйся ты свайго парога, бо мне такіх служак не трэба. Для гультаёў не маю хлеба. Дык памятай, чаго наймаўся. Сказаў і далей паімчаўся. Ну, ужо ўвялі цялят у вушы. Ох, да і людзі ж, што за душы, гаворыць маці абурліва. Чаму не скажуць, ото дзіва, той самы тэш, каб падлізацца, гатоў хоць чорту запісацца, яшчэ прыбавіць і размажа. У гневе дзядзька Антось кажа:
апавяданае здарэнне на іх наводзіць засмучэнне. Ну што ж, цярпі, маўчы зацята, бо так выходзіць небажаты. Наняўся, кажуць, як прадаўся. Міхал зласмешна адазваўся. На панскай службе. У той жа дзень, праз час каторы, прыйшоў сюды Марцін з каморы. Ляснік таксама пры кватэры. Загады розныя, паперы яму ў лясніцтве даручалі, калі з наказам пасылалі. Яшчэ здалёк, аж каля кліна, Антой заўважыў тут Марціна. Ну, прэцца ўжо Марцін з наказам. Згарэў бы ты, панок, з ім разам. Добра так пану пажадалі, але з цікавасцю чакалі, што ім Марцін тут заспявае. Ну, што нам вас, пан, сказаць мае? Наказ прынёс я да вас, пана, наказ такі, каб заўтра зрана твой брат Антось шоў да адбору, а сам Міхал аб гэту пору настройваў лыжы да сялібы, падбаць панам на конта рыбы. Бяры там невад з рыбакамі, паноў парадуй шчупакамі. Голодны, можа, не баракі, а мо абрыдлі ім прысмакі, вендліны, мяса і котлеты павысыхалі, як шкілеты. Іх ветер з ног чуць не скідае, Марцін тут жарту падпускае. Ну, вось, ужо і даў задачу. Ты не здаволены, як бачу? Але пастой, Міхал, да слухай. Тады ты ўжо глуздом парухай. Пан приказаў яшчэ вас пану, злавіўшы рыбы, каб тады жа сам вас панвёз і да Нясвіжа, таму другому калашману, што падпіраюць князяў замак для цешчаў іх і розных мамак. Наказ нічога для пачатку. Што ж далей будзе, пане, братку? Не мець спакою. Міхал затрос тут галавою. Ох, дасца гэта служба ў знакі. На карак сядзе д'ябал всякі. Хіба ён літасць? Сэрца мае. Ужо двух у службу запрагае. Адзін на рыбу, той в адборку. Няма на іх вужак па морку, вось на такіх чартоў лазатых, на гэтых джинджикаў праклятых. Быў чалавек, што можна ладзіць, дык вось няма, памёр. Не вадзіць на добрых нам паноў ніколі. А вось такі рак ліхадолі не будзе мець табе і зносу. Так, брат, для нашага ён лёсу. І ёсць жа прыказка такая. Кляні ты пана, пан сычае. Міхал хадзіў і бунтаваўся, і на ляснічага злаваўся. Ідзе работа, сеять трэба, ляжыць няўзораная глеба, а ты коня бяры ў прыдачу. Сказаць то лёгка, даў задачу. Ото бяда. Вот то галеч, а меў бы кут свой чалавеча, ці ж бы служыў, цярпеў бы здраду, даўно б у морду плюнуў гаду, пайшоў ты к ліху, праваліўся, сам гэтым хлебам падавіся. Вось тут-то, брат, і гора тое, і гэта ліха насланое, што нам няма дзе зачапіцца, і мусім з гэтым мы згадзіцца, пад дудку панскую скакаць і іх загады выпаўняць. Цябе ж дзяруць, як тую ліпку. Марцін з кішэню вынуў піпку, цыбук заядла прадзімае і піпку пальцам набівае.
Тьфу, лае, бэсціць-за нічога, а мух, брат, мух у носе. Много. І так несецца ён вас, пане, тычына шапкі не дастане. Не пазірае табе ў вочы, глядзець бы воўк той, заўжды скрыва і заўжды злосны ён на дзіва, і заўжды лаяцца ахвочы. Ды чорт яго бяры, Міхале, што зробіш гэтакай завале? Ось, будзем жыць сяк так памалу. Ці гэта ў першы раз Міхалу такія справы мець з панамі? Няхай яны лепш здохнуць самі, чым мець праз іх яшчэ з грызоты. Хіба ж, Міхале, мы сіроты, і пан, калі нам пашанцуе, пад нашу дудку затанцуе? Няпраўда, згіне племя злое. Калі ж то будзе свята тое? Хіба як возьме нас магіла? Не наша, браце, а іх сіла. Адно, брат, тут. Старацца трэба прыдбаць сваю скарынку хлеба, бо людзі кажуць, хлеб служачы не надта добры хлеб, сабачы. І не сабака, страшан воўку. Калі прыйшлося сказаць к слоўку: мой пане браце, мой марцяга, а непрыемна яго звяга. Яшчэ крыху паразважалі і трохі злосць сваю сагналі. Марцін пайшоў, але для пана было яшчэ крыху дадана, не вельмі добрых пажаданняў і пацер розных і літанняў. Але добра, палёгкі толку не прыбыло з таго і на голку. Спакою тут Міхал не знае, як бы на колы вода тая. Міхал ідзе да ідзе ў абходы і не ухіліся ад шкоды. То дуб сякуць, бярозу зваляць, а там і лес табе падпаляць або патравяць нажаці, пажнуць траву на корм цяляці. Народ жадзён, бо жыве ў сціску, гатовы ў вочы сыпнуць прыску, зрабіць з умыслу дзеля здзеку. Не ўнаровіш чалавеку. І свой жа брат цябе кусае, бо кожны выслужыцца хоча. Адно гаворыць табе ў вочы, але другое ў мыслях мае, і ўжо здарэнне не мінае, на чым хоць-небудзь зло спагнаць, як мае быць цябе даняць. А там надыдзе тое лета, глядзі, каб ягад без білета ў лесе бабы не збіралі і на грыбы, каб білет бралі. Так вось заўсёды свет зачынен, і сам жа ты яшчэ павінен падатак пану свой даваць, грыбоў і ягад назбіраць. А пан табе не спагадае, сваю работу загадае. То пастуха згадзі, служанку, да ночы біся з пазаранку. А там надыдзе касавіца: вставай, чуть гляне зараніца, ідзі касцоў наймай і жней. Ні ў чым адмовіцца не смей. Рабі ўсё борзда, гладка, чыста, але пагода наравіста, і ў часе самай работы у небе ўсходзяцца грымоты, і невады за невадамі працягнуць хмары над грудамі. Спусціўшы пасмачкі палосы, зальюць і копы і пракосы. І за той жарт Ільі прарока не будзе мець на цябе вока. Служы, працуй на пана ката, а сам не ўправішся,
Дык, брата, бяры ты з дому на падмогу. Няхай з табой нага ў ногу ідзе па службе памагае, а не то і сына прыпрагае. Ці ж гэта лад? Ці што, парадак? Згрызот немало, много звадак, і як не біся, не старайся, хоть на кавалкі разрывайся, прычэпку знойдзе і аблае, яшчэ й пад носам наківае, а ты цярпі, маўчы зацята і слухай споведь пана ката. І крыўда ў тым, мае вы людзі, і хто што волю даў паскудзе? Нашто зямля іх катаў носіць? Ой, хто ж ад іх не загалосіць? А дзе на іх шукаць управы, бо суд праўдзівы, суд ласкавы, паноў за здзекі не карае. І хто цябе тут падтрымае? Каму паскардзіцца? І дзе? Хто гэту крыўду адвядзе і трохі згладзіць перашкоды? І між сабою няма згоды. Адны другіх бы тут паелі або ўтапілі б, каб прымелі. Адзін другога не пакрые, глядзяць, як ворагі ліхія, гатовы ліха прыкупіць, каб спатайку цябе ўкусіць. А пан з таго і карыстае і па чарзе ўсіх пералае. Ну ж і рачок, а то ж уз'еўся. Чаго на нас ён так насеўся, казаў часамі дзядзька дома. І як служыць тут, невядома. От то ж зараза ўжо прыўдасца. Нашто на свеце гэта трасца? Служы яму ты ўсёй сям'ёю, а сам ты хоць жабруй зімою. Сказаць, ну, меў бы ты пасаду, дык чорт бы з ім цярпеў бы гаду, але што тут? Асот, галота, 6 дзесяцін, чаго? Балота! Другія маюць па валоках, як Ліхтаровіч у затоках. І што ж? Адзін ён службу мае, ніхто туды не зазірае, ніхто там свету не завяжа і нават носа не пакажа. А ты круціся, хвост авечы, канца няма той талачэчы, ну, проста служба гэта гадзіць і кожны нос тут свой усадзіць. Вядома, хто дальш ад кватэры, таму менш стукаюць у дзверы. Да іх дайсці не так-то скора, і там жывуць сабе без гора. Гаворыць зайздрасцю і маці. А тут, як дзе на воўчай гаці, як на пярэсмыках якіх, цябе трывожыць кожны міг. Але ж і самі вінаваты, калі так коціцеся з хаты, дзе толькі пан не загадае. Ці ж ён на гэта ласку мае? Чаму ж на вас і не на легчы? Чаму хамут вас не запрэгчы, калі яго так баіцеся і так за службу берацеся? Адзін вось служыць, ну і годзе, што патураць яго той модзе? Дзе ж? Мала двух, дык трэці ўладзя? Чаму на карк табе не ўсядзе? А трэба часам агрызнуцца, бо так і будзеш заўжды гнуцца. Ага, ты смела каля печы, праўда? Кажаш ты, дарэчы, а ты б сама вось паспытала. Тады б не тое, заспявала, сказаў Міхал крыху сярдзіта. І будзе нехаця зашыта твая тут губа, моя міла.
Яго тут права, яго сіла. Або ты знойдзеш праўду ў свеце. Каму пажаліцца, скажэце? Судзіцца будзеш з ім? За што жа? І хто табе тут дапаможа? Хіба цябе ён тут трымае? Служыць гвалтоўна прымушае? Не хочаш службы? Ну, палайся, бяры манаткі, выбірайся. Але куды? Дзе твой прытулак? Нагатавалі табе булак? Каму ты міл, скажы ў бядзе? Эх, не прыхіліся нідзе. Паскачаш дроздзіка, быскочка, калі няма свайго куточка. А як прачуюць гэта людзі, ад іх адбою тут не будзе. Чаму ж яму не казырыцца? І вон прагнаць не пабаіцца. Ты з ім не зграешся ніколі, раз ты прымушан да няволі. Ну і будзе ездзіць, што за дзіва, калі маўчаць яму цярпліва, чаго баяцца? Не прагоніць, і горш ужо не запалоніць. І хто ж, як ты, на свеце служыць? Аб глупству кожнаму ён тужыць, не спіць, не есць і ног не чуе, у лесе днюе і начуе. З людзьмі грызешся, як сабака, а доля всё ж твоя аднака. Чаго ж так надта выдыгацца? За што так падаць, так старацца? За тым, каб больш цябе ганяць? Часцей в аглоблі запрагаць? І будуць ездзіць, і не знайся, а ты маўчы, а ты старайся. Каму, а ўжо Антосю сказаць бы можна, каб прыйшлося, бо ён на службу не наймаўся. Або я, думаеш, збаяўся? Говорить, дядька ў хаце храбры. А калі што, дык из-за жабры. Ой, паслухаць вас усе выхваты, а чуць да дела душа ў пяты. Няма чаго мянціць языкам, а крык як быў, і будзе крыкам. Няхай крычыць, і ты крычы. Хіба што жабаю карчы. Прынамсі з гэтакім паспехам Міхал аклікнуўся зла смехам. Вось так пачнуць казаць бывала, ды з тых размоваў толку мала, і толькі горш удражніш раны, і свет заткуць гушчэй туманы. А пан за службу шчыра браўся, па лесе лётаў, прыглядаўся, каб дзе заўважыць непарадак, на гэта вельмі быў ён падак. Але ён злы быў асабліва, як граў у карты нешчасліва. Тады яго асцерагайся, як ад заразы ўжо хавайся. Раз ён віхрыўся, ды няўдала, для злосці стравы бракавала. Вось упарэчча пан шыбуе, крычыць, Міхала патрабуе, каня спыніўшы каля брамы. Міхал у гэты момант самы прыходзіць з лесу, ідзе да пана. Чаму на флянцах у вас, пана, сляды быдлячыя? Пытае. А сам так скрыва паглядае, насупіў твар і зрушыў бровы. Былі там панскія каровы. Ох, тут ляснічы, як уз'есца. Ну, не знаходзіць сабе месца, ды як затупае нагамі, крычыць, махае кулакамі, а вочы ты, як у змея. А ад злосці больш яшчэ чарнее, з астатніх слоў Міхася лае, з пасады выгнаць пагражае.
Міхал маўчаў, ды нечакана ён сам як рушыцца да пана. Ляснічы зразу ўзад падаўся. Чаго пан гэтак раскрычаўся? Завошта пан мяне так лае? Згарыць яна няхай, такая і служба гэта, і пасада, і гэта крыўда, і гэта здрада, і гэта панская адплата. Няхай яна будзе праклята. Міхал тут плюнуў, завярнуўся. Хоць раз ды добра агрызнуўся. Дзедаў човен. Міхал вайшоў у хату злосны. Ах ты, вар'яце безлітосны! За што ты лаеш? За што хаеш? Што да мяне ты скажымаеш? Чаго чапляешся слатою, каб ты не ведаў век спакою? О, прападзі ты, гад шалёны! І доўга сыпались праклёны, пакуль Міхал свой гнеў не выліў. Але ж і я яго зажыліў. І зразу змоўк сабача морда. Міхал прамовіў досыць горда. Прагоніць вон, хай праганяе. А служба знойдецца такая, мяне сам князь у замку знае. І маладзец, гаворыць жонка, ды трэба больш было насыпаць, каб аж пайшло калоть падкіпець, каб зелянеў ён, як зялёнка. Прагнаць? За што? Украў, ці што ты? Залеж спраўляеш сабе боты? Ці прапіваў дабро скарбова? Не будзе гнаць цябе за слова, няма прычын. А папусціся? Тады ідзі ты, хоць тапіся. Вот ж зараза, вот халера, вот дачакалі сабе звера. Прыпільнаваць бы, дзе брыду загітал падлуды воду. Порвать бы ноздры качарэшкай або глузды адбіць даўбежкай. І не было б табе граху, забіў як вош або блыху. І дзядзька моцна абурыўся і разважаць яшчэ пусціўся. Ці быў бы грэх? Ці грэх не быў? Калі б падлоўчага забіў. Міхал, сказаць, крыху баяўся размовы з ім, ён спадзяваўся. А што, як скажа, выбірацца? Такі пабайваўся прызнацца, бо што ж? Няма дзе разгарнуцца, няма дзе, брат, табе прыткнуцца. Ды ў той жа дзень наказ быў даны ісці Міхалу пад буданы сачыць ваўкоў. Ну, значыць, квіта, прайшла гарачка і нябыта. І праўда, всё сышло, ні слова, і нават з ім была размова, і гаварыць з сабой даваўся не тым. Зусім не тым здаваўся. І ўсе з грызоты нейк адселі, і ўсе тут зноў павесялелі, ды зноў рабілі свае справы, і для карысці, і для славы. Цяпер дазвольце вы ўжо мне сказаць аб дзедавым чаўне. Калі казаць пра човен дзедаў, то трэба ўжо, каб кожны ведаў пра дзеда Юрку, ну, хоць бы змала. Перш-наперш Юрка, цесть Міхала, а стало быць яго сваяк. Затым дзед Юрка быў рыбак. Ды рыбакі не ўсе аднакі, свае ў іх густы і адзнакі. Дзед меў да сецей нахіленне, а вудзіць не меў цярпення і не любіў наогул вуды і гэтай вудавай маруды, бо
вуды любяць больш паны і, выбачайце, свістуны. Хоць, праўда, хлеб ядуць і з вуды, але не ўсе і не заўсюды. Вось невад, другая справа, тут, брат, не вуда, тут аблава, і волак можна пахваліць, і можна здорава лавіць. Але ж за ўсё, мае браткі, сказаць вам, венцер не радкі, ды толькі трэба мець знароўку, каб не страляць у саракоўку, бо трэба ведаць, дзе паставіць, ды умець і венцер добры справіць. Мастак быў дзед на ўсё на гэта, лавіў нямала ён за лета. Былі ліны, язі і плоткі, лузаў дзед добра сабе з лодкі. Было за што кручок загнуць, было і ў краму з чым зірнуць. І любяць дзеда Юрку ўнукі, яны цалуюць яму рукі, а дзед у плечы іх цалуе і абаранкам патрактуе. Цукеркі дзеду? Не любы, няхай іх качкі псуюць зубы, дык лепш не знаць іх, ну іх кляду гэту дзявочую прынаду. Звычайна дзед быў вельмі ціхі, не падымаў нідзе шуміхі, але быў сталы і разумны, такі разважлівы і ўдумны, чалавек старога складу. Калі што скажа, то да ладу, але дзе крыўда і махлярства, тады дзед меў адно лякарства, не паглядзіць ён, хто такі ты, хоть чорт, хоть д'ябал знакаміты, пляваць яму на тваю масць, але ўжо чапаласу дасць. Адзін на ўсіх пайсці гатовы, без разважання, без размовы. Ну, а калі дзед падгуляе, тады ён зноў адменнасць мае, тады ён нават і бушуе, і трохі сына памуштруе, але пад гэтым бушаваннем хавае гумар з насміханнем. Больш жарты строіць, чым ваюе. Язэп, вставай! Крычыць ён сыну, вставай у гэтую ж хвіліну! Бярэ дзед ноты ценаровы, нібыта злосныя яго бровы. Чаго да хлопца прывязаўся? Лепш лёг бы каменем набраўся, гаворыць баба і сярдуе, а дзед яе як бы і не чуе. Вставай, лайдак, маліся Богу. Язэп варушыцца ў бярлогу, встае, пачухваецца, плача. Што то за доля за бядача, ці ён распуснік, ці ён збойца? Ну, кленч, хрысціся ў імя ойца. Язэпа трохі дзед павучыць і памуштруе і памучыць, бо трэба ж іх адукаваць і паслушэнству навучаць. Яшчэ на дзеда паглядзеце, калі дзед вып'е на банкеце. У дзеда шчокі румянеюць, у дзеда вочы весялеюць, гарохам дзедаў смех якоча, а сэрца руху, шуму хоча. Эх, яшчэ шчышча, яшчэ шчышча. Тут дзед і цмокае і свішча, як салавей сіваваронкай, ды як зальецца песняй звонкай. Не, дзеду трэба болей руху, і дзеду цесна ў тым кажуху. Кажух на лаву дзед скідае, і бубен рэшата хватае, бубніць увечка чым попала, ды як прышчоўкне, ды прыўдала. Тут вам і полька, і мазурка. Такі быў дзед, нябожчык Юрка. І дзядзька быў рыбак выдатны, хоць больш урыўкавы, прыватны, але лавіў такі нямала, і дзядзьку ў рыбе шанцавала.
Бывала, пострыжні прыправіць, на шчупакоў нясе і ставіць. Глядзіш, о, добрая мінута! Шнур з вілак спушчан, палка ўгнута, схапіў жыўца шчупак і свішча дастаў. У 2 локці шчупачына. І з вудай дядька шчасця мае. Язёў за надзець і кілзае, язі у 3 хунты і ў 4. А гледзі дядька букты, віры, картофель зварыць і гароху, і надзіць рыбу ён патроху. Лавіў наш дядька не радкамі, вінцярамі і сачкамі, ды аднаго ўсё ж бракавала. У дядькі чоўна не ставала. Каля адрынкі пад страхою у дзеда Юркі сіратою валяўся човен. Так, без дела, на сонцы сохла яго цела, і човен, праўда, ўжо не новы. Дзед Юрка быў рыбак скарбовы, скарбовай чайкай карыстаўся, а ўласны човен так валяўся, як бы у адстаўцы той сенатар, хоць на чаўны дзед быў аматар. Дзед Юрка дзядзьку паважае, і да яго прыхільнасць мае. Антось не знае такой моды рабіць у рыбе перашкоды, і глупства ён рабіць не стане, і ў венцер дзедаў не загляне. Бяры, Антось, ты човен гэты. Рассохся трохі ён за лета, і сям там нават пакалоўся, і шашаль, можа, дзе завёўся, але агледзеўшы, нічога, яшчэ паслужыць мала-многа. Антось, як сонца засвяціўся, даўно аб чоўне ён смуціўся. Дадому дядька ехаў лёсы, кладзе ён човен на калёсы, і едзе наш Антось вясёлы, і з ім падсмейваюцца і колы. На рэчку човен ён спускае, няхай сабе тут намакае, а там, управіўшыся ў бою, залье Антось яго смалою, агледзець і заканапаціць, а дзе і бляхаю прыхваціць. Засвішча човен мой стралою, так думаў дзядзька сам з сабою. Пакуль Антось канчаў работу, на рэчцы човен меў турботу. Як толькі добра сонца ўгрэе, Кастусь у чоўне ўжо дурэе, без нагавіц в адной кашулі, і хоць за ногі мыцкітнулі і запускалі як бы спіц, але скідаў ён нагавіцы, бо так спрытней быць каля чоўна, і нагавіцы рэч умоўна. Зазнаў тут бедны човен гора. Каламі Костусь яго пора, і ва ўсе бокі яго круціць, і толькі воду каламуціць, бо тут гразі больш, чым вады, і мулу, розныя брыды. Бубніць тут човень, ходзіць рэха, такая хлопцу з ім пацеха. Антось на човен свой як гляне, і весялей на сэрцы стане, які б не быў усё чаўнок, і шчылін мала, як намок. Тым часам дядька ненарокам глядзеў на човен добрым вокам. Дзянёк ён выбраў больш-менш вольны, ідзе весёлы і давольны. На бераг човен выцягаюць, а Лесь і Костусь памагаюць. На бок вернеце, дном у гору. Палечым зараз, наш ты хворы. Да чоўна дзядзька так звярнуўся і тут жа зараз завінуўся. Бярэце пакулле і спіцы. Памчымся мы на ніз крыніцы, аж толькі вецер засвідруе. Язду ўжо дзядзька тут смакуе. Вы шчыльна, шчыльна затыкайце, што наймацней, брат, забівайце. Ды дружна, борзда канапаціць, каб час не зводзіць і не траціць. Стары ўжо падла і трухлявы,
Увесь як рэшата дзіравы, гаворыць дзядзька ў час работы, сабе другім дае ахвоты. Ідзе работа і размова, і канапачанне гатова. Смалою трохі засмалілі і на ваду чаўнок спусцілі. Але тут цесна, вады мала, і дно аб землю шаравала. А дзядзька хоча дзеля спробы дальш з гэтай выбрацца трушчобы. Там далей рэчка не такая, і глыбіні даволі мае. Праз плот чаўнок гуртом куляюць, на ніз паволі прапіхаюць, а дзядзька сам садзіцца ў човен. Плыве човен, воды повен, ды ўсё хлюп-хлюп-хлюп. Спяваюць хлопцы і жартуюць, і дзядзька з чоўнам дальше буюць. А дзядзька важны выгляд мае, замест весла прысок трымае, а твар яго, як сонца ясны, бо гэты човен яго уласны, і не цячэ ён ані-ні. Чаўнок куды ні павярні. І трэба ўсё-таки зазначыць, такой працэсіі вам не бачыць. Алесь і Костусь човен пхаюць, падол кашуль в зубах трымаюць, а дзядзька ў чоўне сонца ў коле. Тым часам човен і на волі, бо тут глыбока рэчка грае, і хлопцам пуп вада мінае. Ну, годзе, хлопцы, досыць вам. А ну, ткаль, спробую я сам. І дзядзька ўжо тут адразэчку пачуў, што выехаў на рэчку, і гэта яснасць сходзіць з твара. Бярэ ён прыс, ён пламен жара, рашучасць думкі, смеласць руху. Эх, колькі сілы, колькі духу, зусім істота ў ім другая. На прыс ён разам налягае, ды на нагах, калі прыгнецца, тут човен раптам як рванецца, бы той спалоханы шчупак. Герой наш дзядзька, наш рыбак, адразу ў дзве бяды папаўся. Перш-наперш прыс у гразь вагнаўся, а човен носам трах у дрэва, а дзядзька раптам гоп на левай ногі ў портках адмысловых, не проста зрэбных, шарачковых, адно ў паветры бурканулі, ды ў воду момант баўтанулі. Схапіўся дзядзька, мокры, брудны, а вынік спробы той паскудны. Чаўнок не човен, а карыта, і нос, і частка дна адбіта. Прысок тырчыць, як струп на плеху, а хлопцы поўзаюць ад смеху. А дзядзька сам цар без кароны, і выгляд мокрае вароны. Сесія. У інтарэсах асвятлення яшчэ не знікшага з'яўлення не шкодна б святам вольным часам схадзіць на сесію з Міхасем. Міхась паснедаў, прыадзеўся, і на кірмаш схадзіць ён меўся, не то, чтоб там якія справы былі патрэбны і цікавы, а просто так сабе у нядзельку праведаць залмана ці эльку. Міхал, навошта ўжо таіцца, любіў такі павесяліцца, зайсці да малкі ці ляйботы, каб збыць за чаркаю з грызоты. Ці так, ці не, ва ўсякім разе другое мелася на ўвазе. Міхал любіў каля бутэлькі пытаць тых сіх наконт зямелькі,
бо так на службе дапяклі, што гэта думка аб зямлі запала ў сэрцы назаўсёды, як промень волі і свабоды. На тую ж сесію штотыдня хадзіў Міхал да пана злыдня. Звычайна з раніцы ў нядзельку, калі пакіне пан пасцельку, аб'ездчыкі са стражнікамі сюды схадзіліся, з'язджались, з гадзіну добрую сланялись або мянцілі языкамі, то часам востра, то пагана, пакуль не клікалі да пана. Ось і цяпер у дзянёк гэты, як мае быць ужо адзеты, сказаць, адзеты і фарсіста, і гладка выбрыўшыся чыста, Міхал ужо разгладжваў вусы. Асцерагайся ж ты спакусы. Прыйдзі хоць раз дадому ў часе, звярнулась жонка да Міхася. Ох, гэта нуднае прыслоўе, бадай яму ўжо безгалоўе, і колькі раз ён чуе гэта. Ну і надаедная ж кабета. Вось так і выкіне на вока. Міхал абураны глыбока, і гнеў мяняе яго вочы. Ой, ды язык жа ты жаночы. Ці ёсць, ці не прычына тая, всё роўна менціць і кусай. Ну як табе ўжо не абрыдне казаць адно 100 раз на тыдні? Сказала 40 раз і квіта. Міхал адказвае сярдзіта, глядзіць, паблісквае вачыма і злосна ўскідвае плячыма. Бо праўда вочы табе, Коля, і не мяняш ты, небось, роля, не людская твоя натура, не пахне дом свой і пячура. Абы гарэлка на прымеце, ты ўсё гатоў забыць на свеце. Міхась стаіць з нявагі поўны, і погляд кідае бязмоўны. О, колькі крыўды ў ім абразы, лепш змаўчаць ёй, лепш 3 разы і не адказваць нічога. Ён толькі ў бок плюе з парога, ідзе сам гнеў, сама бура. Са лба на бровы збегла скура, а губы шчыльна сцяты. Дзвярмі ён грукнуў, выйшаў з хаты, і злосць душы і сэрца пляму выносіць з дому аж за браму. І нейкі час ён па дарозе ідзе абураны, ў трывозе, на жонку злосны. На самога, бо ў словах жонкі праўды многа. Але ж на што калоць у вочы? Тьфу! Дня табе няма і ночы, ані часіначкі спакою. Чорт кожны вяжацца з латою, а тут яна шай на катрынку, як завядзе, дык без упынку. Міхал о помсце строіць планы. Вось ён нап'ецца, прыйдзе п'яны, каб аж язык не варушыўся. Калі такім ліхім радзіўся, няхай крычыць сабе тады, а не ўзяць 2 дні яды наперакор сваёй жанчыне, пакуль яе злосць не астыне. Міхал і клін ужо мінае, направа сцежачка сляпая вядзе балотцам на ачосы. Міхал ідзе пакуль што босы, і на дарожку зварачае, ідзе свяржэнскімі маргамі і гразь памешвае нагамі. Покі ён мінуў лагчыны, на лбе разгладзілись маршчыны, і ў сэрцы бура уляглася. Другія думкі на Міхася цяпер найшлі нейк неўзаметкі, ды толькі іх маўклівы сведкі, лясок, дарожка, елкі, хвоі, свае ў іх думкі і настроі. Балотца пройдзена памалу, густым ляском па буравалу Міхал выходзіць на гасцінец. Цяпер у думках пан злачынец.
і не хацелася б з ім знацца, ні справы мець, не спадзявацца, не слухаць лаянкі пагрозы. Але ні злосць твая, ні слёзы, ні моцна шчэмлены кулак не зменяць справы аніяк. Цярпі! Чаму? Дакуль цярпення, калі канец яму рушэння? Няўжо ўвесь век жыць з панскай ласкі і перад ім чуць абавязкі? І слугаваць яму, старацца і ў 3 пагібелі згінацца? Адказ адзін. Няма, брат, ходу, хоць з моста кідайся ты ў воду, няма зямлі свае і хаты. І мусіш гнуцца, як пракляты, бо ты не мяса і не рыба. Ідзе Міхал, прад ім сяліба, за сценак добра так знаёмы, і хоць неважныя харомы, тут гэта шляхта збудавала, але жыве, і гора мала. Хоць шляхціц цёмны, як саган, затое ж сам сабе ён пан. Паноў ляснічых знаць не знае, прад імі спіны не згінае, пад бокам паша, агароды і лес, і поле, все выгоды. Міхал зірнуў і пазайздросціў. Чаму ж я не ён між яго мосцяў? Неделька, свята, людзі вольны, свая ахвота, свой дазвол, на рынок едуць, хто ў касцёл, як гэты Людвік багамольны. А хто пагульвае так, дома? А ты вось совайся, як бома, ды бойся ліха і падкусу, не ступіш кроку без прымусу. За горкай панская пасада, як у вяночку, каля саду ў глыбі прасторнага дзядзінца стаяла збоку ад гасцінца. Будынак, парк і агарожа было ўсё слаўна і прыгожа. Мастацкі зробленая брама ласкала вока гэтаксама, але Міхалу не хацелось глядзець на гэта ўсё. Прыелась, і панскі дом з ласіным рогам на Міхася глядзеў аж строгам. Бо тут, апроч тае знявагі, сказаць, ад кожнага брадзягі ў стражнікоўскім сваім лёсе нічога ведаць не прыйшлося. А гэта сесія, спатканне, падкусванне і насміханне. Як прыкра гэта ўсё, і нудна, і непрыемна, і паскудна. Міхал ступіў на двор кватэры з душою згрызенай без меры. Але, спаткаўшы са слугачых, спакойных, больш і менш гарачых, Міхал мяняе выраз твару і гоніць прэч задуму хмару, ідзе, вітаецца, смяецца, без смутку век не знаў, здаецца, бо людзі схільны строіць кпіны з тваіх нягод, без дай прычыны. Тут быў Скварчэўскі, Ліхтаровіч, Амброжык, Суднік, Астахновіч, Памдзей, аб'ездчык і мыслівы, на пачастункі памаўзлівы. Памдзей быў створан з пана Дзея. Не поп наш дзядзька, але умее зірнуць часамі ў свае святцы, каб трапным словам адазвацца і сэнс духоўнай карталюшкі паправіць ліпкаю мянушкай. Памдзей аб'ездчык быў нешкодны. Так, чалавек ён старамодны і не такі, як Горцю, Зыркі, і меней здольны на прыдзіркі і на падкусы і на ўданне, за што і вагі ён не меў звання. Вось Артюшок, о, гэта скула, ну і шкадлівы ж быў хамула, хоць у панкі пралез адразу, цаніў Ракоўскі ў ім заразу. Вось такі віўся каля пана, тьфу ты, мардасіна пагана, якога чыну даслужыўся. Абер
аб'ездчыкам лічыўся брахун, не горшы ад сабакі. Ён меў сабачыя адзнакі, брахаў налева і направа, была і сабачая яго слава. І калі пахла дзеда носам, тады, крутнуўшы толькі носам, казалі згодна ў адно слово: «Ну, это штучка Артюшкова. А вось і ён, ідзе фарсіста, глядзіць звысоку, ганары сталі зірнуць людзям у вочы. Ён штось не надта ўжо ахвочы, а параўняўшыся з памдзеем, ён толькі лыпнуў ліхадзеем у бок аб'ездчыка старога. Але не вымавіў нічога. Памдзей штурхеть пад бок Міхала. Шчуў бестыя, чыё з'еў сала. На Артюшка памдзей ківае, сам нявесела ўздыхае, і выраз твару мае горкім. «Чакаць, пандзееньку, праборкі», – прамовіў ён у засмучэнні. «Брахнуў аб нейкім папушчэнні, пабіць бы гаду морду пыцкі». Тут быў таксама і абрыцкі, стары аб'ездчык і служака, курец і добры выпівака. Любіў і ён, тэж проша пана, куснуць падчас неспадзявана. Звычайна ён спаўняў 3 ролі. Або смяшыў усіх да болі, калі ў смяхотным захапленні апісваў розныя здарэнні, ці пераймаў таго другога, або маўчаў зацята строга ды пухкаў люльку задумедна, або гарэлку піў сумленна, ды не валяўся пад платамі, хоць скробаў добра капытамі. У часе гэтых сесій збораў было нямала абгавораў і розных штучак, жартаў, кпінак, ліхіх і добрых успамінак. То часам смехам, а то в злосці перамывалі панам косці, рашалі розныя пытанні наконт сяброўскага спаткання і хто каму дзе стаўся варты, і закладаліся на кварты, зусім забыўшыся аб лесе. Але ўся важнасць гэтых сесій і іх грунтоўныя асновы складались з панскае размовы, калі каго сам пан ляснічы да канцылярыі закліча. Тады ўсё моўкла, ні гу-гу. Звычайна, у першую чаргу для рапартоў і справаздачы, угнуўшы хвост той па сабачы, ішлі аб'ездчыкі асобна пра ўсё паведаміць падробна, якія дзе былі здарэнні, ці непарадкі, папушчэнні, як леснікі, яго падпаскі свае спаўнялі абавязкі, дзе і ў каго былі парубкі, каб мець прычыну дзеля ўзлупкі. Калі ж у гэтай справаздачы было ўсё добра, без астачы, і тыдзень скончваўся шчасліва, тады ляснічы глядзеў скрыва. Ты маеш, значыцца, хаўрусы і в адной чарцы мочыш вусы. Тут гэты лад быў так збудован, што на даносах быў заснован. Имелось тут навідавоку кусаць адзін другога збоку. На гэты раз неспадзявана памдзея клікнулі да пана. Памдзей падскочыў, здрыгануўся і навакола азірнуўся. Ну, будзе лазня панядзею, але за што? Не разумею, прамовіў ён, ускінуў плечы, і ўбег пускаецца старэчы. Бадай ён быў курам прысніўся, убег нізютка пакланіўся, стаіць пакорна і рахмана на крыж гатовы ісці за пана. Старыя костачкі злажыць і верай праўдаю служыць. І так зніжацца, тьфу, агіда,
Не мець ні вобраза, ні віда, ні нават цені чалавека. Стаяць бы кульбы, лялька нейка, глядзець на пана, як той лыска. Ох, так упасці і так нізка. Затое ж пан той. Паглядзеце, хто з ім зраўняецца на свеце, які ён важны, панаваты, выдатны, мондры, зухаваты, які ён гога, які дока, як ён сябе нясе высока. Пабачце гэту яго міну, ён цар, ён бог напалавіну, злучэнне блеску, ззяння цені, сагні прад ім свае калені. І прад такім вось галамоўзай не смей стаць роўна ты, а поўзай. Памдзей стаіць. Пан не зважае, як бы то слуп ці рэч якая, сядзіць надзьмуты, звераваты і разглядае асігнаты. Ну, ягамосцю аматору ці павяраў сваю камору. Зрабіўшы гэта запытанне, рачок зірнуў ліхім барбосам і ўсё пакручвае тым носам, мінуту ловіць на сяданне. Што адказаць трапней на гэта, якая хітрая тут мэта, у чым яго памдзее ловяць, з чаго пачнецца тая споведь, якія зразяць яго стрэлы. Ну-ну, памдзееньку. Будь смелы, Бог дасць, сухі ўспаўзеш на бераг. Момент думак цэлых шэраг. Так, павяраў, панок, вядома, хіба мне служба незнаёма. А шмат разоў быў на каморы? 5 раз, памдзею, з пазаўчора. Дзе Астахновіч? Мартін, слухам. Мартін на двор імчыцца духам і зараз зноў сюды ідзе і Астахновіча вядзе. Паўзе з павагай Астахновіч, леснік каморны Здавідовіч. Маруда страшны, глух на вуха. Ну, што ж, не даў Бог яму руху. Прыйшоў. Тут ён глянуў скоса і затрубіў разы 2 носам, бо трэба ведаць, хто і дзе ты. Быў у цябе вось дурань гэты. Адказвай праўду мне, Зідоры, як ён даўно быў на каморы? Аб'ездчык страчвае надзею. Вось ты ліха, пане дзею, цяпер папаўся дабрадзею. Вось так і цапне, калі не ў 5, не ў 10 ляпне. Каб не глухі шапнуць бы можна. Ух, галава твоя порожна, ну як тут быць? Як падказаць, каб і Зідоры сказаў 5? Ён раптам момант улучае, 5 пальцаў мочкі падымаем. 5 пальцаў моўчкі падымае. Зідоры згледзеў знак маўклівы. 5 дзён. Як быў там пан мыслівы, гукнуў Зідоры, вельмі рады, што гэтак выйшла без парады. Бадай жа ты прапаў, мой мілы, не знаць бы век цябе дурылы. Всё сапсаваў, бадай ты знік 5 дзён, 5 скул на твой язык. Лайдак! Як скок не дапамдзее леснічы змей, ну, ашалее, жыўцом грызе сваю ахвяру. Псцякрыл твоя галганя лугару. Ты гэтак служыш, о лайдаку? Да д'ябла выганю сабаку. Каб не было тут твайго смроду, я выведу такую моду. Павінен быць на сваім месце, а князяў хлеб дарэмна есці. Не будзеш, псіна ты старая. З апошніх слоў памдзее лае. І доўга ліецца гэта песня, як толькі з крыку ён не трэсне. Памдзей
прибіты і прыгнуты, цярпліва зносіць крыж пакуты, стаіць, удол спусціўшы вочы, і толькі зрэдку забармоча: даруй, панок, нех пан даруе. А пан нічога не шануе, і, расчыніўшы губы трубы, як непрытомны злосны грубы, шпурляе кнігі, рве паперы і брудна лаецца без меры, ды насядае на памдзее, і ўсё не мякне, не дабрэе, а мае дрэнныя намеры. Памдзей затком у дзверы паўзе, адходзіць ад навалы, і раптам робіць мох не драла, бяжыць на двор увесь чырвоны. О, ты халера, о, шалёны, ото ж наскочыў панядзею, папаўся ў лапы кату змею. Гаворыць ён, ды азірнецца, яшчэ пагонь яму здаецца. А ты, Зидоры, панядзею, ты куст ольховы, о, злодею! 5 раз показываю, тупица, а ён пядён. Тьфу, тьфу, дурница. Падгляд пчол. Пакуль што досыць аб панох. Яны прыеліся да любох. Яны без сэрца і сляпыя, і ўсе заходы іх пустыя, і пусты іх усе імкненні назад ход часаў павярнуць, і дзіркі палкамі заткнуць, і перарваць жывыя звенні, якіх вякі не перарвалі ў гістарычным перавале. Ім цёмна, нема кніга лёсу, яны не бачаць далей носу і рубяжоў свае пасады. А ну іх к ліху, ну іх кляду. Час упарэдча зноў вярнуцца і ў іншых хвалях скупануцца. Парэдча слаўная мясціна, куток прыгожы і вясёлы, як мора лес, як неба долы, зіхціць у кветках лугавіна. А колькі ягад і парэчак, як пахне мёдам поле грэчак, калі пачнуць яны цвісці. Ну, як тут пчол не завясці? Ім столькі выгад тут прастору. Яшчэ з вясны, в час перабору, сюды прывезлі пчол калоду. Ну, так, між іншым, для заводу. Але ручыцца сталі пчолкі. Знайшліся людзі для суполкі. Хто вуллем браў пустым грашамі, а хто падмазваў барышамі. І як не прымеш чалавека, а не прымі, то небяспека. Памысліць ён табе, брат, зла, не любіць зайздрасці пчала. Антось у деле тым пчаліным вёў першы рэй, галоўным чынам, хоць гэта новая навука, на першых часах была мука, і першы крок у новай ролі ён не забудзе, ніколі. У летні поўдзень была спёка, выходзіць рой. Снуе высокай, на вярбе ў гары садіцца, ніяк туды не даступіцца. Антось бярэ куродым сіта, глядзіць на гэты рой сярдзіта. Ось не было яшчэ бяды. Загнаў жа чорт яго туды. Палез Антось, перш па драбінах, з драбін цярэбіцца ў галінах, сяк так прыладзіў сіта крышку, абрус адсунуў, бярэ лыжку, і толькі чуць крануўся рою, гудзе пчала над галавою, другая ў вуха тыць нячэўку. Схіснуўся дзядзька наш на дрэўку і мімавольна хоп засук. Тут сіта выехала з рук, а патрывожаныя пчолы спяваюць хорам, як анёлы.
але кусаюць па-чартоўску. Згарыш ты лепей, рой такоўскі. Угнуўся дядька, няма рады, на землю падаюць прылады, за імі дядька наш накропам, з вербы на землю шуснуў снопам. Ой, схапіўся дядька, ты наўцёкі бяжыць, як бы шалёны нейкі, бяжыць дваром між хлевушкамі, ад пчол бароніцца рукамі, ды пад салаж бяжыць пад стрэху. Ой, было бяды тут, было й смеху. Ды потым дядька прывучыўся, да пчол зусім прызвычаіўся. І бортнік быў ён акуратны, хоць не такі, як Кандрат здатны. Тым часам спас святы мінуўся, і лес у чырваня прануўся. Дрыжаць у золаце асіны і гнуцца кісці верабіны. Пчала аб мёду меней дбае, і спожыць ёй ужо не тая. Таксама ж вуллі не пустыя, раі ўздужалі малады, і мёду трохі нанасілі. Дык вось кумоў і запрасілі на гэты дзень падгледжваць пчолы. Дзянёк быў ціхі і вясёлы, мужчын зранку падгалілі, зусім такі падмаладзіліся, уночвах головы памылі і вусы спрытна падкруцілі, ды мылам іх пашаравалі, каб выдатней яны стаялі. А для гасцей святой нядзелькі надзелі новыя камзэлькі, а боты так нашмаравалі, што проста шляхту касавалі. Зірніся, дядька, у люстэрку, хоць завярці, вазьмі ў паперку, хоць у сваты едь, хоць жаніся. Да дядькі жарты панясліся. А ты, ламук, не выскаляйся, лепш нос абцерці пастарайся, сапляк. Унь, губу ўжо мінае. Алеся дядька падцінае. Ламук алесь пускае вочы. Сягоння дядька неахвочы прыймаць яго такія жарты, алесь жа хлопец і няўпарты. Ён моўчкі Костусю ківае, пайсці на двор з ім заклікае. Разблутаць трэба ім пытанне, якое ўжо карціць ад рання, калі, каму, дзе пасвіць статка. Скажу я вось як табе, братка, мы ўдвух з двара пагонім разам і папасем пад тоўстым вязам. Калі кароўкі папаўнеюць, бакі іх трохі пакруглеюць, тады запусцім на балота, і закіпіць у нас работа. То ты, то я на перамену. І дзе я толькі мёд, той дзену. Жывот зрабіць хіба ў дзве столкі, як мех баландзішы на зёлкі. І хлопцы ў згодзе жартавалі, ды ў лес за рэчку паглядалі, пазбыўшы важнае пытанне, чакалі першае спаткання з гасцьмі, якіх сюды наедзе. Мо ўжо хто клыгае з іх недзе. Малыя дзеці і дзяўчаткі вярцеліся больш каля маткі, то часам ёй чым памагалі, а часам просто заміналі. У ўсіх была тут думка тая, што дзень сягоння незвычайны, а дзень асобны, разнастайны, які ў год толькі раз бывае. На гэты дзень і сама хата была прыбрана зухавата. Памыты лавы, стол, падлога, а каля покуця святога дзве сцены клёнамі ўбраны. Абрусам белым стол засланы, святых паперай агарнулі, яны лагодней неяк зірнулі, як бы ім вельмі падабалось, што ім
увага аддавалась. Мужчыны зараз па сняданні пайшлі ў гумно на спачыванне, аддаць мінуту для дрымоты. Прыветна скрыпнулі вароты, з вясёлым шумам расчынілись, у гумне мужчыны прыпынілись. Всяго паўнютка, хвала Богу, збажынкі новай і мурогу. Здавалось, стрэхі і пярылы всяго трымаць не мелі сілы, бо з двух бакоў над самым токам, калі на іх ты кінеш вокам, сянцо, збажынка навісала. Тут лугам, полем патыхала, а на гваздзі у таўшчэрным шуле цапы віселі бы заснулі. А вілы, граблі і мяцёлкі, маладзьбітовы прыяцёлкі каля варот адны стаялі, таксама працы ўжо чакалі. У нас сяголета свяціся. Так, дзякуй Богу, паджыліся. Эх, брат Міхась, была б то ўласнасць, зямля ўся гэта сенажаці. Чаго б жадаць тут болей, браце? І лес, і паша, неба яснасць, і чысты дух, і рэчка Нёман. Куток павабны тут захован. Эй, каб гэта свая ўлада! Нашто б і лепшая пасада? Міхал выразна замаўкае і торпы вокам акідае. Так, брат, падумаць моцна трэба. Само не зваліцца нам з неба. Каб мець больш пэўны свой прыпынак і мець у ўласнасці будынак. І так яны разгаманілі, што й на салому не лажылись. І ўсё ж не бацькаўшчына гэта. Жывеш да часу, з лета ў лета, а ліха вынікне якое. Падумаць жудасна пра тое. Чаго ж у жыцці не хапае? Дзе гэта сіла, дзе моц тая, што перашкод сабе не мае і ставіць зразу ўсіх на ногі, вядзе на вольныя дарогі і свет прасторны адчыняе. Дзве рэчы трэба мець, каханы. Адна рэч — розум выхаваны. Умець прадгледзець, прылаўчыцца, на цвёрдым грунце закрапіцца. Другая рэч, Антось хорошы, таксама трэба мець і грошы, Міхал прамовіў ціхім басам. А Алесь і Костусь гэтым часам гасцей пад дубам вартавалі і між сабою жартавалі. Згадай, Кастусь, Алесь пытае, хто першы ў госці завітае? Ну што ж, вядома, Юрка, дружа. Чаму? Бо мёд ён любіць дужа, а там глядзі, Язэп прыпрэцца і Фабіян з ім з Караліны. Падвып'юць, ведаеш, мужчыны, от то гаворка распачнецца. А там Кандрат возьмецца ў бокі, напэўна, пойдзе ён у скокі. Яго Ялэўка падтрымае, а Вухін песню заспявае. Пі гарэлку, суседзе. Глядзі, глядзі, хто гэта едзе? Алесь ускочыў, пазірае і локцем Костусь адтаўхае. Ды гэта ж Вухін, брат, ён самы, хлопцы кінуліся ў браму, бягуць на выперадкі ў хату. Ужо Вухін едзе, Вухін, тата! Цыц! Не смець казаць мянушку, а то зніму на вас папружку. І бацька бровы пасувае, пільчак чысцейшы адзявае, ідзе на двор для прывітання і для пачэснага спаткання. Андроцкі Вухін
пад'язджае і так коня свайго спыняе, як бы супыну конь не мае. Хоць конь, як вол непаваротны, і бегчы ўжо не так ахвотны. Кадушка Зося сонцам зяе, Міхал ёй злазіць памагае, яна ж як гліна, надта цяжка пад ёю крахча каламашка. Ну, проша ў хату, проша, кумка, глядзіць бутэлька, з'ее клумка. У перавалку, як бы качка, у хату ідзе кума сваячка. Тут гаспадыня выбягае, ёй дзверы ўсе не адчыняе, кабеты тварамі сомкнулись і так прыемна усміхнулись, як бы злучыліся дзве рэчкі, гарохам сыплюцца славечкі. А дзе ж моя дачка хрышчана? Спытала Зося, дзе Алёна? Ваўчком Алёна пазірае. Яе тут Зося абнімае, гасцінцам дзяўчынку трактуе, яе і песціць і цалуе, у вочкі ёй глядзіць прыветна, сама Яхіміха бяздзетна. Алесь пад гэты шум вітання разгледзеў клумак, увесь дазваней шэпча Костусю на вуха. Там, брат, гарэлка, весялуха і карава, і сыр, як плаха. Ой, калі б не ведаць таго страху, ось бы дзе можна пажывіцца. Але чакайце, даляжыцца, і каравая закаштую, цябе таксама пачастую. І хлопцы толькі пасмяялись, ды вон за дзверы паімчались. Ехімаў воз ужо прыбралі, коня на лейцы навязалі, в кустах ольховых каля дуба, дзе пагуляць было так люба. Яшчэ шчакаўшы з паўгадзіны, Язэп прыехаў з Караліным. Жыхар заможны, выдатны, ва ўсім прыкладны, акуратны, у гаспадарцы, у банкеце. У паноў быў нават на прымеце, такі уважны і шляхетны, далёка ў воласці прыметны. Хоць не шляхецкага ён роду, але падтрымліваў іх моду, а гаспадыняй меў дваранку, вельмі панадную шляхцянку з прыгожым тварам, з тонкім станам. Жыў у фальварку Язэп панам і гаспадарку вёў умела. Само сабою зразумела, яго спаткалі тут пачэсна, гаспадары з гасцьмі сумесна. А там Кандрат коня сцябае. Смерть турэцкая гукае. Як толькі згледзелі Кандрата, загаманіла зараз хата. Ну, вот і бортнік наш імчыцца. Усіх насмешыць, раскрычыцца. Ноль смерть турэцкая, мякіна. Кандрат жартлівы быў мужчына і каля пчолак хадзіў смела, бо надта добра ведаў дзела. Прынамсі, гэтак тут казалі, калі Кандрата разбіралі. Прыехаў з маткаю старою, якую зваў часцей Савою. Худы, высокі, сухарлявы, для ўсіх жаданы і цікавы. Вайшоў Кандрат і павітаўся, і пра здароўе распытаўся. Дарота, пальчыха старая, таксама хлебам дом вітае, такі ўжо звычай беларускі. У клумку выпіўка, закускі. Калі ўсе госці пазбірались, Антось з Кандратам пажагнались, узялі ночвы і куродым. Ну, памажы святым Мікодым. Куды ты лезеш, ось дурная? Кандрат з пчалою размаўляе, а пчолка нібы ў павуціне ў яго заблутала шчаціне. Злавіў пчалу і адкідае. Даўжнік павольненька вымае. Х, вы гультайкі, плястры голы.
Хоць вы даўно старыя пчолы. Дай дыму ім, дай ім дыму. Ага, трохі ёсць. Давайте выму. Кандрат дзялянкі падразае і крэхча бедна і пацее, пчала ад дыму бы п'янее, у галовы далей запаўзае. Насілі, бедныя, збіралі, а мы ў мінуту ўсё забралі. Тут пчолкам шчыра спагадаюць, ды новы вулей падглядаюць, пакуль усіх не перабралі і ночвы мёду не надралі. Гудуць пакрыўджаныя пчолкі, бы плачуць бедныя саколкі, што праца іх неспадзявана людскою хцівасцю забрана. Прынеслі ночвы мёду ў хату. На долю выпала Кандрату дзяліць мёд гэты між кумамі. Жанкі ідуць сюды з банамі, тут смех і жарты, таўканіна. Найцікавейшая часіна. І стол тым часам накрываюць, гасцей шумлівых запрашаюць, садяцца госці, ды не зразу. За стол не лезуць для паказу, бо так шляхетнасць вымагае. Ідзе тут спрэчка немалая, калі пачнуць тут адмаўляцца. Сядай, Язэп, няхай садяцца, а я прыткнуўся потым з краю. Ах, вось дзіўны. Ну, сядаю, пан Фабіян. І ты, Кандраце, Яхім, і Ян, і Юрка, браце, ну, проша ж, проша. Пасадзілі. Такім жа чынам упрасілі жанок прысесці тут, на ўслоне. Антось у ход пусціў далоні і коркі спрытна выбівае, так, што здзіўленне выклікае. Крыніцы бурнага натхнення, мінут вясёлых ажыўлення. Стаяць, як біскупы, бутэлі і ласа, все на іх глядзелі. Ляжыць гарамі ў іх падножжы закуска. Гэта міласць Божа, тут сыр, як першы снег бялюткі. Каўбас прыемнейшыя скруткі, што толькі ёсць у Беларусі. Мой мілы Янка, мой купала, у агульны вір нас доля ўгнала. Чаму ж? Чаму часінай тою мы не спаткаліся з табою, каб стол сялянскага банкету развесяліў душу паэту? Міхал тут чарку налівае. Ну, да каго ж мне піць? Пытае, гасцей абводзячы вачыма. О, пускай з канца, пачні з Яхіма. Ну, кум Яхім, стары дружака, няхай мяне нас гора всяка. Дай, Божа, добрую прыгоду, каб больш на лета было мёду, каб мы пілі, яшчэ прасілі, каб на галовах захадзілі. Дык будь здароў, ну, дай жа, Божа, за ваша госцейкі здароўе. І пасля гэтага прыслоўя Міхал куляе чарку гожа. Глынуў і губы абцірае, Яхіму чарку налівае. І з рук у рукі ходзіць чарка, шаломіць головы ім шпарка, і госці штораз весялеюць, і больш іх твары чырванеюць. А голас крэпне і дужае, і смех гаворку аздабляе. Для ўсіх ласкава і пачціва, як бы пад ветрам тая ніва, гасцей частуе гаспадыня і на ўсіх чыста вокам кіне то сыр,
то масла ім падносіць і закусіць так шчыра просіць. Ну, закусеце ж, калі ласка, вось проша сыру, проша мяска, ці кумпечка, або каўбаскі, ну, пірага хоць закаштуйце, бярэце масла, не шкадуйце. Бутэлька выпіта, другая, як бачыш, месца заступае, а госці вокрыкам здзіўлення яе вітаюць тут з'яўлення. Жанкі таксама балявалі і ад мужчын не адставалі, але ад іх адмежавались, сваёй гарэлкай частавались. Гарэлка ж іх тым адразнялась, што ў бутлі слодыч дадавалась. І вось зірнуць было цікава, як у жанок вялася бава, і колькі мілых было сварак, як адмаўляліся ад чарак. Ну, проша ж, пані Юзафова. Ой, не, кумка, даю словам. Ой, зусім я п'яна, бойся Бога. Ну, выпіш, кумачка, нічога. Кума на просьбу паддаецца, за чарку тройчы ўжо бярэцца і толькі-толькі прыгубляе, і чарку зноў не дапівае, і руку цягне да бутэлькі. Не дам, кума, не дам, Анелька. Бо ўжо так звычай вымагае, хто чарку п'е, той налівае. Ну, выпіш чыстенька, чыстютка. Ой, я ж п'янею вельмі хутка. Язэп мой лысунь сярдуе. Куму Анелька тут цалуе і адмаўленне тым канчае, што гэту чарку асушае. І вось жанчыны не стрывалі і песню кпіну заспявалі, каб пасмяяцца з нежанатых, з Антося, Яські і Кандрата. Сядеть дома, як пожала, не з ким слова мовить. Ой, жанися, часу мало, старость обезловить. Постареешь, небарака, девки все зракутся, а ты будешь, як собака, туляться и гнуться. И подлизывать будешь мисы не свои, чужие. Так жанися, Кондрат лысый, жанетесь, дурные. Ну, затягнули уже, завыли. Одно б вы только и жанили. Вот турецкие вы сватці. Як вас няма, то й тихо у хаце. Кондрат вачыма тут бліскае, а Яська, брат яго, спявае. Я один, сцежкі мне адчынены ўсюды, а як жэнішся тады, не ході нікуды. Я один, я казак, і на ліха жонка, яна звяжа цябе, чортава галёнка. Бог мужчыну стварыў, потым памыліўся. Драўчу прыну аддам, што з Евай жаніўся. Вось так вы іх, вось малайчыны, і аж не ўрымстуюць мужчыны. Ну, выпіць, хлопцы, трэба. Ехім? Пускай, брат, да Язэпа. Не, брат Міхась, даль Бог, не буду. Пі, не люблю тебе, маруду. Ехім дайшоў да пункта тога, дзе ён у сведкі клікаў Бога, што больш не вып'е ўжо нічога. Але Ехімаў звычай зналі, дружней мужчыны насядалі, і наш Ехім хоць і бажыўся, але з бажбою піць злажыўся. А далей ён такім жа чынам рабіў замінкі тут мужчынам, але піў чарку з імі. І вось ён лыпае вачымі, і руки зараз разнімаем старую песню
зачынае. Ой, ляцела в дзень, а насустрач мушка, прыхіліся, кума, пашапчу на вушка. На хату Ганна выступае, уладкі плешча, падпявае: «Заіграйце, музыкі, каб я паскакала, купіў бацька чаравікі, каб я патаптала». Мужчыны выклік той прымаюць і Фабіяна выпіхаюць. У скокі зараз жа пусціўся наш Фабіян і закруціўся. Падзівіся, гапка, як трасецца шапка, а замест шапкі валасамі трасе, як ветер каласамі размінае свае косці. І разышліся нашы госці. Тут грэбень пальчык Ян хапае. Сюды паперку далучае, ды так жа грае спрытна, здольна, што ногі скачуць мімавольна. Без музыкі, без дуды, ходзяць ногі не туды, грай жа, дудка моя, куды дудка, туды я. Сам гаспадар з кумой Анелькай, руку прыгнуўшы над камзэлькай, на панскі лад мяце вальцуе, усіх далікатнасцю касуе. Таксама Юзаф з Караліны не траціць добрыя часіны і з гаспадыняй так кружыўся, аж покі потам лоб не змыўся. Андроцкі кінуў і бажыцца, сядзіць не можа варушыцца. Адзін з ім Юрка яшчэ бае. Ехім жа тоненька спявае: «Пі гарэлку, мой суседзе, покі п'ецца, конь дадому сам заедзе, не саб'ецца. Скакаць хачу, хто мне паграе? Музыку!» Пальчык Ян гукае і, не чакаючы адказу, у танцы рынуўся адразу. Прысеў наш Яська, закруціўся, ды як пайшоў, ды як пусціўся, адкуль ідзе, і што бярэцца з дарогі, ўсё змяце, здаецца. Там, тарарам, та-та-та-та-ті-та, ці-та там, ходзі ходзі пель, не шкадуй жа сваіх плеч. Я найму дудара, камарыка, грай дударыку, грай, а ты муха выцінай, грай на скрыпцы сляпень, на басетлі, а в дзень чмелю бубен бубни, шершень песню утни. Я хочу поскакать, всіх на баль поскликать. Разгарніся ж, душа, сцеражыся там, маша, бо тады толькі пан, калі добрая п'ян. Тады веселы рад, і сам чорт мне не брат. Там тарарам, там та-ті-та-ті-та там. Лысый чорт бег з балота, надоело адзінота, і хіцёр азмыліўся, ажаніўся і утапіўся, не будь чорте слабы, і не рэмсціся да бабы. Баба доўгі волас мае, каго хочаш шукае, і Язэпа, і Міхала, а мяне не ашукала. Хіба толькі розум страчу, тое ліха ўбачу, але не дачакання, не пацерплю ашукання. Тут госці з месца паўставалі, уладкі білі, падпявалі. Бадай ён скіс, ото прыўдаўся, а пальчык пыху набіраўся, і ўсё нагамі вырабляе, як бы сам чорт яго шугае, і плечы скачуць, рукі ходзяць, і ў абурэнне ўсіх прыводзяць.
Тым часам стала і змяркацца. Панове, час! Ой, час збірацца! А пасядзеце, пагуляйце, павесялецесь, паспявайце. Ну, песню, пачынайце. Ой, пора вячэраць, няма ж бацькі дома, ці яму дарожка гэта незнаёма. Ці ён памыліўся, ці конічак звіўся, ці сярод дарогі ён адзін спыніўся. Блудная дарога, ды конь яе знае, толькі ж конік волі сам прыйсці не мае. Ой, хто ж па дарозе коня паганяе, сам песню спявае. Ад сусед едзе з гасцінцам вялікім, везе сыну боты, дочцы чаравікі. А нашага бацькі ўсё няма, гуляе і пра сваю хату, пра дзяцей не дбае. Пара спаць лажыцца, няма бацькі дома, і дарога біта, і добра знаёма. Вось і поўнач скора, а ўсё няма таты. Ой, пора нам госці, ой, пора да хаты. І нейкі жаль няяснай страты ад гэтай песні патыхае. На свеце ўсё канец свой мае, і ты, мінуціна змяркання, спяеш нам песню расставання. І госці свой банкет канчаюць, адны другім добра жадаюць, а ў час апошняй развітання стаялі цмокі цалавання. Ну, выбачайце ж, не крыўдуйце, калі што кепска, то даруйце. Дырэктар. Зварот пары, зніканне лета, то водгулле душы паэта, то смутны вобраз развітання, то струн дрыгучых замірання натхненнай песні, жаль сардэчны, жыцця і смерці, сімвал вечны. І люб, і смутен час прыгоды, калі душа ўсяе прыроды з тваёю злучыцца душою у адным суладдзі і настроі. І ты маўчыш, маўчаць і далі, як бы в адной агульнай хвалі, в адной асветленай часіне жыццё злучыла свае плыні і бег свой вечны прыпыніла, і неба твар свой адчыніла. На залаты парог паўдзення скрозь беларуннае адзенне у багне неба ясна-сіняй ступае сонца, як багіня, і стрэлы косы раскідае, як чараўніца маладая. Пад гэтай ласкаю зіяння, спагадна добрага ўзірання, всё заспакоілася. Неба і поле знятага ўжо хлеба, і гэта далі лугавіны. На ніцях белай павуціны прывозяць восень павучкі. Яе красёнцы, чаўначкі у моры лесу мільгатнулі і лісце ў багру апранулі. І з кожнай лісцевай галоўкі глядзіць твар восені свякроўкі. Павее ветрык, шурхнуць травы, няма ў ім ласкі, ні забавы. Не, то не шолах каласочкаў, не смех блакітных васілёчкаў у межах росных збажыны. Не,
то не музыка вясны, а ціхі жаль і нараканне з жыццём і сонцам развітаннем. Шыбуюць гусі ў край далёкі і жураўлі ў той самы край. Бывай жа, лецейка, бывай, бывайце, родныя валокі. Ну, кажа раз Міхал, як будзе? Ужо вучаць дзеці ў школцы людзі. Пара б і нашым за навуку. Аддаць у школку іх не ў руку, давай харчы, найми кватэру. І бацька тут, як на паперу, стаў вылічаць расходы, страту і кончыў тым. Лепш сабе ў хату. Не трэба і кланяцца Яхіму, нанять дырэктара на зіму, ну, хоць бы Яську Базылёва. Дамо рублёў 3 і гатова, а хлопец спрытны да навукі. Ну, Яська майстар на ўсе рукі, як да сярпа, так і да кнігі. Але ці будуць хлопцы слухаць, каб не прыйшлося часам нюхаць яму ад вучняў сваіх хвігі? Антось заўважыў. Як то хвігі? Няхай асмеляцца псялыгі, вскіпеў Міхал. А гэта што? Як ад свянцаю разоў 100, як адлуплю, 3 дні не сядзе. Тут вочы ўніз спускае ўладдзя, ды слова ўставіць смеласць мае. Я больш забыўся, як ён знае. О, ты разумны, ты ўсё умееш, а 5 ды 2 не зразумееш. Дурны ў задачах, як дубіна, спыняе бацька грозна сына. Але вучыцца мне без дуру. А не, як з гада спушчу скуру. Всё разумець павінны самі. І бацька ўсіх абвёў вачамі, кіўнуў выразна на аборку. На тым і кончылі гаворку. Яшчэ дырэктар не з'явіўся, а ўладдзя хлопцам пабажыўся, што ён за вуха ўзяць не дасца. Няхай лепш возьме яго трасца. У 2 нядзелькі па пакровах прывезлі Яську ў лапцях новых. За ім 2 боты без абцасаў. Насіў іх Яська з даўніх часаў. Ад брата кіксы дасталіся, на ўсякі выпадак нясліся. Ну, вось, дырэктар вам, глядзеце. Міхал ківае тут на Яську. За кнігі заўтра і за ўказку, бо грошы бацькавы не сметце. Каб мне вучыліся старанна, не патураць ім ані звання. Міхал звярнуўся к дырэктору. А не паслухае, который цягні за вуха на калені. Знайду лякарства я ад лені. А будзе ісці навука туга, падгоніць бацькава папруга. Стаялі хлопцы і маўчалі, на Яську зрэдку паглядалі, а сам дырэктар звузел ростам, в сваім уборы бедным, простым, у зрэбных портках і кашулі, стаяў, як бы яго прыгнулі, такім мізэрным і маўклівым, у халаце суконным сівым. Шчакаўшы трошкі, ён ачнуўся, прыйшоў у памяць, азірнуўся, ён знаў усіх, і яго зналі. З уладдзем колісь сябравалі, але цяпер не тыя часы. Не рабіць нязручна выкрунтасы, бо цвёрда помніць, ведаць трэба. На ім ляжыць цяпер вучэба. Ён толькі летась скончыў школку і веды меў у 1 столку, ды і тых патраціў з палавіну у полі
гонячы скаціну. Таксама хлопцы разважалі, і як трымацца з ім не зналі. Ці мець яго за панібрата, ці лепш з ім быць далекавата. Уладзік зараз шмых у дзверы, такія меў ужо манеры, ды ішоў пыніць ён гаспадарку. З навукай хлопец штось не ладзіў, а Еўтушэўскі яго гадзіў. Ерэмцам клаўся ён на карку. Алесь за комінак схаваўся, адтуль на яську прыглядаўся і думаў там сабе без шуму якуюсь смешную знаць думу, бо зрэдку голас усміхаўся. Яшчэ раз яська азірнуўся, павесіў шапку, распрануўся, як вузел. Хлопец невялічкі, крыху маркотна з непрывычкі, бо тут так ціха, глухавата, лясы, кусты і адна хата. Тут жыць сапраўды страшнавата. Лагчыны, яміны, раўкі, тут, пэўна, шварацца ваўкі, злыдні ходзяць, ваўкалакі. Папаўся ён тут небарака, але спануры і страхлівы. Дырэктар наш быў палахлівы. Няма ні веры, ні надзеі на вельмі добрыя падзеі. Эх, цяжка жыць тут будзе, цяжка, і нават каяцца наш яська, на што даваў ён сваю згоду. Каб знаў, не ехаў бы ён зроду, бо прападзе ён тут, як мыш. Але ўжо выпілі барыш, і сам ён чарку выпіў. Шкода. У запек яська ідзе садіцца, да дзела ж трэба прыступіцца. Хоць і папаў ён у няволю, але выконваў сваю ролю. Бо так і гонар ты свой згубіш. Ну, ты, Костусь, чытаць любіш? Дырэктар Костуся пытае, абы хоць гутарка якая. Люблю, але яшчэ не ўмею. Складоў ніяк я не здалею. Ну, гэта, брат ты мой, паўгора. Склады чытаць ты пойдзеш скора, абы каб літары нам знаць, а на склады ўжо напляваць. Паслебезуеш і нічога, не трэба розуму тут многа. А як Алесь? Алесь вучыўся? Пісаць ён нават налажыўся, гаворыць Костусь пра Алеся. Што, ужо з мяне вы смеяцеся? Алесь аклікнуўся ім з печы. Хоць і пішу, ды недарэчы, калі што і ведаў, то забыўся, бо ўжо даўно пісаць вучыўся. Цябе ж, небось, вучыў Лапата, вступіўся Костусь зноў за брата. Ты ў школе быў, Алесь, паўгода. Пісаў на дошцы кучка, мода, пісаў і конь, і ветер вее. Не, наш Алесь пісаць умее. Ну, гэта я то трохі знаю, хоць часам сам не расчытаю, што напішу. Такі пісака, не расчытае і сабака. Алесь за бэльку сунуў руку, расправа ходзіць пра навуку, дастаў сваю цятрадзь старую. Вось, паглядзі, як я малюю, якіх я тут наставіў птушак, каракуль розных завітушак. Вось гэта кучка, гэта мода, а гэта конь, а тут колода, а тут пісаў дядька Антось, ён піша хораша, небось, неправда? Можна падзівіцца. Ён штось пісаў тут яшчэ ўлетку, як браў кабылу на заметку, калі ёй трэба жарабіцца. Глядзелі ўтрох на гэты сшытак і ўсё разгледзелі да нітак. І хлопцы тут пасябравалі. Язык і яську развязалі, сышлі з навукі на другое.
Зайшла і гутарка аб тое, чым гэты кут багаты, слаўны, сярод звяроў тут лось быў глаўны. І вучням нават тут прыйшлося сказаць дырэктару пра лося. Які вялікі ён, рагаты, паджары і стрынгаляваты. Калі глядзець на яго ззаду, ад галавы раголь грамада. За ім шоў воўк, зайцы, куніцы і многа всякае драбніцы, барсук, каза, лісы, вавёркі, тхары і ласіцы і норкі. Дырэктар слухаў з захапленнем, дзівіўся розным тут здарэнням, як барсука ўперед чыбілі, як тут куніц тхароў лавілі, які характар нораў звера, якая воўчая манера, таго не чуў наш ясь ніколі, хоць быў 4 гады ў школе. А на канцы, як пра гасцінец, сказалі яську пра звярынец, каб скончыць тым усе навіны. Звярынец, загарад казіны, ўсё гэта панскія забавы. І сам звярынец быў цікавы. Высокі, зложаны з бярвення і такі моцны на здзіўленне, каб воўк да кос не мог дабрацца ні праз той верх, ні падкапацца. Не ўсунеш пальца там нідзе ты. Адным крылом звярынец гэты сюды выходзіў на дарогу. Займаў ён цэлую разлогу і лес, і луг, і часть крыніцы. Улетку ў ім растуць суніцы. І хлопцы бралі колькі шапак. У ельняку з яловых лапак стаіць салаш, як тая хата. Раней тут коз было багата, крыху наўперад, не ў іх часе, ды тая плойма ўся звялася. Так, перадохла яна марна. Цяпер жа ёсць тут толькі сарна, ды Даніэль, казёл адзіны, а рогі тыя, як галіны. Адно здарэнне аб казле тым, што мела месца прошлым летам, апавядалі хлопцы яську як найцікавейшую казку. А гэта справа так была. Коня у кампанію казла пускалі нанач у звярынец. І вось які казёл злачынец. З канём знаёміцца, сябруе, так след у след і спацыруе. І разам ходзяць, і гуляюць, і разам ночы каратаюць. Ну, словам, сталі дружакамі. Ад дружбы к гульням пераходзяць. Ды тыя гульні часта шкодзяць. Казёл коня штурхець рагамі. Штурхель быў нагла нечаканы, і ў жываце коня 3 раны. Ідзе цячэ ў хлапцоў размова, і яська зрэдка вставіць слово, пра сёе тое распытае. Размова ладная, жывая, страхоў такіх тут наказалі, што у яські коленкі дрыжалі, і ні завошта па вячэры не смеў ён выйсці вон за дзверы. А перад тым, як спаць лажыцца, ён мусіў к хлопцам паддабрыцца, і хлопцы цёмнаю парою ішлі на двор з ім грамадою, і там стаялі, не ішлі ў хаты, пакуль з натурай меў расплату. Затым у запек шлі і спалі. Туды ж і яську яны бралі. Ён усярэдзіне лажыўся, ляжаў маўчком, не варушыўся, абы не легчы толькі з краю. Бо я з вас коўдру пасцягаю. Якое ж будзе вам тут спанне? Казаў наш яська в апраўданне. Начаткі. Мінула ночка. Дзень праз вокны знішчае цёмныя валокны, на печ
у запек зазірае і ночку з хаты выціскае. У печы ўжо палаюць дровы, і іх астатнія размовы так гучна, бойка застралялі, як бы паны запалявалі. Хлопцы памыліся рупліва, і ўсе з дырэктарам пачціва пасталі ў рад прад абразамі. Маліцеся ж вы са слязамі, каб даў Бог здольнасці, ахвоты да вашай новай работы, панятнасць добрую і памяць, всё браць на розум вам і цяміць, і каб да кнігі вас гарнула, сказаў Міхал сынам прачула. І хлопцы в нейкім захапленні пасталі раптам на калені і так набожненька малілі, што аб падлогу лбамі білісь. А па сняданні за навуку і не чакаць мне на пануку, і самі знайце свой парадак, каб і да кніг, як да аладак, таксама дружна наляталі. Дырэктар, хлопцы, все маўчалі, схіліўшы ў думныя галовы, пакуль цягнуліся прамовы. А ты, дырэктар, ведай дело. Прыпры іх добра, як вужакаў, каб аж заенчыў і заплакаў, каб у галовах іх кіпела. Калі з чаго не зразумее, або не ў часе задурэе, ці так падыме часам спрэчку, стаў на калені і на грэчку. Ого! Падумалі хлапяты, няўжо дырэктар так заўзяты, што будзе права сваё правіць і на калені штодзень ставіць. Ну што ж, пабачым, памяркуем, а здзеку, кпін не падаруем. Няхай адно кране за вуха. Як выйдзе ён на двор, псеюх адзін без нас, як цёмна стане, тады што скажаш нам, Іваня? Але навука аказалась не гэтак страшна, як здавалась. Дырэктар выдаўся мяркоўны і лепшы нават. Як свой, кроўны, умей з ім толькі пагадзіцца, раменным вушкам паддабрыцца ці падшыванку звіць налапаць. За вуха ён не будзе цапаць, наадварот, тады ты, дока, у навуцы пойдзеш ты далёка, і толькі ўладзя хібіў часта. Задач ніяк не браў, і баста. Як з ім дырэктар наш не біўся, ні з месца, раз ужо спыніўся. А не на злосць яму гаворыць, а то часамі з імі спорыць, ці проста дражніцца, смяецца, і ўзяць за вуха не даецца. Тады дырэктар адступаўся і да другога зварачаўся, ды толькі вось чым скутак дрэнны. Міхал быў сам крыху пісьменны, падлавіў ён раз Алеся у законе Божым, як у лесе, не цяміў хлопец нічагутка. Адам і Ева, збойца Каін, разоў 15 ім аблаян. Але няма ўсё таго скутку. Два словы скажа і запнецца бы галава там чым заткнецца, ну просто зробіцца як звон. Алеся лаюць за закон. Вот беспамятны дурніца. Бадай ты спрохся быў, тупіца. Смяюцца, строяць з хлопца кпіны. Няма спакою ні часіны. Алесь пакутуе і плача. Надыдзе ж гэтака няўдача, і вось зашыўшыся на печы, ён разважае недарэчы, як тут зрабіць. І што парадзіць? Куды б закон яму справадзіць? Згарэлі б вы былі, начаткі, парву нашчэнт вас, небажаткі. А што ж?
пакромсаць іх. І квіта, абы зрабіць тут шыта-крыта. Алесь па сталым разважанні прыйшоў да того праканання, што каб палепшылась вучэба, то гэту кнігу знішчыць трэба. І вось уночы наш дабродзей устае і крадзецца, як злодзей, і кнігі з скрынкі выкідае, і пад сталом іх растрасае, а ненавісныя начаткі парваў па самыя акладкі. Вось вам Абрам, Ісак і Якаў, паплачце вы, бо я ўжо плакаў. Зрабіўшы строгую расправу, ён кінуў далей іх пад лаву, як быццам тут каты гулялі, і штук такіх навытваралі сваімі гульнямі і скокам, і скрынку ставіць Алесь бокам. Паслухаў. Не, ніхто не чуе, і ў запек ціхенька шыбуе. Назаўтра раненька да свету руплівасць матку падымае. Яна ўстае, крыху ўздыхае, работа розная чакае, і рух находзіць на кабету, карчашку паліць на камінку, садзіцца прасці на часінку, пакуль у печы не падпаліць, тады работа ўся наваліць. І дзядзька зараз абудзіўся, у вокны глянуў, мо спазніўся. Ох, трэба ж борзда абувацца і з маладзьбою паспяшацца, бо мышы з Божай так паелі, і злазіць борздзенька з пасцелі. Алесь не спіць, ён у трывозе, што на сягонняшняй дарозе яго з начаткамі чакае, як сойдзе хітрасць яго тая, а як успомніць пра начаткі, так і палезе душа ў пяткі. Абуўся дзядзька, што ж шукае, і раптам голасна пытае: «А во, хто ж кнігі так раскідаў?» Алесь нічым сябе не выдаў, заплюшчыў вочы і чакае, што тут далей будзе. «Скажэце, міленькія людзі, мае ж вы родненькія маткі, як расчвартованы начаткі!» Пад лавай дзядзька вядзе следства. Якое зроблена калецтва, і маці прасці перастала, глядзіць і дзівіцца нямала. «Каты, напэўна, — кажа маці, — бо гэтак бегаюць па хаце, калі разыдуцца часамі». Алесь паддзячан добрай маме, бо маці ў тон яму трапляе і на катоў віну складае. І бацька ўстаў на гэту справу пабачыць дзіўную праяву. «Всё будзе добра, калі тата не надта возьмецца заўзята», Алесь пад коўдрай разважае, і страх мацней яго шугае. Да кніжак тут усе сышліся, і разважанні пачаліся. Начаткі доўга разглядалі, як іх каты пашматавалі. Алесь за печчу весялее, але падняцца ён не смее, каб там чаго не наплясці, на след старэйшых не ўзвесці. Не, трэба устаць, канечна, бо так ляжаць, брат, небяспечна. Яго аж коля пад лапаткі. Встае, глядзіць ён на начаткі, глядзіць ды ў слёзы. Як заплача! Ух ты, халерына кацяча! Алесь прыйшоў у гнеў, у дзікі, і ў абурэнне жаль вялікі. Катоў ён бедных б'е, ганяе, з-за хіпу сені выкідае. Як бы яму тыя начаткі мілей і бацькі, мілей маткі. А гэта Каіну не шкодзіць. Нашто ён Бога ў зман уводзіць? Няхай братоў не забівае. Начаткі дзядзька разглядае, ківае хітра на Алеся.
Няма ні сіма, брат, ні хама. Падралі у дребезгі Адама. А Ева дзесь сядзіць на стрэсе. Нідзе не знойдзеш Саламона. Кот на хвасце панёс Самсона. Тут, брат, Исаия и Агей, пророк Илья и Елисей. Пастаў цяпер ты Богу свечку, за цэп бярыся, ды за грэчку. Начаткі ж сунедзі пад стрэху. І аж заходзіцца ад смеху. Каб яны павыдыхалі, чаму задачніка не рвалі, сказаў Ладзя у засмучэнні. Даеш такія Бог здарэнні, але не мне яны трапляюць, мяне заўсёды абмінаюць. Тут нават бацька не стрымаўся і нечакана засмяяўся. Алесь пачуў. Мінула ліха, і сам сябе ён хваліць ціха, і так на сэрцы праяснілась, як бы гара з плячэй скацілась. І думаў ён і пацяшаўся, што ўжо з законам паквітаўся. І цэлы дзень ён быў вясёлы, як бы яго неслі анёлы. Ды памыліўся ён без меры. Прыходзіць бацька па вячэры, Алеся з запеку ён кліча, ды ў нос начаткі яму тыча. Глядзіш ты іх цяпер, як вока. Папруга ўжо не так далёка. Калі каты іх зноў парвуць, то пухіры тут паўстаюць, і тое месца сына блазна Айцец показвае выразна. Алесь у смутку, джургануўшись, пашыўся ў запечак, сагнуўшись. І доўга ён заснуць не можа. Зноў Лот, Абрам, мой моцны Божа. Уваччу начаткі мітусяцца, ад іх не можна адвязацца. Зноў тая самая бядота, зноў слёзы, крыўда і згрызота. Адно Алеся суцяшала, і Кастуся бяда спаткала. Кастусь на Веруі сеў макам, абодвум кепска небаракам. І кажа раз Алесік брату: закінем кнігі ў снег за хату. Ты Верую, а я начаткі, і пойдуць іншыя парадкі. А будуць біць, то што? Паплачам, затое ж потым мы паскачам. А тата кніжак зноў дастане. Ну і што? І тым дамом мы рады. А там падыдуць і каляды. А там, дасць Бог, вясна настане. Эй, брат, які ты баязлівы, не бойся, Костусь. Будем жывы, чаго баяцца? Нічагутка. Закінем іх у снег ціхутка, а ты маўчок, ні шэп, ні слова, і ўсё, брат, пойдзе адмыслова. Не, брат Алеська, не рабі ты, бо тата наш, ну, такі сярдзіты. Дык ты не хочаш? Не, баюся. Адзін і я, брат, адступлюся. Сказаў Алесь і засмуціўся і ў свае думкі углыбіўся. На скорым часе ранічкою Алесь у кепскім быў настроі. Хадзіў, бурчаў, не змоўчваў маме, ўсё да гары вярнуў нагамі, бадай яны былі згарэлі. Дзе чарты іх тут падзелі? Ча ты шварышся, мармотка? У пытанні маткі злосці нотка зусім Алеся угнявіла. Зірнуў на матку ён
Калі ўжо будуць ім канчаткі? Ён ператрос і вугалочкі, як ёсць аблазіў і куточкі, глядзеў за бэльку і ў пячуру, падняў такую шуру-буру, што хоць ты з хаты выбірайся і тых начатак адцурайся. Алесь раскіс і не ў гуморы. Моіх забраў Мартін з каморы. Мартін нядаўначка з кватэры прыносіў нейкія паперы. Алесь Мартіна прыплятае, ўсё шукае ды шукае і не знаходзіць сваю страту. З гуменца бацька шусь у хату і, не гаворачы нічога, рвануўся раптам да малога, аж задрыжаў. І ў момант вока угары матнуўся пас высокай у тую ж самую хвіліну, агнём апёк Алесю спіну. Алесь заенчыў праразліва, упаў і зноў схапіўся жыва, а дзеці ў плач, у енку, слёзы, ўсе разбегліся, як козы, а бацька страшны, поўны злосці, Алеся лупіць без літосці. І маці рады даць не можа, так моцна бацька абурыўся. Даў Бог Ксаверы налучыўся. Пакінь, Міхал, пакінь, нябожа! А памятуйся, ці так можна? На смерць заб'еш неасцярожна. Прыбег і дзядзька на падмогу, на сілу вырвалі нябогу. А бацька сек, пытаў скрозь гнеў, куды начаткі гад задзеў. Алесь без вопраткі і босы бяжыць у снег проста валосы, захлеў ён чэша без аглядкі. А во яны! А во! Начаткі. І мушу я адно зазначыць. Няхай тут праўду кожны ўбачыць, што гэта прыкрае здарэнне пайшло яму на паляпшэнне. Вечарамі. Малюнкі родныя і з'явы. Як вы мне любы, як цікавы, як часта мілай чарадою вы ўстаяце перада мною. І так панадна смеяцеся жывою баграю на лесе, і златаблескімі снапамі праменняў стрэлаў над палямі, і брыльянцістаю расою, калі гарачаю касою скрозь лісця ў сетачкі аконцы, на ёй зазяе ціха сонца. Яе так песціць, так кахае, па ёй вясёлкі рассыпае. Я бачу роўныя пакаты палёў за нёмнам, і іх шаты, аўсоў палоскі, лавы жыта, што морам золата разліта, і грэчак белыя абрусы, і лесу два крылы, як вусы, і цёмны роў вадой прабіты, такі зацяты, сярдзіты, ялоўцаў шэрыя аблокі, дзе белы мох, сівец убогі, пясочак жоўты засцілаюць, і дзе зайцы прыпынак маюць. Я чую шум рознагалосы, лясоў, лугоў, дзе звоняць косы ў часе дружнай касавіцы. Я чую громы навальніцы і шум глухі буйных дажджоў, і песні звонкія палёў, і ціхі плач ускрай магілы. Даўно заціх іх голас мілы, даўно ўсё змоўкла і прапала, іх толькі памяць захавала. Але нявіднымі ніцямі я моцна звязан з вамі, малюнкі роднае краіны. Эх, зараслівы пуцявіны, у гэты мілы мой куточак, дзяныя жоўтенькі пясочак пад летнім сонцам, пад спякотай, і зяе смутнай пазалотай над самым нёмным срэбраводным, так сэрцу блізкім
родным, і зараслі не палынамі, не крапівой, не драсянамі, не чаратом, не лебядою, а беларускаю бядою. Ды покі будзе сэрца біцца, яно не зможа пагадзіцца ні з гэтым гвалтам, ні з бядою над нашай роднаю зямлёю. Эх, мілы край ад вечнай мукі, пракляты будьце вусны рукі, што на цябе ланцуг кавалі і ў твар зняважліва плявалі. Няхай агонь і жар пакуты навекі спаліць здзек той люты, які спрадвеку там пануе над тым, хто родны скарб шануе, і хто ўсім сэрцам і душою астацца хоча сам сабою. Жыві ж, наш край, няхай надзея гарыць у сэрцы і мацнее, што хоць не мы, дык нашы дзеці убачаць цэльным цябе ў свеце. Алесь на деле праканаўся, што ён дарэмна марнаваўся і што ўжо больш няма збавення, як толькі ўзяцца за вучэнне, як гэты клопат немарудны. І што ж? Закон быў не так трудны, ужо па той адной прычыне, што ён запісан быў на спіне, а ў сэрца ўложан сам сабою. І ўсё пайшло сваёй чаргою. Цяклі дзянькі, дайшлі нядзелі, і час тут вольны хлопцы мелі. Вучылись толькі да абеду, вучылись нават не без следу. І Костусь, мушу я прызнацца, ужо ўмеў на дошцы распісацца, што вельмі цешыла Міхала і гонар бацьку падымала. Удзень, як лекцыі канчалі, на рэчку хлопцы выбягалі крыху пакоўзацца па лёдзе ці так пабегаць на свабодзе, у снег залезці па калена, а то насілі козам сена, у звярынцы козы зімавалі, і ім палонкі прасякалі. І сам дырэктар клышаногі не горш ад вучняў бег з дарогі, гайсаў па снезе, распускаўся і штурхалямі захапляўся. А як надарыцца часамі, яму спаткацца там з казамі, тады крычаў ён благім матам. Та беды, рабіўся ён вар'ятам, такая радасць пашыбала. Так хвалявала, захапляла, і гэту радасць міг шчаслівы выказваў крыкам праразлівым. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Крычаў, хоць вушы затыкай. Другі раз хлопцы валяць валам у ток, да дзядзькі ўсім кагалам. На току ў дзядзькі быў святліцы, маркотна светіць блеск газніцы. Дрыжыць агончык сіратліва, у бокі ходзіць палахліва. На месце ўсё тут і прыбрана, так гладка ўсё дапасавана, а тыя ж граблі ці цапочкі. Ну, толькі цешыць імі вочкі. У рукі возьмеш, працы хочуць, у дзела пусціш, зарагочуць. А як наш дзядзька час там бавіць? Ён не працуе, імшу правіць. Ось як жывога дзядзьку бачу, я тут партрэт яго зазначу. Ён невысок, не надта ёмак, ды карчавіты і не ўломак, а волас мае цёмна-русы, і зухаўскія яго вусы у меру доўгі, густаваты, угору чуць канцы падняты, а вочы шэры, невялічкі, глядзяць прыветна, як сунічкі, але раптоўна і адразу не расчытаеш іх выразу. То смех, то хітра з іх бліскае, то добрата, але якая? А нос? Я глянуць мушу ў неба.
бо не патраплю, як пачаць і з чым нос дзядзькаў параўнаць. Каб выйшаў ён такі, як трэба, нос кароткі, таўсматы, ды досыць спрытны, хоць кірпаты. Антось наш дбалы акуратны, а пры рабоце які здатны. Што не замысліць, то ўсё зробіць, і так прыгоніць, так аздобіць, што і для вока нават міла, і ўсё выразна гаварыла, што ён не толькі гаспадар, але і прыроджаны штукар, якіх на свеце не так многа. За дзядзьку людзі просяць Бога. Каму ён толькі не спрыяе, каго з бяды не вызваляе. У дзядзькі цэлы спрат запасаў. Не любіць дзядзька пустаплясаў. Вось вы зірніце ў хлеў на вышкі. Там много яблынін на лыжкі. Там ёсць і груша, і кляніна, якая, хочаш, дравяніна. Грабільны, косі, клёпкі, восі. Няма трайні? Ідзі да Антося. І людзі дзядзьку шанавалі, а на кірмашы частавалі. Касачыя нядобра косіць, няхай Антося ён попросіць. Антось наладзіць, так дагоніць, тады пабач, як загамоніць. Каса не косіць, каса брые, ішчыць някі бярэ сухія, бо у дзядзькі рукі залатыя. Каб дапісаць партрэт Антося, скажу, на свеце не знайшлося ні ўдоўкі любкі, ні дзяўчыны, каб получыць дзве палавіны, каб разам шчасце здабываць і поруч долю падзяляць. Я тут сам за дзядзьку мушу назад старонку адгарнуць і аб вясне яго ўздыхнуць і добрым словам яго душу яшчэ раз шчыра памянуць. Была вясна, было імкненне, і сэрца ведала тамленнем, і сэрца водгук сэрца чула, і сэрца к сэрцайку гарнула. Ды толькі ж доля не судзіла. І любка наста яго міла, што так клялася, цалавала і к сэрцу з жарам прыхіляла, што так суліла шчасця многа, яго змяняла на другога. Антось, ды што, цяпер забыта, даўно пажалі тое жыта, і тыя межы зааралі, што дзядзькаў смутак калыхалі. Ну, хлопцы, зараз дамо жару, саб'ем пасадаў яшчэ з пару. Снапы ў радочкі палажылі, так і дзяды яшчэ вучылі, каб каласы ды з каласамі, а да пярылаў пузырамі. Ну, грымнем, хлопцы, каб звінела, і 5 сапоў ідуць у дзела. Не балацьба, а бубнаў хоры, здаецца, цэпам вадзіў хморы. Бичы кладуцца так рытмічна, само гудзенне іх музычна, снапы не ўлежаць, скачуць самі і сыплюць жыта пад бичамі, а дзядзька рэй вядзе, гукае і адным крыкам памагае. Дай яму, брат, дай за вуха. Эх, скачы, баба псяюха. Гудуць сапы ўгары праворна, ідзе работа дружна, спорна, аж падшыбае ўсіх ахвота, бо мае свой захоп работа. Ось так адно другім мянялась, затым яно і не прыядалась. Калі было ўсё ў меру, пору, і гладка ішло ўсё тут угору. Таксама вечар,
свае бавы нясе з сабой не менш цікавы, і асабліва перад святам, калі бывала дзядзька з татам, а з імі часам гэтаксама язык развяжа свой мама, пачнуць казаць свае ўспамінкі і весці размовы пра старынкі, пра незвычайныя здарэнні і ім даваць тут тлумачэнні. Цяпер камінак спачывае, а хату лямпа асвятляе, але маркотна і тужліва, а цені страшна і маўкліва то затрасуцца, затанцуюць, як бы каго яны пільнуюць, то даспакояцца зацята, калі замрэ і сама хата. Тады, здаецца, цені тыя не проста цені, а жывыя, і нібы ў іх ёсць нейка справа і таямніча, і цікава. Дырэктар к печы прытуліўся, на дзядзькаў твар утарапіўся. Мне сам казаў Пятрусь Грыхінін, і лгаць жа ён не быў павінен. Дадому ехаў ён з княжогам. Вакол няма нідзе нікога, і ціха ўсё, як бы зацята. Было ўжо трохі пазнавата, а ён на воліках пляцецца, і так яму ўсё штось вярцецца. Вось едзе ён, масток мінае, аж хтось запаляў. Вылятае, як жар чырвоны ды вяртлявы, і хвост чапугай улева-ўправа, і па валах, і па Пятрусю. Вось, кажа, я табе спазнюся, калі ты так запрацаваўся. І аж данёмна за ім гнаўся. Дырэктар бедны ўвесь жахнуўся, ад страху нават аж прыгнуўся. Мабыць, штось ёсць такі на свеце. На матку тут зірнулі дзеці. Свякроў, нябожчыца Аннета, сама казала мне пра гэта, яна была, і цётка Рузя збіралі шчаўе дзесь на лузе, ды ішлі дадому калянёмна. Было зусім яшчэ не цёмна, вось толькі сонца напалову зайшло за горку Дземянову, і нікагусенька нідзе, аж зірк. На саменькай вадзе сядзіць хтось, выцягнуўшы ногі над самай бухтай, такі строгі, як мае быць ва ўсім адзенні, і курыць люльку ў задуменні. Кабеты ў страсе далей хутка назад зірнулі. Нікагутка. А хто ж то быў? Тьфу, праваліся, спытаў дырэктар, трасучыся. Яго той страх нашчэнт занудзіў. Ці не янчур там рыбу вудзіў? Азваўся дзядзька не без жарта. А ўсе маўчаць, глядзяць упарта. Да дзядзькі бліжэй хлопец жмецца. Яму чорт знае, што здаецца. У хаце стала больш страхліва, з-за вокон ноч глядзіць маўкліва, і гэта ноч як бы жывая, і быццам нешта яна знае, але аб тым казаць не хоча, бо на размовы не ахвоча. А на дварэ, дзесь каля будкі, чагось брахнуў, сабака чуткі, брахнуў і змоўк, бы страшна стала, і ноч брахаць не пазваляла. Аслаблі ў яскі ўсе тут гайкі, глупства, ўсё, не больш як байкі. Міхась азваўся. Хто баіцца, таму ўсё можа налучыцца. Нашто вам лепш? Тут жыў пшавара. Вось раз уночы чуе гукі. У акно малоцяць чыесь у рукі, малоцяць так быў час пажару. Хто там?
пусти, брат, то я, Сёмка. Ну, брат, и бьются ж черти ёмка. Не верыў я, даль Бог, поверу. На ўласным карку чуў халеру. На грэблю я, брат, як уз'ехаў, так і засыпаў мне арэхаў. Я па кані, ён мне па карку. Пасек мне спіну праз браварку. І толькі тут вось адступіўся, калі ў дварэ ўжо я спыніўся. Пшавара з хаты выйшаў босы, агледзець Сёмкавы калёсы. І што ж? Вось вам і таямніцы. Ялова лапка влезла в спіцы. Яшчэ пра страхі вялі мову, і іх тлумачылі аснову, і іх істоту разбіралі, і трохі з яські жартавалі. Всяго было тут вечарамі, калі разыдуцца часамі. На ўсё была свая прычына і адпаведная часіна. Зайшла размова аб навуках, старых, даўнейшых, і іх штуках, аб кнігах з чорнаю пячаццю, аб чараўніцтве, аб закляцці, аб розных хітрасцях і зману. Вось пусцяць нейкага туману, і чалавек хоць і жывы, але стаіць без галавы. Гаворыць дзядзька хлопцам дзіва, ўсё іх цікавіць моцна жыва. Я сам такую штучку знаю, што без памылкі адгадаю, як хто стаіць, ну, хоць бы ў сенях, ці на нагах, ці на каленях, ці ён там стане, ці ён ляжа. Вось гэта штука, бацька кажа. І няўжо дзядзька адгадае? Цікавасць яську забірае і не дае ніяк ён веры, і погляд кідае на дзверы, бо хоча ён сваю асобу у сені вынесці на спробу. Ну, Костусь, пойдзем мы з табою. Ідуць і ў сенях між сабою вядуць параду, як пастаць, каб бацька ўжо не мог згадаць. Мяркуюць хлопцы так і гэтак бы вулей ставяць пад паветак. Урэшце ўсё абмеркавалі, хітрэй не трэба, як пасталі. Адзін прыгнуўся ракушком, другі падлогу ўпёрся лбом. Ну, дядька, як мы тут стаім, а? А так, як чучкі за дзвярыма. Ім бацька з хаты дзесь азваўся, і раптам дружны смех падняўся. Воўк. У будныя дні ўставалі рана. Няма калі хварэць на пана. Няма чаго чакаць панукі, калі работы поўны рукі. Зноў закладайся на нядзелю. Садзілась маці за кудзелю, цяплей мужчыны абувались, сваю работу запрагались. Міхал пакуль не рассвітае, ідзе Антосю памагае, бо трэба кончыць з маладзьбою, каб не карцела над табою. Дырэктар сам свае ахвоты ў гумно любіў рабіць налёты, бо ён быў хлопец працавіты, да работы страх сярдзіты, хоць быў яшчэ малы і кволы, ну, хвацкі хлопец і вясёлы. Ідзе з двара часамі ў хату, аб чым тут ходзіць яську хвату, ён на дрывотню бярэ дровы. Ён услужыць усім гатовы, гаспадарам і гаспадыні, бо што тут зробіцца хлапчыне? Раз ён абцасам зачапіўся з дрыўмі, знячэўку паваліўся на крок не далей ад парога, але ўсхапіўся і нічога. І толькі глянуў на абцасы. Былі ў іх моладасць і часы, калі рабілі выкрунтасы і на ігрышчы тупацелі, а тут
хадзіць больш не хацелі. Таксама ўладзя да работы больш чым да кніжак меў ахвоты. Любіў ён сцэпам завіхацца або па лесе пацягацца, пабегаць стрэльбай за лісамі ці за куніцай ці тхарамі. І бацька з гэтым пагадзіўся. Што ж, да навукі не радзіўся, а вось мо з меншых, што і будзе, няхай яны ўжо ідуць у людзі. Алесь сядзіць, закон чытае або з сабою разважае, а потым зноў у кнігу уткнецца і сам сабе штось засмяецца. У Кастуся родное слово. Ён слебезуе ўсё наново. Але склады штось не выходзяць, і хлопцаў злосць адно прыводзяць, або Костусь, хлопец нецярплівы, у гнеў прыходзіць абурлівы. Яго падштурхвае спакуса сказаць знявагу на Езуса, які прад ім быў намалёван, і Езус быў тут ім аплёван. Чаму ж бо ён не памагае, калі на гэта сілу мае? А потым злосць яго астыла, яму і прыкра, і няміла, ён сам сябе чуць не кусае. Ух, галава яго дурная, і ні на грош няма ў ёй кошту. Яго хвалілі, а завошта? І хіба ж Бог яго не чуе? Або яму Бог падаруе вось гэты страшны грэх знявагі? Эх, Костусь, Костусь, ты бродяга! Выносіць сонца дзянёк новы, скрозь гэты лес стары, хваёвы, дзянёк кароткі, чуць заметны, але вясёлы і прыветны. Мароз бярэцца, паціскае, па лесе лускае, гуляе і хусты чэ на беражку. За ноч падкінула сняжку. Міхал ідзе ў свае абходы, а холад зімнія пагоды яго рухавіць і малодзіць, і колькі тут разоў ён ходзіць. Тут кожна сцежка і дарожка яму даўно знаёма, Міхал у лесе як бы дома, дзе не ступала яго ножка. Якіх куточкаў тут не знае. Міхал ідзе, сляды чытае. Вось тут танюткі ланцужок лёг так прыгожа на сняжок. То пара кропак, то дзве рыскі, відаць, што мышкіны распіскі. Другі малюнак след трайчаткі, па лесе кідаюць зайчаткі. А ліс хітрэц выжыгаць чуткі, па снезе цягне шнур раўнюткі, слядок слядочкам супадае, бы лапка тут адна ступае. Міхал ідзе, у лесе глуха, дарэмна зыкі ловіць вуха, вакол маўкліва і маркотна, і лес застыў, глядзіць гаротна, і толькі дзесь у ельняку шал почасойка на суку, ды стукне дятел троекротна. Міхал ідзе адзін, пануры, і сам ён хмур, і думкі хмуры, як гэты лес снягамі сцяты або замоўлены, закляты. Ды гэты лес, хоць ён і немы, але скрозь ціш халоднай дрэмы, скрозь гэты мёртвы сон зімовы вядзе з Міхалам казкі мовы. У лесе кожная мясціна, лужок, палянка, баравіна, асобны твар, і выраз мае, і хоць што-небудзь выклікае з таго, што памяць захавала. Так, тут было всяго нямала, тут частка жыцця леснікова. Ну, хоць бы гэта вось Дуброва. Грыбоў улетку тут, тьма тьмушча, народ сюды ідзе
гушча і гушча. Тут шум, тут крык, тут гоман, спевы, аж разлягаюцца ў ёй дрэвы. І вось бывала, пан прыкажа, сюды пасходзіцца ўся стража і робіць цэлую параду, як дзе хітрэй зайсці ў засаду, і ўсё на гэтых людзей бедных, всё з-за паноў тых ненаедных. Садзіся, ловіш, а другая і на білет рубля не мае, і мусіш драціць беднаты. І вінават не пан, а ты? Не гаспадар злы, кажа всякі, а гаспадарскія сабакі. А гэты хвойнік абгарэлы. Напэўна б выйшаў з касту цэлы, калі пад самага пачатку апавядаць вам па парадку. Але Міхалу непрыемна, бо і тут пан лаяўся дарэмна, а ён стаяў, свяціў вачамі перад людзьмі і леснікамі. Міхал ідзе, і думкі ходзяць, і ў пункт адзін яны прыводзяць. Каб як зямлі сабе прыдбаць, і службы гэтае не знаць, тады паны ўжо не пашкодзяць. Ды толькі вось дзе закавыка, купіць зямлю. Купіць не лыка, тут грошы трэба, і не сотка. Эх, брат, рука коротка. Дзе ўзяць? І розум тут не змесціць. Але ўсё ж думку Міхал песціць, пад самым сэрцам яе носіць, і гэта думка зямлі просіць. Яна з ім заўжды ў лесе дома, яна яму даўно знаёма, і нават ён, калі прызнацца, даўно жыве ўжо ў сваёй хатцы. А гэта хата вось якая. Перш-наперш выгляд добры мае. Стаіць пры рэчцы ці крыніцы, на ёй две дымніцы-блізніцы з чырвонай цэглы і фарсісты. У хаце ёсць пакойчык чысты, вокны светлы і панадны, і броўны ў сценах вельмі ладны, шырокі, роўны, без прыточак і жоўценькі, як той жаўточак. Хлявец гуменца, ўсё там нова. І ўсё дакладная будова. Пры доме сад, хоць невялічкі, ды добры сад, ніводнай дзічкі. І тут навокал тваё поле, раздолле тут табе і воля, працуй, чуць з хаты толькі выйшлі. Але ўсё гэта толькі мыслі. Эх, гэта толькі мары кралі. О, каб яны ды праўдай сталі. У лесе глуха, цесна стала, і смуткам цісне лес Міхала, і нейк маркотна ў гэтым боры, душа імкнецца на прасторы, і вочы просяць свету, волі. Міхал ідзе туды, на поле, дзе Нёман, выгнуўшыся душкай, абводзіць лес прыгожай стужкай. Але цяпер марозам скован і ад людскіх вачэй захованы толькі жолаб, нізка ўгнуты, ды лёд ад снегу ветрам здзьмуты, яго дарогу вызначалі. І ціха ўсё вакол. Маўчалі пад белай посцілкаю далі, там у гары, даль спанаднёмна, сяло глядзела сіня-цёмна. Над ім стаяў дым белаваты, панура ў снезе ніклі хаты. Міхал на горцы прыпыніўся, стаіць бы,
Сон яму тут сніўся, і тут усе тыя мясцінкі яго наводзяць на ўспамінкі. Вось тут калісь, даўно было, то дзяўчына з іх сяла Дарота купалася раз і ўтанула. І смерць яе тут агарнула. І гэта тут было здарэнне, калі на бераг на каменне гады 2-3 назад вясною Яхіма вынесла вадою, якога тыдняў 3 шукалі, ды не найшлі, шукаць не сталі. Таксама тут і здань здалася, аб ёй гутарка вялася, што быццам нехта на вадзе яшчэ нябачаны нідзе сядзеў і з люлькі зацягаўся, ды раптам згінуў, бы распаўся. Таемны вы, зямлі скрыжалі, чаго ў сябе вы не ўпісалі. Міхал раптоўна садрыгнуўся, зірнуў занёманы, прыгнуўся. З-за хвойкі хціва выглядае і дубальтоўку з плеч знімае, увесь хвалюецца, дрыжыць. Ваўчуга сёл сюды бяжыць і проста валіць на Міхала, аж сэрца ў радасці ўзыграла. Пастой жа, брат, пастой, ваўчуга, ужо ж спаткаю валацуга, а воўк імчыцца, снег здзірае, і толькі хвост яго мільгае, відаць, далі яму дзесь жаху. Ну, брат Міхась, не дай жа маху. Ён брамкі ў стрэльбе адчыняе, прылад падносіць да пляча. Не так дасі ты, стракача. Міхал паціху разважае, а воўк ляціць, вось ён на нём, вось ён за горкай, не відаць, ён будзе тут хвілін праз 5. Трымайся ж, броце, цэлься, помні. Міхал замёр, не моргне вока, развязка скора, недалёка, вось-вось пакажацца звяруга. Ды доўга гэта штось натуга, няма, быць ужо пара. Тьфу ты, што ж гэта за... мара. Стае Міхал, глядзіць вакола, як бы што страціў невясёла. А рукі ўсё яшчэ дрыжаць. Ну, хоць бы гада напужаць. А дзе ён дзеўся? Дзе, пракляты? Міхала рух бярэ заўзяты, не возьме тропу ён ніяк, бяжыць управа наўскасяк. А можа, там яго спаткае, а не дык снег хоць запытае. Але туды прабег дарма, там і слядоў яго няма. Бяжыць назад няма. Прапала. Аж нейкі пот праняў Міхала. Міхал на нём тут рвануўся. І як зірнуў, аж здрыгануўся. І ўсё ў ім раптам задрыжала, аж нават шапка чуць не спала, калі прычын Міхал дазнаўся. У стрыжаню воўк шалпатаўся. Міхал згледзеў, Міхала згледзеў, лез зубамі і злосна бліскае вачамі. Міхал хватае дубальтоўку і хоча выстраліць у воўка, а потым стрэльбу апускае і воўка зблізку разглядае. А ён вось тут, бяры рукамі, завіс на лапах, як у яме. Стрыжэнь глыбокі, лёд пакаты, а бедны воўк вадой падцяты, скрабе па лёдзе кіпцюрамі і носам рые, як зубамі, і ўвесь пружыніцца і рвецца, але нічога не ўдаецца, і ўсё слабее ў воўка сіла. І страшна смерць. Усім жыць міла.
Ён рэшту сіл ізноў збірае, мацней на лапы налягае, да іх няма за што зацяць, яны слабеюць, лезгацяць і толькі скробаюць па лёдзе, перабіраюць край стрыжэню, няма надзеі, нават ценю. У той яго бядзе прыгодзе няма, ваўчок, табе збавення, дарэмны ўсе твае імкненні. І ненадоўга сілы стане весці з вадою тут змаганне. Слабее воўк і абмярзае, а плынь всё больш падбірае. І, барукаючы з вадою, ён павярнуўся галавою і ўскінуў погляд на Міхала. Вачамі злосна ўжо не косіць, глядзіць, як бы ратунку просіць. Тьфу ты, аж шкода яго стала. Так вочы жаласна глядзяць, ну вось даль Бог, шкада страляць. Яшчэ раз бедны воўк рвануўся, на спіну раптам павярнуўся, завыў жалобна і каротка. І шух пад лёд той, як калодка. І знікла ўсё. Жыццё, змагання і прагавітасць палявання. Міхал стаіць і разважае, а потым голову скідае, як бы ён хоча запытаць, хоць тут нікога не відаць. Ну што ты скажаш, брат, на гэта? Зіма ў парэччы. О, добры час дзянькоў прыгожых, ты знік у хвалях часоў божых, і толькі ў думках і ўспамінах жывеш, гарыш у днях дзяціных. Далёка я ад межаў родных, і дзён галодных і халодных пражыў нямала. Я гадаю, я родны край успамінаю, я ім жыву, я ў ім душою і сэрцам кожнаю парою. Як той нявольнік прагне волі, так прагну я ступіць на ролі сваіх палеткаў, ніў благенькіх, дарог і сцежачак крывенькіх, што гожа ўюцца з-поміж жыта або сред лесу самавіта. І ўстануць з'явы, як жывыя, малюнкі сэрцу дарагія і моцна душу парываюць. Ідзі да нас, ідзі, гукаюць. Благаславёны час той будзе, калі я ў родным сваім людзе куточак бацькаў прывітаю і радасць жыцця там пазнаю. О, родны край, о, край пакуты, нягодай цяжкаю прыгнуты, калі ж ты збудзеш тое гора, што і цяпер там, як і ўчора, як і даўней цябе знішчае і горкім смуткам авявае. І ў час вялікі разбурэння не сцерпіць нават і камення тваіх палёў, глухіх абшараў, дзе след вайны агнём пажараў пранёсся дзіка і няшчадна, каб не заплакаць з таго здзеку, што чалавек, звер чалавеку, так злосна чыніць неўспагадна. О, край мой мілы, всёй душою хачу злучыцца я з табою, в тваіх палях пазычыць сілу, в тваёй зямлі сысці ў магілу. Дзяціны час, я памятаю зімы прыход у нашым краю. Стаіць над лесам шум маркотны, па небе хмары, як палотны, паўночны ветер рассцілае, і бель над далямі звісае, і ціха стане на падворку,
і лес жалобную гаворку свой гоман восені канчае і моўчкі зіму сустракае. А сетка белая густее і бліжай снегам сее. І вось над хатай, над гуменцам снежынкі жвавыя гуляюць, садок і дворык засцілаюць бялюткім чыстым палаценцам. І тут у хаце не ўтрываеш, кажух на плечы накідаеш, бяжыш на двор, як той шалёны, крычыш, гукаеш здавалёны, зямлі не чуеш пад сабою і ловіш белы пух рукою. Угару зірнеш, як рой пчаліны, снуюцца ціхія пушыны, у гары з нячэўку штурхануцца, глядзіш, і ў пары пабяруцца. Ого, брат, дядька кажа, цяпер зіма напэўна ляжа. За санкі, Костусь, трэба брацца, эх, будзеш меддзе разгуляцца. І Костусь рады і давольны, цяпер гулянак свет раздольны. Адкрыты новыя пуціны, у круг забаў яго дзяціны, і ён ад радасці трасецца, ды ў мяккім снезе скачанецца. А снег станоўкай заложна так і шуфлюе. Лес набожна стаіць, маўчыць, і ўсё святлее, як бы, здаецца, весялее. Назаўтра ўстанеш, свет змянёны, у новых хутрах вербы, клёны, і ўсюды чыста, бель такая, што проста вочы адбірае. В парканах шулы, як салдаты, стаяць у струнку, зухаваты, башлык высокі, шапкі новы. Ура! Гукнуць табе гатовы. Ідзе з лапатай дядька з хаты і адграбае снег заўзята. У гумно і ў хлеў праводзіць сцежкі, не хоча мець удзень замешкі, бо ўдзень на рэчку і на тоні сходить рыхтуецца Антоній. Мы знаем, ён рыбак суроды, і всякіх рыб ён знае ходы. Калі якая не растуе, што ёй пад густ чаго бракуе, і нораў кожнай рыбы знае, аб іх трактат ён прачытае, ды так, што люба і паслухаць, дзівіцца больш, ды лоб чухаць. І гэта ўсё. Не з кніг набрана, не з слоў вучонага паўпана, якіх цяпер усюды досыць. Всё гэта ўласны розум зносіць, свая мазолілась галоўка, а не чыя там калатоўка. Бярэ Міхал свае прылады, якія стрэльбы датыкаюць. Цяпер зайцы ў лясах гуляюць, іх упалюеш без прынады, тым болей, што ганчак харошы, ёсць сэнс прайсціся па парошы. І чуць, што толечкі разднела, у маткі снеданне паспела, але яе все падганяюць, баржджэй рассыпацца жадаюць, каму куды і ў чым хто здольны. Дзянёк прыдасца часам вольны. Пакінь, Міхась, ты сучку дома, мо дзе забіўся тхор між лома. У карчах на рэдцы следу многа, іх там пярэсмыкі, дарога. І да тхароў быў дядька падак, а тхор цяпер дабёр і гладак. Свержні іцка з моўшам проста да шкуркі ўліпнуць, як кароста. А такса талент такі мела, што за тхарамі чуць не млела. Бяры сабе, хай астаецца, на просьбу бацька паддаецца. І таксу ў хаце запіраюць, а ў лес сівалку запрашаюць. Выходзіць бацька першы з дому, мясіць снягі па буралому. На ім кучомка, верх зялёны, кажух каротенькі чырвоны, а стан
Шырокая папруга сціскае спрытна, лоўка, туга. На меднай спронжцы лось красуе і з жоўтай бляхаю фасуе, а праз плячо паўзверх кажуха ідзе раменны пас быў зуха. На гэтым паску знак блішчасты, а на плячах шнур пакручасты. І вось як бацька выйдзе з рана, ды стрэльбу накрыж перакіне, і ў палясоўшчыцкім ён чыне да праўды змахвае на пана. І дядька доўга не чакае, маўчком ён Костусю ківае. А Кастусёк даўно гатовы. У іх раней была намова схадзіць у луг на азярыны і патрывожыць род харыны, на рэчцы загарадь паправіць і новы буч яшчэ паставіць. За пояс дядька закладае сваю сякерку, так сукліча, кусок аладкі ў нос ёй тыча і вон за дзвер выпускае. А Костусь з торбаю, з лапатай даўно чакае іх за хатай. Спаткаўшы ўладзю на дрывотні, раскажа дядька ўвесь парадак, бо той, наеўшыся аладак, глядзіць за домом неахвотна. Яму-то слова ён другое, заўзята юха, хоць малое. І дядька часам загарыцца, а то няўслушніку па пышцы праехаць шорсткім сваім пальцам, бо што ты зробіш з падшывальцам? І дядька, плюнуўшы сярдзіта, ідзе, спаткнуўшись на карыта, ўслед яму смеецца ўладзя. А вы скаляйся яшчэ, гадзе! Антось яму, даль бог, вернуся, расквасіць кірпу не збаюся. От то гладыш, абы напроці, абы нажэрціся. К рабоце і на вяроўцы не зацягнеш. У лес пабегчы толькі прагнеш. Ну, трасу дам табе цукерку. Гулу падсунуў табакерку. Бубніць Антось ужо з сабою, ідучы скораю хадою. І доўга ўладзю дядька журыць, і Костусь бровы свае хмурыць, і ён на брата сэрца мае, бо ўладзя дядьку зневажае, а дядька поле толькі міне. Глядзіш, і злосць яго астыне, задраўшы ўгору хвост трубою, сама, довольная сабою, снуецца такса між кустамі, бяжыць і спыніцца часамі, наставіць вушы, разважае, вушамі нос свой павярае і не зрухнецца, бы застыне, і лапу нават чуць узніме. А дядька таксу падганяе: шукай, тхара, шукай, малая. І такса кінецца стралою, туды ідзе цэлай чарадою, стаяць алешыны крывыя, пад іх карчагі патайныя. І часта тут былі здарэнні, заб'ецца тхорык пад карэнні. І тут усіх рух апануе, фатыгі такса не шкадуе, дзярэ, грызе, пішчыць, скавыча, бо знак дае, што ёсць здабыча. І дядька ўвесь, як на пружынах, як дзік, мітусіцца ў галінах, туды зірне, сюды памкнецца, ну, на кавалкі так і рвецца. Ты ж стой, брат, тут, пільнуй, як вока, ён, голубчык, недалёка, і не пудлуй. Не дай, брат, маху, валі рыдлёўкаю, без страху. І дядька мовы не канчае, ён кол маланкаю хапае. Тхор, тхор, дзяржы яго, галосіць. Гарачка дядьку так і носіць, бяжыць, тхара ён даганяе, на пагатове кол трымае, за дядькам Костусь прэ без духу. Дзяржы, тхара, дзяржы, псяюху. А тхорык бедны ўкус зашыўся, няма ратунку, ашчарыўся на таксу, сам ён нападае і чмыс яе грызе, кусае, пішчыць, дзярэцца, смрод пускае, але нішто не памагае. Таўкуць калом яго рыдлёўкай, за шкурку плаціць тхор галоўкай.
Вось гэта, Костусь, брат, удача. І дядька рады, чуть не скача і гладзіць таксачку па вушку. Яе ён лашчыць, як дачушку, і наш за гэта ласкі слова. На смерць, на ўсё пайсці гатова. Вачамі ў вочы так і зорыць, віхлястым хвосцікам гаворыць. Хоць дядька наш не паляўнічы, ды меў ахвоту і да дзічы. І часам, праўда, вельмі рэдка я сам у гэтым буду сведка. У лес надумае пайсці, зайцоў крыху там патрасці. Зайцоў жа там было багата. Вось у нядзельку раз ці ў свята Антось рыхтуе паляванне. Дае ён хлопцам прыказанне, хоць тыя самі без прыказу ахвотна годзяцца адразу, а наш дырэктар асабліва. У лес збіраюцца шумліва. Эх, шкода, брат, няма клякотак. Ну, хоць бы з парачку трашчотак, гаворыць дядька. Ну, нічога. І так мы зробім шуму многа, і ўсім зайцам задамо страху. Дае дырэктару ён бляху. Звоніў яе бі, чым папала, абы мацней яна гучала на ўсю свяржэнскую граду. Алесю даў скавараду, перагарэлую старую, ды незвычайна галасную. Бяры напільнік з рукаяткай, бубніў яе наскокам і пяткай. А Кастусю я дам званок, а ты, бальшун, трубіў ражок. Такое справім мы ігрышча, што лес застогне і засвішча. Ну, не жывы той ачнецца, калі аблава ў нас пачнецца. Ідуць у лес. Антось зарання размеркаваўся да звання, адкуль, якую зоймуць лаву, як весці самую справу, куды, як зайцоў зганяць, і дзе ён будзе сам стаяць. Антось пазіцыю займае, шчаслівых вынікаў чакае, калі зайцоў пужнуць няждана, і трохі чуе ў сабе пана. Прачнуўся лес ад бразгатання, ад таго шуму палявання, і крык, і лямант захаплення гудзелі зверху да карэння. Дырэктар рвецца на кавалкі, зламаў на блясе ўжо 2 палкі, дзерэцца немаля мантуе, такі там гвалт, хай Бог ратуе. За пень ён лапцем зачапіўся і змоўк тады, як паваліўся. Алесь грыміць скаварадою і пацяшаецца гудою. На ёй вызвоньвае ён штучкі, але напільнік выпаў з ручкі, зляцеў у снег і будь здароў. Нідзе не бачылі зайцоў. І дзядзьку стрэліць не прыйшлося, але пачулі ад Антося. Забілі зайца, не забілі, але ж, брат, гуку нарабілі. На рэчцы. Ніхто з дамашніх не згадае, чым рэчка Костуся займае, якая іх звязала сіла і чым яна так хлопцу міла. Бывала, толькі чуць разднее, чуць трошкі ў лесе пасвятлее, глядзіш, на рэчку ён шыбуе і лёд сякеркаю мацуе. То падбяжыць і скаўзанецца, і сам сабе ён засмяецца, то спыніць крок, замрэ, застыне. Такая радасць тут хлапчыне. Лядок закохкае, угнецца і вось-вось зломіцца, здаецца, але не страшны і знаёмы для хлопца гэтыя надломы. Палоскі, стрэлы і гаваркія, і моцны скрэпы ледзяныя. Марозік крэпіць, лёд таўшчэй, і рэчка вольная нямее, да дна вадзіца вымярзае, і ходу бедная не мае, і цесна там ёй, і няміла яе халодная магіла. Але дарма, жывую сілу не запраторыш ты ў магілу,
мароз безжаласны і люты. Хоць ты звязаў і крэпка путы, скаваў і рэчкі, і азёры, і ўсё заціснуў пад запоры, разлёгшись лёдам і снягамі над чыстым полем і лугамі, ды ты жыцця, брат, не здалееш, як ты не дурыш, не шалееш. Глядзі, скрозь ковы ледяныя сачацца кропелькі жывыя, дарогу новую шукаюць і лёд вадою заліваюць. І праўда, рэчачка крынічка, хаця і мелка невялічка, але такую сілу мае, што лёд угору падымае і ломіць глызу, як націну. Брэшаш ты, мароз, не згіну я пад карою ледяною, пабрукаемся з табою, як бы гаворыць смела гулка марозу бойкая рачулка. І між марозам і вадою на гэтай рэчачцы зімою такія справы вынікаюць, што надта костуся займаюць. Калі на рэчку ён не прыйдзе, глядзіць, штось новае там выйдзе, то лёд, уздоўшыся гарбамі, бубніць, як бубен пад нагамі, то падзе на ніз, угнецца, на дно пластамі пакладзецца, а па кустах на абалоне, ціскі парваўшы і супоні, вада шырока разліецца, і снег на кашу пабярэцца, і як ні гне мароз, не гладзіць, але нічога не парадзіць, і чуць ён толькі аслабее, чуть-чуть адлішкаю павее. Глядзіш, вадзіца лёд злізала, в раўку пясочак показала, і хвалькі жвавыя за хваляй, як і нябыта бягуць далей. Пакуль мароз не засярдуе, і сілу зноў ён не пачуе, каб закаваць раўчук праворны, за розум надта непакорны. І вось надарыцца часамі мароз над всімі маразамі. Ідзе сярдзіта, пагражае, па даху гонтамі страляе, у завітушках дым бялявы нясе, як воблак кучаравы, і потым з ім набок рванецца, бы пісар вухар расчаркнецца. А як вакенцы размалюе, і розных дзіваў там намосціць, яму аматар пазайздросціць, і прад марозам ён спасуе. Мароз штукар, і жарты любіць, не раз штукуючы загубіць таго, хто в руки попадецца, яшчэ над бедным насмяецца. Прыляж, бядача, ты з дарогі, не блізкі хатнія парогі, мароз дарожным падпявае, ложись, пастелька пухавая, і вся агончыкамі зяе. Засні, сагрэйся, мой пахілы, пакуль табе прыбудуць сілы, а я салодкі сон навею і гожай казкаю сагрэю. І хто паддасца нагаворам, засне навекі пад прасторам халодных зор, снягоў глыбокіх, сярод дарожак адзінокіх. Мароз мастак і пыхту поўны узносіць слуп на неба роўны, высокі, вогненны, крывавы. Той слуп і страшны, і цікавы, гарыць злавесна, увесь чырвоны. Мароз на небе ставіць троны, вянцы на месяцу складае, па снезе зоркі рассыпае. І так прыгожа, так старанна бярозе белай чэ убранне, бы той дзяўчыне пад вянчанне. І як з-за лесу сонца ўстане, і на бярозу тую гляне, засвецяць у ініі праменні, як найдарожшыя каменні.
Мароз паважны, як вельможа, знасіць свавольніцтва не можа, і на той час, як ён пануе, па небе хмарка не вандруе, і ўсе стварэнні занямеюць, і патыхаць вятры не смеюць. Всё ціха, мёртва, нерухома, сядзіць звяр'ё між буралома, і знака жыцця не пакажуць, вароны дзюба не развяжуць, все нахахорацца, ні зыку. Уладарства холаду вяліка, і верабей з усёй раднёю не шкне, схаваўшись пад страхою. Адзін мароз адно ўладае, на ўсё ён руки накладае, всё гне холоднаю ногою, і лес пад сіняю смугою застыў. Стаіце камярцвелы, башлык надзеўшы чысты белы. І толькі ён, мароз заўзяты, мароз занадта зухаваты, адзін па лесе пахаджае, бо роўных ён сабе не мае. Зазнаўся, ой, мароз, зазнаўся, ды дзень яшчэ не зачынаўся. Постой, мароз, постой хваліцца, мо і цябе хто не збаіцца. І толькі зоркі пабялелі, у хаце дзверы зарыпелі, скрыбяць калодзежы вароты, пайшла разгульвацца работа. Ідуць па воду маладзіцы, як макаў цвет гараць іх ліцы. Бяжыць скудзелею дзяўчына, за ёю хлопец малайчына, адкулься зараз увязаўся, і смех, і гоман там зачаўся. Прыгрэбнік глуха б'е дзвярамі, жанкі трушком ідуць з кашамі, лучыну імі прыкрываюць і жарам холад выганяюць. А там мужчыны ўзварухнулись, гумно па сено пацягнулись, ды толькі звычай такі маюць, мароз пахваляць і палаюць, а падхадзіўшись каля дому, бяруць сякеру, сані, бому і едуць у лес вазіць калоды. Ляжаць на печы няма моды. І хоць мароз крапіць пякучы, да ног даходзіць скрозянучы, і снегам вочы зашывае, мужик жыве і не шманае. Саней саскочыць хлысне пугай коня і вылае дзяругай. Бяжыць, а плечы б'е рукамі, яшчэ прытупвае нагамі, і так блазнее, так дурэе, аж покі лоб не замакрэе. Ужо Костусь двойчы неўзаметкі саскокваў з печы на разведкі. У вокны доўга прыглядаўся, у малюнкі так ён углядаўся, што ў іншы свет перарабіўся. На шыбе всё. Снапкі ржаныя, чароты хвацкія, буйныя і розных красак, траў нямала. У душу летом патыхала, а зім і вобразы другія ўставалі сэрцу дарагія. Вось тут лясок, вось крыж пахілы, як вартаўнік чыёй магілы. На ціхай горцы пахіліўся, бы аб пакойніку маліўся. Там нібы рэчачка цікава звілася ў вербах кучаравых. Всё так павабна, так прыгожа, і так напраўду ўсё пахожа, што хлопец сам не памятае, дзе ён і што ён разглядае. Не стой ты, хлопец пры аконцы, з акна, як зяўры дзьме бясконцыя, зноў будзеш кашляць, кажа маці, а хлопцу ўжо абрыдла ў хаце, ніяк блазноце не сядзіцца, на рэдцы хоча апыніцца. А тут яшчэ, як на спакусу, чуць дзядзька з хаты паказаўся, мароз ужо прымайстраваўся і белым пухаў сеў на вусу.
І хто з двара ў дом не прыходзіць, пра холад гутарку заводзіць. Ну ж мароз, аж нос зрывае, а як на ўсходзе чырвань грае. Слупы такія паўставалі, пажарам страшным загулялі. Такія з'явы ў Божым свеце. Ну, як тут вытрываць, скажэце, а? Кастусь у запечку стхарыўся, абуцца ў лапці прымудрыўся, а ў лапцях вушкі скураныя былі ўжо досыць пажылыя. Цішком сабраўся, апрануўся, ды ў лес сякеркаю кульнуўся. А лес, як добры той знаёмы, стаіць збялелы, нерухомы абапал рэчачкі сцяною, над ёю сплёўшыся страхою, далёка кінуўшы галінкі. А маладзенькія ялінкі пад белым пухам чуць заметны. Яны так мілы, так прыветны, бы тыя красачкі дзяўчаткі, надзеўшы гожыя апраткі. Затое ж хвоечкі малыя стаяць, як сіраты, якія ад снегу, выгнуўшись дугою, надол прыпаўшы галавою. Пагнуў во снег мае хваінкі. Эх, вы гаротныя націнкі, над імі Костусь разважае і жаласць хлопца пашыбае. І ён да хвоек падбягае, сняжок з іх ціха атрасае, і хвойкі зразу ажываюць. Угару макушы падымаюць, спярша павольна, бы баяцца, а потым пойдуць разгінацца. А хлопчык рады і смяецца, стаіць з мінуту, не схінецца. Аддаўшись нейкім думкам марам, аж б'ецца сэрца яго жарам. Але пора за дело. І ён да хвоек падбягае, замерла рэчка між лясамі, бярозы голымі сукамі спляліся з вольхамі над ёю. Яліны цёмнай чарадою навіслі густа салашамі. А вось старая дзеравяка упала ў рэчку небарака. Відаць, што бура палажыла і мост жывы з яе зрабіла. А лёд бымур сцямна-зялёны, чуць пасярэдзіне падняты, ляжыць, цяжэрны і зацяты, вартуе ходы ўсе і гоны, каб і стрыжэньчык не прабіўся. І вось тут Костусь прыпыніўся. На лёд глядзіць, штось разважае, і ў ход тапорык свой пускае. Лядок закашляў, заіскрыўся, на срэбра друзачкі пабіўся, ляцяць крупінкі ледзяныя, бы ўлетку пырскі дажджавыя, і чуць апошні лёд зламаўся, з зямлі клубок вады падняўся і шумам коціць паўзверх лёду, пачуўшы волечку свабоду. Всё больше круг займае, але што гэта так спявае? Адкуль тут музыка нясецца? Чыя тут песня ў душу льецца? Такога спеву сугалосся, што тут над рэчкаю панёсся, ніхто не зложыць, не зайграе. Ці гэта казку лес складае? Ці даль ачнулася нямая і немасць песняй парушыла, што спакон векаў утварыла? Ці то нябёсы адамкнулись і ціха-ціха адгукнулись зямлі всяму яе стварэнню? Ці то вясна ідзе ў аддаленні? Вось звоны звоняць, ціха, гожа, спявае жаваранка Божа, а ёй утораць пташак хоры. На безгранічнай дзесь прасторы між мора гэтых зыкаў дзіўных нясецца ў хвалях пераліўных здалёку песня салаўіна. Расце, гарыць душа дзяціна,
і ўсё на свеце забывае, і шчасце, радасць спажывае. І хоць дазнаўся ён прычыны, адкуль той звон і спеў птушыны, але як стане прыслухацца, пачне сапраўды сумнявацца, што гэта іней так з вадою вядзе размову тут зімою. Дык вось чым рэчка хлопцу міла, чым так яго прываражыла. Каляды. Прыйшлі піліпаўкі, Мікола. Дзянькі праходзяць больш вясёла, бо хоць зіма і крэпіць дужа, і хоць бушуе яе сцюжа, ды тое дзікае ігрышча, і вецер жудасна засвішча, як на дудзе ці на кларнеце на нейкім злыдневым банкеце. Ды ўсё ж святлеюць далю вочкі і іх бялюткія сарочкі. Ёсць хараство і ў гэтых зімах, і ў мёртва-белых тых кілімах, што віснуць, зяюць хрусталямі над занямелымі лясамі. Калі вагністым мароз троне, у крывава-багравай заслоне, над светам рукі ціха ўздыме і зачаруе, всё абніме. А як усходзіцца завей, ветер снегам задурэе, ды затрасецца віхрам белым. Эх, колькі волі у руху смелым! Гуляй, зіма, твоя часіна, ды скора будзе палавіна, а там цяплом табе павее, а ўдзень і сонейка прыгрэе, паддасць бывала дядька руху, пачуўшы холад завіруху. Ад гэтых слоў лягчэй на сэрцы, бо ўсё ж маркотны вы, каберцы зімы халоднай і мярцвячай, і ласкі хочацца гарачай, вясны душа твая жадае, і ў сэрцы радасць расцвітае, ад аднае ўжо толькі думкі, што гэта зімка збярэ клумкі і пойдзе знікне на паўгода, і зноў ажывіцца прырода. Хлапцам прыелася вучэба, цяпер калядак чакаць трэба, і думка іх не тым занята, всё болей ходзіць каля свята. І міла гэта іх чаканне, адзнакі блізкіх зімніх святак, гарыць салома каля хатак, пажар вясёлы ў час світання. А што там свеціцца, нябожа? Няўжо гарыць хто, не дай Божа? Не пажар, то сцяг калядны. Япрук там смаліцца дзесь ладны, свой крок апошні замыкае. Япруча доля ўжо такая. І кожны дворык, кожна хата, хоць і жыве не так багата, але калядаў у адзнаку, заколе хоць бы пад свінаку, і дворык свой ці прыгумень, а свеціць раніцай ці ўдзень. Бо хто ж, скажыце, хто не ласы, на тое сальца і кілбасы? Другі каляд не дачакае, цішком свяжынкі паспытае, а ўжо на свята. Ой, што казаці, паходзіць так каля свінчаці, што ўжо на ночку разоў 10 табе жывот закуралесіць. І гэта, братцы, не заганам, даўно, не знаю кім казанам. Калі заколеш япрукаты, ды не пабегаеш за хаты, то гэта гонар невялікі, гэта вяселле без музыкі, як кажа мудрасць чалавеча. Але зірнем мы на парэчча, чым там у лесе жыве хата, як там рыхтуюцца да свята і як калядкі сустракаюць.
Навуку хлопцы прыпыняюць, у іх развязаныя рукі. Да правадоў няма навукі. Дырэктар з радасці спявае, дадому едзе, спачывае, і летні збор цяжэрнай працы, хлябоў высокі торб палацы, праслухаў, цэпаў голас ёмкі. І дзе быў торб, там стог саломкі, а цэп замоўк хоць не навекі, і зерне сыпалі ў засекі. Антось таксама цяпер вольны, яму бы празднічак прастольны. Сюд тут, глядзіш, ён ухадзіўся, ці з'еў, ці не, на луг пашыўся. Цягнуў луг дзядзьку, ім валодаў, сябра майстэрства і паходаў, сякерку вострую падругу засуне спрытна за папругу, і Косту з дзядзькам, як вядома. Хіба ты ўседзіш цяпер дома, а з дзядзькам пойдзеш? Ой, так цікава. Яны ідуць бойка і рухава, бо зімны холад падганяе. Любота, братцы, снег лятае, ды так спакойна, так ціхутка, куды ні глянь, усё бялютка, а тыя лёгкія пушынкі з дальнейшых ручак кружавінкі, сухіх чаротаў чуць крануцца, то так жа люба засмяюцца, то ціха-ціха загамоняць, то штось шушукнуць, то зазвоняць, а там між лесам і табою сам Бог паводзіць барадою. Трасецца сетачка сняжынак, як смех прыгожанькіх дзяўчынак, што звоніць песняй маладою. Антось на рэчцы прыпыніўся. Тут першы загарад таіўся пад гэтым снегам і пад лёдам з адным аднюткім толькі ходам. І той бучом быў перахвачан. Яшчэ ўвосень час тут страчан, палонка лёдам моцна скута. Ды працы тут адна мінута, палонку дзядзька прасякае, а Костусь радасны чакае і зорыць пільна ён вачыма, калі той бучык дзядзька ўзніме. Ой, дзядзька, ой, ён акуратны, работнік дзядзька наш, выдатны, ва ўсім парадак і лад любіць, і часу дарма ён не губіць. Прасек палонку, крыгу вынуў, тады на бучык вока кінуў, бярэ запалку, падымае і буч на бераг выкідае. І дзядзька ў твар крыху святлее. Была слабая тут надзея, а вось глядзі, там штось шалпоча. Відаць, іх доля не сіроча, і буч кулём угору ставяць, і часу доўга тут не бавяць. Развязан куль, тут гоман, смех, і рыбу вытраслі на снег. Акунчык спрытна страпянуўся, менёк завало узварухнуўся, яшчэ менёк, ды пара плотак. Ну вось табе і заработак. А там яшчэ ёсць загародкі. Нядармы, не іх пераходкі. Ідуць дадому, разважаюць, чаго на святы накупляюць. Антось часамі як дзіця. Тым часам заўтра і куцця. Міхал ужо нейк увайшло ў моду, унесвіш прад святамі штогоду васіў для замкавых паноў грыбы і рыбу і зайцоў. Куцця марозна, хмурнавата, снежок падкідвае заўзята, снег на куццю, грыбы на лета, такая матчына прымета. А сцежкі чорны, ягад много. Ну і за гэта, хвала Богу, абега ўладзя раўчавіну, і клін, і пасечку, лагчыну. Па жменьцы ў снег
аўса стаўляе. Зайцоў ён гэтым прывабляе, каб праз акенечка з каморы, калі прынадзіцца каторы ў ночку цёмную хадзіць, навесці стрэльбу і забіць, бо тут зайцоў было даволі. І дроў на свята накалолі, трасянкі загадзя натрэслі, сянца пахучага прынеслі. Куцці гаршчок ужо ў калена стаяў на лаве, чакаў сена, і вось цяпер гаршчок з куццёю, як цар, даўнейшаю парою пачэсны кут на свой прастол, стаўляўся з гонарам за стол на гэта сена пад багамі, уладар над хлебам і блінамі, бо ён у гэты дзень персона. Яго вянчаў абрус карона, гаршчок агорнуты пашанай, хоць ён фаміліі глінянай. Якія шмат чыны намеры наконт куцці, наконт вячэры. О, гэта дзецям знаць цікава, калі, якая будзе страва, у якім ліку, у якім парадку, што на канцы і што ў пачатку. А ў маткі ўсё абмеркавана і ўсё прадумана ад рана. Там, на гары, пад шчытам дзета быў мак павешан яшчэ з лета. Цяпер уцёрлі ён пацёрты. У патайным куце каморы, як смерць кашчэе пад запоры, мядок быў хітра дзець запёрты. Цяпер яго насталі часы, бо ён патрэбен для закрасы. І што кісель той бессыты, у вечарок гэты святы. Маўчком Антось часінай шэрай у ельнячок шмыгнуў сякерай. Ці ж ён звярэдзіцца, сагрэшыць, калі малых дзяцей пацешыць і іх ялінкай пад куццю хоць раз забавіць у жыццю, калі забавіць толькі зможа. Ялінка ў хаце так прыгожа, і колькі радасці і ўцехі. На ёй валоскі арэхі, а з пазалочанай паперкі глядзяць панадныя цукеркі. І больш на ёй няма нічога. Ды хіба ж дзецям трэба многа? Даволі з іх і той прынады. Яны давольны, яны рады. У хаце добры лад і згода, як патрабуе і прыгода, паважнасць вечара святога. Не ўчуеш слова ты благога, і ўсе прыбрались і памылись, Міхал з Антосем падгалілись і парашчэсвалі чупрыны. Ну, засцілайце стол, мужчыны. І стол той гуртам прыбіраюць, настольнік белы падымаюць на стол, растрэсваюць мурог. На сене колісь быў сын Бог. І роўным пластам рассцілаюць, сянцо абрусам закрываюць. За стол садзяцца ўсе ў парадку і прад сабой кладуць аладку. Відэльцы лыжкі разбіраюць і стравы першае чакаюць. Ты, брат, глядзі, не ашукайся, не надта зразу накідайся, бо потым шчыра пашкадуеш, калі жывот свой напіцуеш. Чым дальш, смачнейшыя патравы, і многа іх, і ўсе цікавы. Я знаю хітрасць гэту ўсю, алесь гаворыць Кастусю. Міхал бутэльку адтыкае, бо ўжо закуска тут чакае. Стаяць, як горкі скавароткі. Тут акунькі, мянькі і плоткі, ды так падсмажаны, што люба, сама да іх імкнецца губа. Гарэлка, радасць весялуха, прыемна булькае для вуха, і гэтак вочы прыцягае, ну, як каханка маладая. Ну, што, Антось, здароў будь, браце,
Няхай дае Бог лад у хаце, добра, прыбытку прыспарае, каб у хляведы ўсё пладзілась, каб жыта ў полі каласілась, няхай раяцца добра пчолы, і самі будзем мы вясёлы. За год, дай Божа, дачакаць здаровым новы год спаткаць. Дай Божа, дядька адазваўся і сам з прамовай зварачаўся, п'ючы цяпер да гаспадыні. Падатак кожнай дай часіне, на ўсё гатовы у кожным часе. І вось вячэра зачалася. Спыніцца мушу я на квасе. Ён колер меў чырванаваты. Тут быў таран, мянёк пузаты, шчупак, лінок, акунь, карась, келбок і ялец, плотка, ясь, яшчэ засушаныя з лета. Але не ўсё яшчэ і гэта. Аздоблен квас быў і грыбамі. Выключна ўсё баравічкамі. Цыбуля, перчык, ліст бабковы, ну, не ўясісь, каб я здаровы. Пільнуй, цішком скажу між намі, каб і язык не ўцёк часамі. За квасам елі верашчаку, а потым блінчыкі на маку, а там ламанцы, праснакі з пшанічнай добрае мукі. А макаў сок, ой, такі салодкі, ламанцы ў ім, ну, як калодкі, так добра макам праняліся, ў рот паложыш, абліжыся. За прасначкамі ішлі кампоты, кісель з мядоваю сытою. Вячэру скончылі куццёю, але ўжо елі без ахвоты, абы падатак той аддаць, стары звычай ушанаваць. І после гэтакай вячэры жывот выпучваўся без меры, а з-за стала, як уставалі, то нават трохі і стагналі. На першы дзень святых калядак такі ўжо быў стары парадак, збіралі сена са стала, кармілі ім коня, вала і ўсіх жывёлін, хоць па жмені, а на стале ў драбнюткім сене здавён-даўна вялося і гэта, уважна зернятак шукалі, і па тых зернятках гадалі, які зародзіць хлеб на лета. Таемныя гукі. Пад іншы год, у холад люты, калі ўсе рэчкі лёдам скуты і ўсё пад снегам качанее, глядзіш, цеплом табе павее, і з поўдня ветер хмары гоніць, у вокны дождж буйны зазвоніць, і з капяжоў руччом сцякае, і снег жыўцом ён паядае. Скідае лес у бор зімовы, і шум другі, на лад спеў новы над борам цягне несканчона. І фанабэрыцца варона, вясна, вясна, гразь, гразь, спявае, як бы вясну ўжо сустракае. Паміж алешніку змяёю крыніца чорнай паласою на свет зірнула, лёд прабіла, у старых карчах загаманіла. І палыселі касагоры, вадою поўняцца разоры, бяжыць, шуміць вада ў лагчынах. І лёд уздуўся ў азярынах, дарогі ў полі ўсе псуюцца, аб крыгі, крыгі з шумам труцца, і луг заліт увесь вадою, як і сапраўднаю вясною. Ды гэта толькі кпіны жарты. Зімой цяпла чакаць не варта.
Зіма свайго не падаруе, і злосна ветрам засвідруе, ды так падцягне, так зайграе, што проста нос табе зрывае. І выюць полі завірухі, як за труною маладухі, на лес накідваюць наміткі і робяць гурбы ў вачавіткі. Варона гонар свой збаўляе, ды зноў да сметніка вітае, і свой жывот галодны пыніць, на спевы дзюба не расчыніць. Дзерэўі ў белы пух убраны, і снегам лысіны засланы. Застылі рэчкі, азярыны, пад гнётам белай кажурыны. Лёд на лугах, як люстра зяе, і сонца зрэдку ў ім гуляе. Настане ноч, і ўсюды ціха. Хіба завыядзе ваўчыха сярод трушчобы ў цёмным лесе, ды гучна лусне гонта ў стрэсе. Але што гэта? Што за гукі, адкуль яны? Чые то рукі забілі цяжка малатамі, як тыя коні копытамі? Якія там майстры майструюць? І што куюць, над чым працуюць? Стаіш і ловіш зыкі тыя, а луг трашчыць, гудзе і вые. То рэзкі трэск там панясецца, бо чорт лазаты засмяецца, то заскавыча, то застогне, ды так, што ўсё, здаецца, дрогне. Не то сякера мерна чэша, не то хтось кашляе ці брэша. Гу-гу! Штось гукне, садрыгнецца, бах-бах. На гук той адзавецца, аж па лесе пойдзе рэхам, ды зарагоча дробным смехам то тут, то там, ды як засвішча, як бы там чортава ігрышча. Всю ноч ад рэчкі і панёман у шыру доўж нясецца гоман няўцямны, сцішны і таемны, і разам страшны і прыемны. А ноч ціхутка, у багне цёмнай, пустэлі страшнай бязмоўнай, гараць дрыготна, зяюць зоркі, як найдарожшыя пацёркі, то паасобку, то гуртамі, то брыльянцістымі радкамі, іх пучочкі златаблёсткі наўкола кідаюць пялёсткі. Яны гараць, жывуць і граюць, бы вочки там чыесь міргаюць. Ды зрэдку ў небе, дзесь далёка над лесам, тым у момант вока мігнецца стужка агнявая, то знічка згасне залатая. Вось выйдуць хлопцы гуртам з хаты, на гэты час, як неба шаты, раскіне гожа над зямлёю і вее згодаю святою. Ша! Ціха вы не гаманеце. І што ж то дзеецца на свеце? І хлопцы разам заціхаюць і на лесе пазіраюць. Алесь замёр, здзіўлення поўны, глядзіць у луг, стаіць безмоўны, у боку лугоў руку трымае. Во, во! Што чуеце? Страляе! Што гэта, хлопцы? Вось дык дзіва, дырэктар шэпча палахліва. Няўжо з нясвіжа б'юць гарматы? І Яська кінуўся да хаты. Ой, дядька, цётка, ён галосіць, і нейкі рух яго аж носіць. Ідзеце, борздзенька, ідзеце, там штось грыміць, ну паглядзеце. І так завойкаў, так завохаў, што ўсіх у хаце напалохаў. Ну, я табе, брат, мала веру. Перабіраеш трохі меру, Антось на гэта адазваўся. Але на двор пашыбаваўся, кажух накінуўшы на плечы. І маці прасніцу да печы таксама ставіць, прысланяе, на двор за імі выпаўзае.
Паўсталі ўсе стаяць маўкліва і вухам ловяць тое дзіва, а лух бубніць таемна глуха, як бы ў кадушку б'юць з-за вуха. А што? Ці чуеце? Што гэта? Дырэктар ціхенька пытае, самога страх так і шугае. Эх, Яська, брат, ідзе камета. Прапалі мы, сканчэнне света. Антось гаворыць, чуць не плача. Прапаў ты, Яська, небарача, і не пабачыш бацьку з маткай, хоць папрашчаўся б з роднай хаткай. Яе ўжо бачыць не надзейся. Не, дядька, што гэта, не смейся. Антося хлопцы абступілі і разам тут загаманілі. Ідзіце ў хату, кажа маці, калі ўжо гінуць, гінь у хаце. Адразу хлопцы схамянулі, што ў нечым моцна абманулись, і стало болей ім цікава, у чым тут сіла тая справа. Антось у хату ідзе, рагоча, тлумачыць зразу. Ён не хоча. Ахвоту меў такі, прызнацца, ён трохі з Яські насмяяцца. А хлопцы головы ўскруцілі, ў хаду ўсе спосабы пусцілі, найсці прычыну тую квапяць, але на след ніяк не трапяць. Ну, дядька, годзе ўжо смяяцца, самім нам трудно догадацца, адкуль. З чаго такія гукі? А ты ж выкладваеш навукі, і імі розум твой начынен. Ты гэта ведаць сам павінен. Які ж з цябе настаўнік, браце? Немнога ж гэтага багацця ў тваёй галоўцы, мой нябожа. Ну, хто дырэктару паможа? Тут дядька вучняў аглядае. Напэўна, Костусь адгадае. Ну, Костусь, брат, зрабі ім брыдка. Тут штука проста, вачавітка. І ўсе на Костуся зірнулі, але адказу не пачулі. Кажы смялей, ну, думаць годзе, ты ж любіш коўзацца па лёдзе. Бадай вы, дурні, пагарэлі, прамовіў бацька тут з пасцелі. Ён там драмаў, цяпер падняўся і сам у гутарку ўмяшаўся, каля камінку стаўшы збоку. Няўжо ж у вас не хопіць клёку? Такое глупства расшалопаць? По мордзе гадаў вас нашлёпаць. Тады б вы сцямілі навуку. Найшлі прычыны таго гроку, маўчаць яны, насы спусцілі. Сядзіць дырэктар, як на шыле, нагналі ж чэрці ім занозу. Дык гэта ж лёд трашчыць з марозу, Алесь і Костусь выпадкова гукнулі разам в адно слово. Тут бацька зразу адпусціўся, павесялеў і праясніўся. Вот малайцы, а вы што, цеслі? Гулу вам меншыя паднеслі. Адзін бальшун, другі дырэктар і тлумачэльнік разам. Лектар. Фе, брыдка вам, іх дядька журыць, а ўладзя толькі бровы хмурыць. Ой, якая мудрасць гэта, я яе забыў, я трэцяе лета. О, ты сальмон у нас вялікі, як на чытанне, так на лікі. А вось скажы, калі ты кемны, чаму трашчыць так лёд надземны? Другая вынікла задача. Пацее Яська чуць не плача, сказаць штось хоча і баіцца траціць гонар, памыліцца, і ўладзя вочы апускае. А справа, бачыце, такая. Антось тут сам пачаў тлумачыць. Была паводка, гэта, значыць, вада па лузе разлілася, а потым лёдам занялася, мароз падскочыў ды прыціснуў, вада і збегла, лёд павіснуў.
Цяпер на ніз ён нападае, а лёд таўшчэрны, важкасць мае, а паміж лёду і вадою унізе пад мёрзлаю зямлёю пустое месца застаецца. І вось як глыза сад рыгнецца, яна і грукне, як з гарматы. Ну, зразумелі, небажаты. Я так думаў, Яся зваўся, ды толькі выказаць баяўся. І я даўно ўсё гэта ведаў, але маўчаў. Ты, бізун дзедаў, наўладзіў бацька напусціўся, глядзі, я, бачу, распусціўся, маўчаў бы лепш, ды хоць шалопаў, ды менш губою гэтай лёпаў. Не будзе сэнсу з цябе, хлопча. Угразь, жыццё цябе затопча з тваёй навукай гэтай разам, і будзеш век ты каламазам. Ну, што ж і колы мазаць трэба, абы які кусок мне хлеба, тужліва ўладзе зазначае. І смех агульны выклікае. А вось і я пытанне маю. Чакайце ж, я вас запытаю. Да старшых Костусь прамаўляе, і гнеў ён бацькаў адхіляе. А што скажэце, зорка, значыць, якой ніхто мо і не бачыць. Яна маланкай мігатнецца і згасне. Дзе ж яна дзяецца? І да зямлі не далятае, а проста дзесь яна знікае? І змоўклі ўсе адразу ў хаце, як адказаць, з чаго пачаці. Ага, тут хлопцы падхапілі, цяпер і мы вас ушчамілі. Што нам з таго, што гінуць знічкі? І клопат будзе невялічкі, калі прычын іх знаць не будзем. Якая з іх карысць тут людзям? Бярэ сам бацька перша слова. І з'ява гэтая не нова. Яны штоночку вынікаюць, але без следу прападаюць. То тайнасць Божжа, яго воля, чаго мы, людзі, мо ніколі і не дазнаемся, як трэба, бо то вялікая вучэба. Чаму? Дазнацца мой можна, гаворыць дзядзька асцярожна, і, пэўна, ведае навука, што астраноміяй завецца. А адкуль тут што і як бярэцца? Замыславатая то штука, вось як будзеце вучыцца, то можна сэнсу і дабіцца, бо помню я, як сам вучыўся, нам штось пра іх казалі ў школе і вытлумачвалі даволі, але цяпер пра то забыўся. І я, тут маці засмяялась, сказаць хацела, ды збаялась, якраз як наш дырэктар гэты. Калі стварались Богом светы, па зорцы светлай чалавеку назначыў Бог святы спрадвеку. Яна жыццём яго кіруе, і лёс яго, і смерць пільнуе. Чым больш з людзей, хто выдатнейшы, таго і зоркі блеск яснейшы. І гасне зорачка святая, калі даручаны сканае. Вось так на небе адначасна яна мігнецца і пагасне. Як бы хто ж жалю вочкі ўскіне, і невядома, дзе загіне. І небаслых тады прыклоніць, і ангел слёзку ціха зроніць. Як я была яшчэ малою, то дзед, бываючы у настроі, часамі вёў апавяданне аб гэтым зорачным зніканні. Яшчэ казаў:
Калі хто зможа, пакуль не згасне служка Божа, задумаць, што ў момант бліскання, таго ўсе споўняцца жаданнем. Для хлопцаў гэта тлумачэнне найболей мела здавалення, і ўсе іх думкі мімаволі блукалі дзесь у Божым полі. І іх захапляў свет безгранічны, і ўласны лёс іх таямнічны. На глушцовых токах. Адбыў свой час панура люты, дзянёк патрошку прыбывае, прыветней сонейка бліскае, і рве рачулка свае путы. Ідзі, зіма, ідзі ў дарогу, прайшоў твой час, дзякаваць Богу. Пабач, старая, там у полі чарнеюць леташнія ролі, а ўзгоркі вунь паразумнелі, бо вельмі значна палыселі. А лес, глядзі, які вясёлы, і дуб смяецца, хоць і голы. Паслухай добра, чуеш песні? Цяпер яны ўжо не заўчэсні, ужо бо сонейка праменні гатуюць шлюбныя адзенні і ткуць карону дарагую, вянчаць зямельку маладую. Пара, зіма, табе складацца і ўпроч скудзелей выбірацца. І вось у дзень адзін прыўдалы загаманілі перавалы. І гоман, спеў і шум усюды, як бы у цымбалікі і ў дуды зайгралі тысячы музыкаў, бы іх на баль тут хто заклікаў. Ідзе вясна з цудоўнай лірай, на звон яе зляцеўся вырай, і жыцця ўсюды вынікае, і пташка песню зачынае. Вясна павінна быць раджайна. Вада шуміць штось незвычайна, як гром далёкі, густа, глуха, і так прыятна неяк для вуха. Міхась, вярнуўшыся з абходу, адзначваў добрую прыгоду. А Костусь дома не ўтрывае, паслухаць шум той выбягае. І праўда, гук такі цікавы, як мілы гэтыя праявы. Аб чым гудзе вада, так важна, так мілагучна, так працяжна? Напэўна, гэтая вадзіца, мабыць, якая чараўніца, калі наўперад многа знае і пра раджайнасць нешта бае. І нават тата даў ёй веры. Праз дзень прыйшоў наказ з кватэры, якога бацька спадзяваўся, каб у камлішчы. Ён збіраўся, бо ўжо глушцы затакавалі, а іх прад святам палявалі. Але ўперод да палявання ў змрок вячэрні і ў світанне туды на подслухі хадзілі, глушцоў шукалі і сачылі, пакуль паны не прыязджалі. Два буданы ў бары стаялі, адзін салаш яловы просты, другі драўляны і з памостам. І вось, як панства наязджала, то тут яно і начавала. Леснік у будцы сваёй гнуўся, хоць да агню ён больш гарнуўся, але і тут было неміла. Адзін бок мёрз, другі смаліла. Міхал сабраўся, апрануўся і ў лес павольна пацягнуўся. У лясах снегі яшчэ ляжалі, ды ўжо з узгоркаў саступалі і больш туліліся ў лагчынах ды пацяністых раўчавінах. Зіма і тут збірала клумкі. Міхал ішоў, з ім ішлі і думкі, а з імі вобразы ўставалі, і ў сэрцы водгук выклікалі.
І часта хваля абурэння, глухі пратэст, нездавалення яго ахваціць і ўскалыша, і гневу знак у душы напіша. Панам пацеха і забава, і ў іхнім гусце гэта справа. А ты, як Каін, валачыся у будане па тыднях, гніся, ды часам пану не ўнаровіш, і псякраў, дурня часта зловіш, з апошніх слоў цябе аблай, а то і горш яшчэ трапляе. Была б свая зямля і хата. Ды будь ты 3 разы праклята, і служба панская, і ласка, і доля вечная падпаска. І многа розных дум устане, пакуль будан той з лесу гляне. Між буданоў агонь палае, Міхала пальчык там чакае. З другога боку ідзе гавака, стары аб'ездчык і служака. Сядзіць Абрыцкі на калодзе і грэе ногі, люльку курыць, зачаў гаворку, балагурыць аб рознай рознасці прыгодзе. Чаго ён толькі не ўспамяне, каму душу ён не загляне і абгаворыць, пасмяецца, панам таксама дастаецца, бо пан Абрыцкі, сказаць смела, між імі цёрся жыцця цэла. Быў на Палесе, на Валыні, дзе толькі доля не закіне. Сядзеў з ім поруч Демідовіч, з другога боку Астахновіч. Ужо леснікі не маладыя, і хлопцы сталыя, такія, з якімі можна выпіць чарку, таксама і ездзіць па іх карку, чаго Абрыцкі не цураўся. Па службе выйдзе папушчэнне, ці так няважнае здарэнне Абрыцкі, пэўна, ўжо падкусіць, данесці пану аб тым мусіць, ды ад сябе яшчэ прыбавіць, каб чалавека абясславіць. Дык на яго не мелі вока, і з ім трымаліся далёка, хоць гэта ў вочы не казалі. Ды леснікі здарэння зналі, калі Абрыцкі абмахнуўся і пад Пшавару падвярнуўся. Пшавара быў ляснік сярдзіты, апроч таго не лыкам шыты, шырок, плячыст, як дуб стары, і з ім да 3 не гавары. І дужы быў ён не па меры, ён быў з Абрыцкім на кватэры. І вось які быў тут учынак. Пшавараў конь каля драбінак стаяў і хрумстаў сабе сена, сянцом мурожнае бы пена. Верхом Абрыцкі прыязджае сюды, свайго коня стаўляе. Пшавара гэта заўважыў. Каб яго перу на распляжыў, які то гад, які вужака, які то кручаны сабака, пусціў коня да майго воза. Якая страшная пагроза, і што за тон такі мужыцкі, азваўся з гонарам Абрыцкі. Ну я пусціў. То што тут будзе? Табе што з гэтага прыбудзе? Скіпеў Пшавара ў момант вока. Дуга была тут недалёка, ляжала тут жа под рукою, і за Абрыцкім ён з дугою. Абрыцкі прэ ва ўсе лопаткі, бяжыць як можа без аглядкі, але Пшавара даганяе, у ход дугу сваю пускае. Абрыцкі некуды дзявацца, спыніўся, кінуўся кусацца. Пшавара і гэты бой прымае, схапіў Абрыцкага, трымае, зубамі сам дае ён здачы і нават гыркнуў па-сабачы. Калі кусацца, дык кусацца. Было з чаго тут пасмяяцца. Тут сам падлоўчы паказаўся, ад смеху ён чуць не качаўся. На ўсіх пазіцыях пабіты Абрыцкі збавіў тон сярдзіты і просіць грознага Пшавару: пусці, братку, панёс я кару.
Міхал з усімі завітаўся, таму другому засмяяўся, іх жарты жартам адбівае і стражнікаў развесяляе. А што, Міхале, мілы браце, Абрыцкі кажа, пэўна, ў хаце было б теж лепш, як у Будане. Няхай тут іх зямля, апране паноў, глушцоў і інша ліха. Тады б на свеце было ціха, сказаў Міхал, нібы гняўліва. Вось возьмем стрэльбы, пойдзем жывам, ды хоць у смак папастраляем і ўсіх глушцоў паразганяем. А ты забыўся, тэж каханы? Выпадак быў неспадзяваны, як наш вярыга Свержановскі вёў на глушца па Стражнікоўску, якраз ляснічага самога. 3 крокі скокне ён нябога, ды спыніцца, і спыніць пана. Глушца ж таго і нечувана, і вось да хвоі даскакалі, але глушца там не засталі. Стаяць вярыга і ляснічы. А дзе ж глушэц, пан паляўнічы? Вось тут, спяваў панок учора, ды перастаў на маё гора. Вярыга вочы апускае, ляснічы воўкам пазірае і плясь у морду нечакана. Вось як вярыга падвёў пана. Ну што ж, натрапіў на такога, а каб наскочыў на другога, сказаць хоць бы і на пшавару. Задаў бы ён там пану жару. Гавака важна адазваўся. Абрыцкі толькі аблізаўся, а леснікі зарагаталі і тым гаваку падтрымалі. Ну што, панове гамосці, а ці не час ужо і ў госці? Абрыцкі погляд ускідае і шчыльна люльку накладае. Што ж, трэба варушыцца, цямнее, якраз злятаюцца зладзеі. Эх, брат, наняўся, як прадаўся, сказаў Міхал і сам падняўся. За ім другія паўставалі і ў цёмны лес павандравалі. І разышліся ва ўсе бокі сачыць глушцоў, шукаць іх токі. Міхал з дарогі зварачае і далей глыбей забірае. Вось ён разважліва спыніўся, прыслухаўся і прытаіўся. Яшчэ павольненька праходзіць, дазорчым вокам лес абводзіць. Стаяць вакол маўкліва хвоі, выслушкі ў панскім дзесь пакоі, і дрэмлюць чорныя яліны, і моўкне ў лесе спеў птушыны, і толькі дрозд высвістваў штучна, як на кларнеце мілагучна. Ды змоўк і ён, і ўсё знямела. У небе зорачка нясмела над гэтым лесам цемраністым зірнула вокам прамяністым. А лес маўчыць, глухі, таемны. Міхал сам слых, але дарэмны, вышэй чуллівых натужэнні. Нідзе ні зыку шарасцення, і толькі шум быкім насланы, бы тыя гулкія арганы, увышу стаіць, грыміць і звоніць, і штось няўцямнае гамоніць. Чусю, чуі, дзе зык падаўся. Міхал як бы чаго спужаўся, і сэрца ў ім мацней забілась, і радасць нейкая з'явілась. Глушэц чым далей, то ўсё болей, дзесь на суку за тоўстай хвояй рассеўся важны бал боча. А як спявае, плюшчыць вочы, тады нічога ён не чуе. Але не цягам ён такуе. Робіць часта перарывы, тады ўжо чутак ён. На дзіва, тады замры, стой зацяты.
пачне спяваць, хоць без гарматы. Міхал стаіць, штось разважае, відаць, ён месца прымячае. А кашаль, падла, так і душыць. Міхал наш стокаў хоча зрушыць, ісці ў будан той, ды ўнікае. Другі глушэц ток зачынае. Перачакаўшы з паўгадзіны, Міхал павольненька, як можна, пакінуў токі, асцярожна выходзіць зноў на пуцявіны, цяпер на збор, і ён шыбуе, чагось вясёлы, ног не чуе. А леснікі ўжо ўсе ў зборы. Ідзе гаворка сярод бору, і смех, і жарты, нават кпіны, агонь бадай да палавіны высокіх хвояў дасягае. А брыцкі рапорты прымае. Хто чуў глушца, якія токі, адлегласць мерае на крокі. А Демідовіч люльку смаліць. Ніяк глушцоў сваіх не хваліць. Няма нідзе, папрападалі. А мо за зіму паздыхалі, гаворыць, ён рукой махае. Яму Міхал напамінае, як летась ён усім на дзіва упаляваў зайца шчасліва, калі той з дуру памыліўся і сам у яму заваліўся. І ўсе смяялись, рагаталі, і з тога зайца жартавалі. А што ж тут вельмі выпірацца? І з-за чаго ўжо так старацца? Брашыў всю ноч, хоць як сабака, адна і ласка і падзяка. Міхал занадта ўжо служака, а медалёў не начапілі. За глупства у лыжцы б утапілі. Ты праўду кажаш, пан Амброжа. Да іначай наш Міхал не можа. Натура ўжо яго такая. І Астахновіч зазначае. Вясёлы смех і жарт, і спорка, вядзецца доўгая гаворка. Будан жыве, будан гуторыць, аж покі сон усіх не зморыць. Панская пацеха. Якраз пад вербніцу, в суботу, у самы снег і гразь і слоту, у будан Міхал за лесем пхаўся. Конь ножык клыгаў, аступаўся, вада пад коламі плюхцела. Бадай тут іх нуда паела. Вязі з гумна для іх салому. І стол цягні апошні з дому, каб мелі дзе на чым пажэрці. Бога не нашага вы чэрці, Міхал паноў кляне і лае. А ён загад з кватэры мае, сюды ў будан, каб смачна спалі і горабы паны не зналі, завесці стол у слон саломы. Будуй ты ўсюды ім харомы. Завошта ж ім спытаць пашана? Навошта Бог трымае пана? Дзеля таго, каб панавалі і нашым братам папіхалі? Ці ласку ў Бога заслужылі, каб іх тут песцілі, тулілі? Эх, брат, усё то ашуканства, калі-небудзь ім згіне панства. І чуў Міхал нутром душою, не мае грунту пад сабою, вось лад такі на гэтым свеце. Адны ў пашане, тыя ў смецці і век жывуць пад нейкім страхам. Усе ж выйшлі ў жыцця адным шляхам. І што ты зробіш? Пакарайся і аднаго гужа трымайся. Да буданоў ён пад'язджае. Пад'ехаў, коніка спыняе, знімае стол, услон, салому. А Леся шле з канём дадому, а сам агонь тут раскладае, салому сушыць, прыбірае, бо заўтра будзе паляваннем.
Паны пад вечар прыязджаюць, іх на кватэры ўжо чакаюць, сюды прыпрэ іх у змярканні. Пад вечар неба праяснілась, і ўсё вакол развесялілась. Глядзі, панам і тут шанцуе, сама пагода ім слугуе, і сонца свеціць, стала ціша. Багатым чорт дзяцей калыша. Міхал у думках зазначае і сам з сабою разважае. І рупіць гэта паляванне. А заўтра ранкам у світанне яму падводзіць трэба пана. А ну ж глушэц неспадзявана зляціць куды. Ці так зарвецца, калі на гэта павядзецца, а ты свяці тады вачамі перад ляснічым і панамі. О, ты ўжо тут! Ты рчыць, як паля. Здароў, як маюся, Міхале. А так і маюся, ягамосцю. Не то з усмешкай, не то са злосцю. Міхал з Будана адазваўся, а пальчык громко засмяяўся. Ты, брат, як пан той у Будане. А што ты думаеш, васпане? Хіба не пан? Міхал падняўся, як пан у бокі важна ўзяўся і з панскай мінай пахаджае, па-польску пальчыка пытае. Co powiesz, Galgan? Co potrzeba? Ja dałem tobie, durniu, chleba. I do diabla, pan prawdziwy, со śmiechem пальчик адзначаем. Абодвух смехам пашыбае спаткання гэты тон жартлівы. Праз паўгадзіны ўсе сышліся, цяпер размовы павяліся наконт пановы палявання. Ох, дасць Ракоўскі залівання, калі панам не пашанцуе і сам лужца не запалюе. Так і ўскіпіць, як рак чырвоны, такі ён кручаны, шалёны, сам вінават, цябе аблае, за няма што з гразёй змяшае. Ох, і паганая ўрода! Прышыбла б дзе яго калода. Абрыцкі моўчкі дым пускае і люльку пальцам прыціскае, аб чымся думае, сукрыта. Усмешка нейкая разліта і на твары, і пад вусамі. І толькі ўскіне ён вачамі то на таго, то на другога, ды не прамовіць ён нічога, бы засмучае штось старога. Вставайте, едуць! Усе ўсхапілись, захвалявались, захадзілі, знакі на грудях папраўляюць і на спатканне выбягаюць і ўраз спыняюцца, стаяць, паноў тых трэба прывітаць. Паны ў калясцы пад'язджаюць. Хурман тут лейцы падцінае, стаянных пару прыпыняе, а пан Абрыцкі з леснікамі скланілись нізка прад панамі. Паны чуть-чуть адно зірнулі, на іх увагі не звярнулі, як бы не людзі то стаялі, і ў свой будан павандравалі. Тут леснікі бягом да брычкі, бо знаюць панскія прывычкі, нясуць іх стрэльбы і пакункі, прылады розныя ладункі, і ў будане іх прыбіраюць, панам як могуць дагаджаюць. Паны ж не бачаць іх, не чуюць. Бярэ іх нейкі рух, жартуюць, усё іх цешыць, забаўляе, на лад вясёлы падымае. Будан, агонь, начлег цікавы, прасцецкі стол, салома, лавы. Таксама цешыць паляванне, ім тут цікава ўсе дазвання. Апроч людзей, што ім так дбаюць і ўсе іх глупства выпаўняюць. Тут быў Ракоўскі, пан ляснічы, з нясвіжа глаўны кіраўнічы, маёнткаў княжацкіх, пан Свіда, і трэці пан, даўгі, як дзіда, быў пан Каржывіцкі, равізовы, яшчэ не бачаны тут, новы. Цямнее ў лесе, ноч надходзіць, марозік злёгку націскае, на небе месяц усплывае,
задуму смутную наводзіць і лес маўклівы азірае. Гарыць дрыжыць агонь шумлівы, а залатыя пералівы вуглёў мігання дрыгацення ім ткуць чароўнае адзенне. Шчыты агнёвыя, кароны, то ярка-светлы, то чырвоны, шугае полымя бурліва, а іскры зорачкі шчасліва бягуць, плывуць бліскучым роем угору голькі к тоўстым хвоям і ў верхавінах прападаюць, бывочки плюшчаць, умираюць. Тут светла, весела, все жыва, а ў лесе тьма ляжыць маўкліва, глядзіць панура, неласкава, што не ў свой час ідзе забава. Дрыгучы блеск вакол гуляе, і тьму адгэтуль адганяе. І піша здольныя малюнкі, фарба ў розныя гатункі па тоўстых хвоях раскідае, дзівоты чараў выяўляе. Сядзяць паны, як страхі тыя, аміны важныя такія, все непрыступны і ўсе горды, рашучы погляды і цвёрды, а ў кожным слове, ў кожным руху відна знявага да псяюху. Псяюхі ж ім усяк слугуюць і для вячэры стол гатуюць. В агонь бярвенні падкідаюць і прад панамі выдыгаюць. І вось за стол паны садзяцца, ім заманула частавацца. Кілішкі вудкай наліваюць і чаркі з чаркамі стыкаюць, жуюць смажэнне і вендліну і хваляць добрую часіну, а вудка больш развесяляе. Пан равізовы зачынае. Яшчэ Польска не згінела, пукі мы жыем ім. Паны адны перад другімі шыкуюць жартамі сваімі, свой розум, гонар выстаўляюць і дубальтоўкі выслаўляюць. Ракоўскі злосны з леснікамі, зусім не той цяпер, з панамі. Паны ў хвальбе не зналі меры, самім сабе не мелі веры, ды пра лганнё сваё маўчалі, не падсяваючы, все лгалі. А я, тут свіда выступае, ён вус угору падымае і панству кідае з запалом. Седм вілку забив едным стршалем. Паны на момант слупянеюць, жаваць іх сківіцы не смеюць. Загнаў пан свіда ім за гвоздку, як бы у горла сунуў костку. Дальбух цікаве даен слово, сказаў нарэшце равізовы. Як жа гэта, проша пана, всіх зрэзаў свіда нечакана, і верх цяпер над імі мае. Паноў аж зайздрасць разбірае. То пан жартуе. Як то можна, паны развагу вядуць розна. Сказаць салгаў не выпадае. Паверыць? Веры не хапае. А паўнамоцны ў здавальненні, як бы агорнуты ў праменні, навокал горда пазірае і важна шчокі надзімае, як бы паноў ён і не бачыць. Няхай жа пан то растлумачыць. А так, панове, едным стршалем зноў ткнуў іх свіда як бы джалам. Канцы дае ім тлумачэннем. Забіў ваўчыцу на шчаненні. Паны ляснічы і равізовы, як па камандзе б'юць галовы. І як то мы не дагадались. І доўга
Все яны смяялись. Назаўтра рана чуть разднела, чуть-чуть на ўсходзе посвятлела, была кароткая нарада. Каму весці якога пана? Абы не гэтага шатана, хоць бы не мне ўсучылі, гада, Міхал падумаў аб ляснічым. Абы не з гэтым паляўнічым, так і другія разважалі, пераглядаліся, чакалі. Але як Свіда быў тут главны, а з леснікоў найболей слаўны Міхал даўно ўжо тут лічыўся, то ён Міхалу даручыўся. Каржывіцкі пальчыку застаўся, а ў трэцяй пары аказаўся ніхто другі, як наш Гавака. Аж уздыхнуў ён небаракам. Размеркаваўшись такім чынам, паны па розных пуцявінах ідуць на токі з леснікамі. Міхал здалёк пайшоў цянькамі. Гатовы план даўно ён мае, ідзе і Свіду навучае. Гаворыць з прыціскам, хоць ціха, каб не ўстрывожыць тое ліха. Вось тут, паночку, такавіска. Глушэц асочаны ўжо блізка, няхай жа пан ідзе ціхутка, бо гэта штучка вельмі чутка. Не асцярогся, і прапала. І Свіда слухае Міхала, што толькі той не загадае. Міхал над панам волю мае, цяпер ён пан хоць на мінутку. Скачыш, браток, под маю дудку, прызнай жа мне і ты пашану. Міхал у думках кажа пану. Як скокну я, і пан хай скача, спынюся я, і пан спыніся. Глядзіш, панок, не памыліся, каб тут не вынікла няўдача. Міхал замёр, стаіць маўкліва, а з ім і Свіда нерухліва. У лесе значна посвятлела, і вось дзесь блізка перш нясмела заграў глушэц і абарваўся, ды зноў зачаў. Разбалбатаўся. Міхал даў знак, скок, спыніўся. З ім радам Свіда апыніўся. Ці бачыць пан? Унь чарнее. Ой, не, хай пан цярпець умее. А Свіда стаў пароть гарачку і ўжо ў стрэльбе ўзвёў сабачку. Не руш, панок, рэй Божа, пан папсаваць і справу можа. Яшчэ мінуту улучылі, на крокаў 20 падступілі. Цяпер глушэц як на далоні, сядзець бы шула ў заслоне хваёвых лапак, хвост мятлою, як бы любуецца сабою, балбочак крэхка і свішча. Глушэц клікае на ігрышча, а мо хваленні жыццю правіць, і гэты бор спрадвечны славіць. Міхал і Свіда той часінай стаялі моўчкі пад ялінай. Пан Свіда стрэльбу падымае і доўга цэліцца, страляе. Бух! Грукнуў стрэл. Лес узбудзіўся, дымок раўнюткаю стралою жахнуў старую гэту хвою, з якой глушэц даўно здрадніўся, і раптам з ёю разлучыўся. У момант звяў і страціў сілы, і не паспеў разняць ён крылы, на мяккі дол намок зялёны упаў, на смерць акрываўлёны. Узнялась галоўка і апала, 2 разы лапка задрыжала, навек застыла нерухома. А Свіда рад быў, рад, вядома. Рублём Міхала ён трактуе, цыгаркай хвацкаю частуе. Вялікдзень. У хаце вучням не сядзіцца, прайшла ахвота ў іх вучыцца. І сам дырэктар уздыхае, на Мікалаўшчыну ківае, у смутку
у нейкім часта ходзіць, аб доме гутарку заводзіць, пускае жарты міма вуха. Яго не цешыць саладуха, якая хлопцу падабалась, бо вельмі добра ўдавалась. Сказаць, не кепска тут хлапчыне, прамовіць часам гаспадыня, а ўсё ж дамок свой моцна цягне, і кожны к матцы сваёй прагне. Прыйшлося ўважыць тут малому і адвесці яго дадому. А вучні кніжкі пахавалі, і ўжо Вялікадня чакалі. Прыйшла вялікая субота, даўно прыпынена работа, і ўжо пад вечар сама хата была прылучана да свята. Лагоднасць, згода і павага, і вельмі сталая развага увесь гэты дзень тут панавалі. І блізка свята шанавалі старыя, дзеці і падросткі, і шуму тут не падымалі, як будным днём з-за кожнай косткі. Алесь, Кастусь і Міхаліна, сама найшла на іх часіна, на працу зранку выйшлі самі і падмялі двор дзеркачамі, пясочку потым накапалі і сцежкі ім панасыпалі. І гэты дворык так змяніўся, так гожа траўкай заіскрыўся, што проста глянуць было люба, хоць ты вядзі яго да шлюба. Мужчыны загадзя пабрылись, вадою цёплаю памылись, бо трэба ж ім было сабрацца, паехаць у цэркву спавядацца. Хоць і казаў Антось бывала, што тут у лесе грахоў мала, калі ж часамі грэх налучыць, аб ім забудзеш, ён не мучыць і не пашкодзіць у справах неба, але папу аддаць іх трэба. І вось пад вечар трохі важка загрукацела каламашка, на свет выходзячы з усмешкай, зіму згуляўшы пад застрэшкай. Антось агледзеў тут прылады, калёсам добра даў памады, густога дзёгцю і варволю, каб меней крыўдзілись на долю, а напамадзіўшы калёсы, паправіў вітыя атосы і падлажыў у задок сена. Вясёлы час, павозак змена. Агледзеў дзядзька ўсю аздобу, тады зрабіў павозцы спробу. Калёсы лёгка закруцілись, з вясёлым гукам пакацілись. Пайшлі ў хаду раўнютка, гладка, як з маслам першая аладка. Тым часам у хаце ўсё гатова. Цяпер за бацькам толькі слова, бо ён у лесю прыпазніўся і вось цяпер яшчэ пыніўся. А хлопцы зрання рыхтавались, па добрай згодзе змеркавались і самі зладзілі, вядома, хто едзе з іх, хто будзе дома. То будзем ехаць? Я готовы, ну, оставайтеся здоровы. Михал домашнім пакланіўся і шапку зняў, перахрысціўся. Яму в адказ добра жадаюць, грахі все чыста адпускаюць. На ціхай талаю зямлёю навісла ночка той парою. Было спакойна і лагодна, як бы сама прырода тая паважнасць свята адчувае, з людзьмі жыве супольна, згодна. Маўчаць хваіны, а не зыку, не шэпне гэты бор музыка, стаіць маўчком і разважае, відаць, Вялікадня чакае. Цяпер і страхі пазнікалі, на вуха
Костусю шапталі якіясь думкі весялушкі. Звяры Вялікдзень чуюць, птушкі і хвоі гэтыя елі. Ліхія людзі падабрэлі, бо святам Божым сюды вее. З ножом разбойнік не посмее залегчы ў лесе средь дарогі, бо і заможныя убогі святы вялікаднік святкуюць і радасць сэрцы сваім чуюць. І гэту згоднасць, радасць свята ва ўсім Кастусік адчувае. І ў тым, як з дзядзькам размаўляе, на возе седзячы з ім тата, чуваць яны у пытанні брата, і ў гэтым лесе безгалосным, і ў мерным клыгату калёсным. Вось так і чуе, што і дарога цяпер паслушна волі Бога. І пераказваюць навіны калёсам гучна каляіны. Дарога з лесу выйшла ў поле, калёсы коцяцца паволі, шуршыць пясочак мнагазначна. В сяле, на цэркві, чуць абачна блішчыць ліхтарык і мігае, дарожных погляд прыцягае. Яны лагчынку праязджаюць, гару сярэднюю мінаюць, клады з паніклымі крыжамі, дзе дрэвы голькамі брыжамі навіслі ціха над зямлёю і едуць мернаю ступою. Вось хаты з мроку выплываюць, агнямі вокны ў хатах зяюць, і на пясочку блескі плямы прыгожа пішуцца скрозь рамы. Яшчэ па звычаю старому мужчыны сталыя ў дому свае літанні адпраўлялі, пакуты Езуса спявалі, так і цяпер у Ратуёвых, у Евхіма дзядзькі, у Базылёвых, таксама ў Стасечкі, ў Даткі свае захоўвалі парадкі. Сядзелі згодна і набожна, і спеў святы вялі заложна, вачэй не зводзячы з кантычкі. Часамі тут былі і стычкі, калі спеў новы зачыналі, ды ў тон агульны не траплялі. Не так, Андрэй, ты пачынаеш. Не, гэта ты, Сальвесь, збіваеш. Не так, мужчыны, вось як трэба. Пры гэтым чуўся бас Язэпа. Другія голас далучалі, і гуртам зноў яны спявалі за накіроўваючым басам. А падарожныя тым часам на двор да швагра заязджаюць, ідуць у хату, всіх вітаюць. Карусь дзівак сваім кажусе, ляжаў на печы ў цёплым дусе, як заўжды ў вольную часіну. Ляжаў, курыў і цыркаў сліну з-за белай коміны на хаты. І ён таксама рады святу, але ніяк не мог стрымацца, каб з печы жартам не азвацца. Абы хто ў хаце паказаўся, і сам ён смехам заліваўся. А цётка Магда не стрывае і дзівака свайго палае. Чаго кацьмак там заваліўся? Пайшоў бы ў цэркву, памаліўся, зусім ты Бога адцураўся. 15 год, як спавядаўся. А што папу казаць я маю? Я печ на рай не памяняю. Тьфу, млын пусты. От то завала, бадай табе было зарвала. І злосна дзядзьку лае цётка, а ён хі-хі. Какая коротка. Что, дядька, пойдем в церкву, можа? А пойдем, голубеня Божа. Антось і Костусь ідуць з хаты. Цянюють вуліцы дзяўчаты, шчабечуць весела, смяюцца, і хлопцы дзесь перагукнуцца. І все весёлы, все рухлівы, і святам заўтрашнім шчаслівы. А церква, макаўка святая, народу поўна блескам зяе. Сярод царкоўкі плашчаніца стаіць між елачак зялёных. Кабеты
Дзеўкі, маладзіцы ідуць плывуць да плашчаніцы у хустках белых і чырвоных, набожна хрысцяцца, уздыхаюць і лбом данізу прыпадаюць. Направа сталыя мужчыны стаяць, разгладзіўшы маршчыны, а Чылінов Алесь надзьмуўся, святыя дзеянні уткнуўся, і там, дзе слоў не расчытае, на сажань голас працягае. Вось чыліны як дацінаюць. Чытанне людзі адзначаюць. Народ калышацца, хвалюе, быў цёмным віры вада тая, і ўсё плыве, ўсё прыбывае, а ўлады сну ён больш не чуе, і блізак час святой дзяніцы. Христос воскрос з гары званіцы, вяшчае першы звон шчасліва. Народ увесь быў полениво, буйнымі гнецца каласамі, скланіўся ціха галавамі. А пачакаўшы з паўгадзіны, нясуць жанкі, нясуць мужчыны кашы, коробкі, павасьміны і ставяць у рад на цвінтары все велікодныя дары. Маленне бацька поп канчае, ідзе з крапідлам і махае. Заварушыліся коробкі, кашы, рашэты, павасьміны, чакалі доўга той часіны Дзямян, Шабас, Казімір, Сцёпка. Паперлі полем русакоўцы, бягуць да коней свержаноўцы, гудуць, склікаюцца, віншуюць, адны другіх галде не чуюць, і ўсе спяшаюцца, бягуць, каб рот свой скора мам заткнуць. Анто з Михалом тоже готовы. Святкуйте ж веселы, здаровы, усім добра яны жадаюць, і за вароты выязджаюць. А людзі ў хатах не драмалі, ужо алялюя адспявалі, і за сталамі ўсёй сям'ёю сядзелі, цешылись ядою. Панукі конік не чакае, і сам ён рыссю запускае, як бы і спяшаецца дамоў замчаць сваіх гаспадароў. А новы дзень, даўно жаданы, ўжо сыпле багру на курганы, і стрэлы косы залатыя на ўзгоркі падаюць крутыя. А хмаркі ў фарбах златалітых, у шаўках агністых, аксамітах, то паасобку, то гурткамі, то залатымі ланцужкамі, як бы спыніўшись нерухліва, усмешкі кідаюць шчасліва. І ім хацелася, відаць, святы вялікаднік вітаць. Ну, едуць, але з хаты бяжыць да дзядзькі і да таты, і дзеці кінулись к парогу. Ну, ось і дома, дзякуй Богу. Прыйшлі ў хату, ўсіх цалуюць, святым вялікаднем віншуюць, памылись борздзенька, садяцца, бо час даўно ім разгаўляцца. Абрусам белым стол накрыты, всё мае выгляд самавіты. Мужчыны добры, прыветны, ніякай цені незаметна. На бэльку кінуў бацька вочы, бярэ кантычку і гартае. Весолы нам дзісь дзень шукае. Хоць спевы слухаць неахвоча, але трымаюць дзеці згоду, бо ўжо вялось так год ад году. Весолы ў ксёнжцы дзесь прапалі. На сілу ўдвух іх адшукалі і раптам дружна зацягнулі, як бы іх пугай сцебанулі. І маці голас далучае, і так танютка вырабляе. А, гаспадар, всё болей з баса. Нет такога выкрунтаса, аж сам падзівіцца сабе, і стане горача табе. То збярэ больш танкавата і не адстае ніяк ад брата. А хлопцы толькі усміхнуцца, але сядзяць не зварухнуцца. К канцу падходзіць
алялюя. Камору маці тут тралюе, нясе прынадную бутэльку. Кантычка зноў ідзе на бэльку. Відэльцы дружна разбіраюць і гуртам яйкі ачышчаюць. І па кусочку іх бяруць, крыху падсольваюць, ядуць. Вось бацька чарку налівае і вочы ўгору падымае. Дай Божа за год дачакаць здаровым, вясёлым, жывым і новы вялікдзень таксама спаткаць у добрым здаровейку ўсім, каб горы і смутку не зналі, дай Божа разам адказалі. І пайшла чарка з рук у рукі, піліўся гладка, без прынукі, малым папрабаваць далі, каб весялейшыя былі, а на стале тым рай ды годзе, што рэдка трапіцца ў народзе. Ляжала шынка, як кадушка, румяна-белая пампушка, чырвона зверху сакаўная, як бы агонь у ёй палае, а ніз бялюткі паркалёвы, кілбасы скруткі, як падковы, між сцёган сала і грудзінак красуе ўсмажаны подсвинок, чистюткі, свежий, румяны, як бы паніч той надзіманы. Муштарда, хрен, одно держися, в рот положишь, стеражися. А пироги, як солнца зяли, и в роте бабки расставали. Со смаком ели и богато. На тое ж даў Бог людям свята. Летнім часам прайшоў вялікаднік святенькім. Бяруцца людзі за сявенькі, за плуг, за бораны, за сохі, пайшлі разгульвацца патрохі. Запахло поле зноў раллёю, гракі, вароны чарадою за свежай ходзяць баразною. Весёлы шум і пануканне чутны да самага змяркання. А над палямі ў ясным небе, як быццам песнямі аб хлебе, які даручан гэтай глебе, зальюцца жаваранкі хорам, і песні моўкнуць па-над борам. А сам той бор глядзіць з усмехам і ўторыць чуткім сваім рэхам і спеву посвісту драздоў і громкім трубам пастухоў і ціхай дуцы за гарою. Адна работа за другою ідзе, плыве сваёй чаргою, то в агародзе, то на полі, і не спыняецца ніколі. І так у клопаце, в рабоце, ці то ў няволі, ці в ахвоце, вясна мінецца, прыйдзе лета. Тады штодня ўставай да света, і агнявокая дзяніца, як маладая чараўніца, цябе сагрэе мілым смехам, а вее духам чыстым бораў, палёў, лугоў, нябёс прастору, і сыпне радасць нізкім стрэхам, ды толькі будзе той дастойны вітаць у ранічак спакойны златавалосую багіню, той да грудзей яе прыхіне, яе пацешыцца красою, хто сам абмыецца расою. За колькі дзён да касавіцы касцы заглянуць на паліцы, каб малаток знайсці і бабку. Ідзе работа, не спі ў шапку. А гледзьце, братцы, добра косы, каб не псаваць свае пракосы, каб не ўвадзіць людзей у грэх, касарства зводзячы на смех. Пахібка знойдзецца якая, наш дядька першы не ўтрывае і на пакошу тыкне пальцам. Бяда няўмекам і нядбальцам, хто шнур жуе няроўным плехам. Антось яго ўжо дойме
смехам, задзене проста за жывое, хоць сэрца ў дзядзькі і не злое. Затое ж дядька хваты дока. Набіў на косах сваё вока, і калі выбірае ён коску, не пара іншаму па доску, і ярка, лёгка, спрытна, гонка. Другі лягчэй знаходзіць жонку свой вечны лёс, сваю красу, чым дядька добрую касу. І паглядзець было цікава, як дядька шчыра і ласкава касу на рынку выбірае. Якіх ён спроб там не ўжывае. Спярша агледзіць яе пільна, з усіх бакоў глядзіць прыхільна і паступова, па парадку, як на носок, так і на пятку, і на кляймо, на шыйку тую, глядзіць мінуту і другую. Ды для касы гэтага мала. Спрабуе кіпцем яе джала і спробу зробіць над абухам. Тады праверка ідзе ўжо вухам, ці добра звоніць коска гэта. У дядзькі тут свая прымета, ды я не ведаю якая, і дядька косцы загукае: «Каса!» і вуха прыкладае. Сакрэт знаў дядька ў гэтай штуцы. Каса павінна адгукнуцца. Калі ж каса не гаваркае, то дядька спосаб яшчэ мае. Наслініць, выцершы на суха, рубец касы, той край абуха, і ў папяроку тую сліну кладзе саломінку на ціну, і тут каса ўжо, брат, не схлусіць, удоўж саломка легчы мусіць. Купіць касу? О, гэта штука! Яшчэ больш важная навука — умець дагнаць касу да ладу і даць ёй выклепку, асаду. Мастак быў дядька і на гэта. Ён ладзіў многа кос у лета, і так наклепле іх, асадзіць, што хто на коску не паглядзіць, то толькі ахне ўжо ад дзіва ці галавой кіўне маўкліва. За дзень, за два да касавіцы звіняць, гамоняць вакаліцы на ўсе лады, на ўсе галосы, пайшлі кляпаць і ладзіць косы. Настаў дзянёк даўно чаканы, пакаты ўзгор'і, курганы, уздзеллі, чырвані кароны і стрэхі сонцам пазлачоны. Туманаў лёгкія паромы над рэчкай віснуць нерухома, а ў люстры водаў гэтай рэчкі, як закаханая дзяўчына, глядзіцца пышная вярбіна. У бліскучым лісцейку, як свечкі, на алтары ў часы малення, искрацца сонейка праменні, бы смех безгрэшны і шчаслівы. А там, на ўсходзе, пералівы агністых фарбаў робяць дзівы і сыплюць шчодра ад усходу зямлі і небу радасць, згоду. І чуткі струны гэтай цішы, іх подых ветрыку скалыша, і нават з дрэва лісцік кволы адб'е ў іх голас свой вясёлы. Але паслухай, мілы дружа, эх, што за хваля, і як дужа, разгонна, смела і агромна плыве па струнах тых спаднёмна. Ідуць касцы, звіняць іх косы, вітаюць іх буйныя росы, а краскі ніжай гнуць галовы, пачуўшы косак звон сталёвы. Касцы ідуць то грамадою, то шнурам цягнуць чарадою, то паасобку, то па пары. Ідуць касцы, ідуць як хмары, і льецца смех іх разудалы, як веснавыя перавалы. Гаворка, шум і коней ржанне, касьбы і вясёлае вітанне. Касцы
Ваякі мірнай працы выходзяць з косамі на пляцы, і на палоскі верставыя кладуцца коскі іх крывыя. Пайшлі праверкі і прамеры, каб больш мець пэўнасці і веры, і каб не выйшла перакосы і не зайсці ў чыю палосу, бо будзе крыку, будзе сваркі, няхай лепш цэлы будуць каркі. Але бывалі ўсё ж здарэнні, што вынікалі абурэнні. Калі ў траве хто брод вядзе, ды трохі ў шнур чужы ў брыдзе, тады касцы страх, як крычалі, і мацярок упаміналі. Эх, час касьбы, вясёлы час, і я ім цешыўся не раз, і з таго часу па сягоння мне сонцам свеціць наднямоння. Касцы расходзяцца па гаку, як бы ідуць яны ў атаку, і жыва менцяць свае косы, і ткуцца здольныя пракосы, лажацца роўнымі радамі, а за касцом двума слядамі адбіткі ног яго кладуцца, а косы свішчуць і смяюцца. Тым часам сонца выйшла ў гору, і з безгранічнага прастору шырокай плынню агнявою на землю шчодраю рукою лье блеск гарачы і яскравы. І вянуць скошаныя травы, і выглядаюць нудна палі. На луг другая коціць хваля. Ідуць грабцы, жанкі, дзяўчата. Убраны хораша, быў свята, чырвоны колер, белы, усякі, быў агародзятыя макі. Ідуць, пракосы разбіваюць, з лагчынак сена выграбаюць, то там, то сям у чэсць пятровак, з грудзей тых макавых галовак дзяўчатак слаўных яснавокіх, у лугах прасторных і шырокіх плывуць дрыжаць спяванак тоны. І тыя песні засмучоны, і млеюць в стомленым абшары, як бы адбітак Божай кары. А дзень гарыць, а дзень палае, всплывае хмарка і другая над сіне-дымным небасхілам, і ў задуменні смутнамілым з нябёс блакітных пазіраюць, як бы дарогу выбіраюць. Раздолле ў лузе. Эх, раздолле! А колькі смеху і сваволля, і жартаў плюскату, штурхання над гэтым днём нам у купання. І хіба можна ўжо ўстрымацца, у час касьбы не пакупацца? І дзе на свеце ёсць такая, як Нёман, рэчанька другая. Тут хвалі светлы, срэбралітны, а беражкі, ну, аксамітны, на дне пясочак жоўты, чысты, вадою згладжаны зярністы. У воду войдзе шчасце раю. Я шчасця большага не знаю, ці знаць яго ўжо не прыйшлося, як толькі тут, на сенакосе. А глянь на луг пад вечар, браце, увесь, як ёсць ва ўсім ахваце, па ўсіх грудах аж за дарогу, устаўлен копамі мурогу. І так свяжуткі копкі тыя, і так выразны, бы жывыя, і выгляд кожнай адметны, але ўсе разам так прыветны. Вазы шыбуюць важна, стала, бы тых вагонаў рад нагнала. Павее ветрык, ой, што за пахі! Мёд разліваюць тыя гмахі, віно найлепшае і ром, як плата шчырая касцом. А вечар чуткі гутарлівы разносіць гоман, смех шчаслівы, і ў сэрцы паліць парыванні і чэ красёначкі кахання.
ружовы захад повен ласкі, і ціха звіслі агнепаскі, брыжы, тасёмкі, каралі. Адзенне хмаркі пазнімалі, і самі леглі спаць на ночку, адзеўшы лёгкую сарочку. І гасне дзень у задуменні, як гаснуць жыцця летуценні. Зірні на луг прад навальніцай, калі крыжастай бліскавіцай у страсе твар ахрысціць хмара, і сілай грознага цяжару скалыша землю шум дрыгучы, далёкі, стрымлены магучы, і здрыгане нябёс разлогі, як голас Божай засцярогі. Зірні тады на гэту шыр. Трасецца ходзіць луг бы вір, бы той кацёл у час кіпення, всё поўна руху і імкнення. Ой, час гарачы, ой, час цяжкі, бягуць касцы, ну, як мурашкі, бягуць грабцам на дапамогу і раптам б'юць усе трывогу. А хмары ўсталі нечакана, хоць, праўда, парыла ўжо зрана. Беларужовыя іх шаты вісяць маўклівы і зацяты, а кучаравыя клубішчы, як на ўсясветным пажарышчы, растуць, расквечваюць на сонцы свае клубочкі валаконцы і ткуць сярэбраны масток, дзе гром застукаў, як чаўнок. Пад шум, пад грукат навальніцы, як бы па знаку чараўніцы, встаюць, растуць на лузе копкі, і луг пабраўся ўвесь у бобкі. А пад хваінаю на грудзе вакол стажка аж кішаць людзі. Гарачка ўсіх бярэ такая, што пот ім вочы залівае, бо хмара сіваю градою ўжо звісла нізка над зямлёю, ідзе гняўліва пасмы сцеле, блішчыць гарыць яе кудзелі і пакручастымі жмутамі стрыжэ глядзіць, як змей вачамі, і сучыць срэбраныя ніткі у шнур дажджаны ў вачавіткі. А дождж шуміць, а дождж гудзе, і бліжай ён ідзе, і даль туманам засцілае. Упала кропля, і другая за імі цэлым вадаспадам, буйныя капкі, як бы градам па лісцях дуба сяканулі, ды далей сетку пацягнулі. І вось жахнула бліскавіца, як вогням гненная крыніца. І гром пярун сталёвым бичам, бы нейкі звер страшэнным лычам арэ, трасе, калоціць хмары, зямлю, надземныя абшары, бушуе доўга, бурліва, над лесам коціцца гняўліва. І гэты гоман, гнеў дрыгучы, злучае зноў стрэл магучы, густы злавешчы, віхрабежны, і нестрыманы і драпежны, і так цяжэрна націскае, як бы зямлю дзесь угінае. І шугнуў дождж налётам смелым, павіс абрусам густабелым, над гэтым лугам, над палямі льецца коса ручаямі, бы невад цягнецца грымотны, і б'юцца кроплі ў пыл вільготны. Зірнеш вакол, адна любота. На лузе спынена работа, жанкі, дзяўчаты і мужчыны бягуць пад копы, пад драбіны, каб менш быць змочаным дажджом, а хто, накрыўшись халатом, ці так, накінуўшы дзяругу, сядзіць квахтухаю средь лугу. Давай, давай, дожджик на кропу, сюды, дзяўчаткі, лезьце у копу, дасць Бог на нашым гэтым грудзе на другі год касцоў прыбудзе. Пад гэты гром, пад дождж упарты, то там, то тут пачуеш жарты, і смех вясёлы, піск дзявочы, бо хто ж крануць іх неахвочы. Але і дзяўчаты язык маюць, і востра хлопцаў падсякаюць.
не робяць жартам перашкоды. За тыдзень добрыя пагоды праходзіць, глухне касавіца, і толькі дзе-нідзе капіца, стуліўшись ціха над вадою, глядзіць забытаю ўдавою, бы нейкі жаль яна хавае і сэрца смуткам авявае. Ды стогі, сведкі цяжкай працы стаяць, як панскія палацы, а пышны луг так абяздолен, стаіць пакошаны і аголен, і выгляд мае засмучоны. Гракі і галкі і вароны даўно дзяцей павывадзілі, над гэтым лугам закружылі, ляцяць сюды на раздабыткі. Цяпер тут добрыя спажыткі. Эх, скошан луг, і зніклі краскі, бы тыя чары мілай казкі, якую ў часе вандравання ці адзінокага блукання табе складаюць думкі самі, і залатымі паясамі твае прыгоды спавіваюць, і лёсы жыцця аздабляюць. Глядзіць пакоша луг гаротна, на сэрцы робіцца маркотна. Эх, лето, лецейка любое, ты адцвітаеш залатое, і так паволі неўзаметкі, і нашы звянуць жыцця кветкі. Але касьба пачатак лету. О, колькі ў ім яшчэ прывету! Прыгод усякіх так багата, тужыць аб леце ранавата. Яшчэ не раз у час жніва дзяніца зоймецца шчасліва, і ў ясным блеску і ў красе адб'юцца хораша ў расе яе кароны агнявыя, і пасмы косы залатыя, скрозь шоўк нябёс ружова-белы, рассыплюць радасныя стрэлы, бы ліры Божай тыя стрункі, бы тыя чары пацалункі на вуснах шчырага кахання у патайны часок спатканнем. Яшчэ нямала дзён цікавых і раніц светлых і ласкавых, калі туманам белаватым лясок атуліць свае шаты, а на палях у белі жыта смех заблукае самавіта, ружова-бледна чырвань зяння, дзяніцы ціхае вітанне. Дык не гаруй жа, брат нябога, дзянькоў вясёлых яшчэ многа. І так заціхліся нажаці, пайшла каса адпачываць, і да часу, звісшы пад страхою, каб быць заўсёды пад рукою, на ўсякі выпадак патрэбу. Цяпер увагу дайце хлебу. Сярпок крывенькі просіць дзелам, жыццё падходзіць пабялела, саломку выгнуўшы дугою, звісае колас над зямлёю, а спела поўныя зярняткі глядзяць, як спонкі вачаняткі, нібы ім хочацца хутчэй, як спаткаць убачыць мілых жнеек. Прыйшоў жаданы час спаткання. Глядзіць прыветна дзянёк зрання, у блеску сонца нікнуць росы, свяжуткі, чыстенькі нябёсы, бы тыя вочкі маладыя застылі хмаркі залатыя. Дымок танюткі белаваты ўжо павіваецца над хатай, бо трэба ж выпаліць печ тую, ды ісці на ніўку маладую. Угрэла сонца, жней чароткі ідуць паважна, як лябёдкі, у хустках лёгкіх, кофты белы, іх рукі дужа загарэлы. Ідуць дзяўчаты, маладзіцы, і жарты строяць, як блазніцы, ідуць шумлівы, гаварлівы, звініць іх голас, смех шчаслівы. Чутна і песня маладая, і поле раптам ажывае, і мацяркі з дзяцьмі малымі
у лупках калысках за плячымі. Такая ж ты, жаноча доля. Марудна цягнуцца на поле. Прыйшлі на вузкія загоны, дзе каласочкі шум і звоны у таямнічы спеў злілі, упаўшы чолам да зямлі. Гарачы дзень, на полі душна, прыціх той ветрык непаслушны, як бы сваім аддаўся марам. Зацішак поля дыша варам, і гоніць з твару поту рагі, і сохнуць губы ад той смагі. А жнейкі жнуць, у моры збожжа мільгае постаць іх прыгожа, калі ў паверхні таго жыта ўсплыве галоўка самавіта, і так прыгожа азірнецца, а гібкі станік разагнецца, або калі над галавой у жнейкі спрытнаю рукою пучок калоссю мільгатнецца, а піша душку бы вясёлку бы нейкай знічкі след пагаслы, і борзда ляжа ў перавяслы, што распасцёрты на падолку. Да праўды, взмахаў гэтых мгнення адна любота, заглядзення. Гарачы дзень, эх, спёка, спёка, а прохаладзь вечара далёка. Замлела ўсё у жары тамленні, зямля гарачай каменні, а ўсюды ціха, нема, глуха, і толькі заяць каля вуха гудзе агідна, надаедна, бы сама наша доля бедна. Ды дзіцянё з лупка калыскі заводзіць плачы свае піскі, а кучаравыя снапочкі, над ім злучыўшы каласочкі, стаяць спакойна і маўкліва, бы кажуць жнейкам тым жычліва: да нас ідзіце, добрадзейкі, пад наш цянёк хавайцесь, жнейкі. А жнейкі жнуць, іх твар палае, іх пражыць, сушыць смага тая, якую трудна ім здаволіць, якая толькі піць, піць моліць, сярпок скрыгоча прагавіта, жыццо згрызаючы сярдзіта, як бы яму ўсё мала стравы, нядарма ж вылез ён з-за лавы, цяпер яго краса часіна. Шпарчэй, шпарчэй жагніся, спіна і спіны гнуцца бы ныраюць. Па струнах кальвах пальцы граюць, напрост кладуцца жмені жыта, растуць снапочкі самавіта, стаяць бы лялечкі, якія глядяць, як госці дарагія. Прыйдзі пад вечар ты на поле і палюбуйся ім, саколе, у якія роўныя шнурочкі цяпер пакладзены снапочкі. Ніяк прыгожа слаўны бабкі, якія ладныя іх шапкі, хоць яны ўсе адзінакі, але і выраз і адзнакі ў кожнай бабкі асабісты. А наагул усе фарсісты, зірнеш, даль Бог жа, возьме ўцеха, і не стрымаяся ад смеху. Яны так мілы, так прыветны, так самавіты, так фацэтны і пазіраюць так прыхільна. Прыгледзьцесь толькі да іх пільна. І многа ж іх. Не змерыш крокам і не акінеш нават вокам. Стаяць радамі, зухаваты, як на ўрачыстасці салдаты. А тая ранічка на полі у часе летняга расквету. Эх, выйдзі ў поле, брат, да свету, не будзеш каяцца ніколі, зірні, прыслухайся наўкола, як ціхамірна, як вясёла. І ў кожным дрэве і былінцы, і ў малюпасенькай раслінцы, ну, ва ўсім чыстенька да звання, блукае радасць спадзявання. Куды ні глянь, усё ў настроі і ў добрай згодзе між сабою. Само паветра жыва,
дыша. Быў ім, хто ж хвалы жыццю піша, праменна светлыя снавокі, і гаснуць, нікнуць ночкі змрокі. Усход жыве, гарыць, палае, слупы праменні падымае бытыя рукі блаславення у часе шчырага малення. І вось яна, жыцця крыніца, сама багіня-чараўніца, взышла на небе і міргнула, расу брыльянты абярнула, глядзіць прыветна, всіх кахае, па свеце стрэлы рассыпае і песціць шчыра ўсіх, як матка. Хіба забудзеш міг той, братка? Каб завяршыць малюнак лета, каб песня ўся была дапета на мой манер і на мой лад і апісаць усё падрад, я, адчуваючы патрэбу аддаць падзяку зямлі небу, хачу ў парэчанскі лясок зайсці яшчэ, хоць разок, узяўшы кошык ці каробку, і ўжо тады паставіць кропку і кончыць з летняю парою. Мне не даюць грыбы спакою, баравікі мне часта сняцца, мне з імі трэба паквітацца. Я чую, грэх іх абмінуць, на іх увагі не звярнуць. Чорнагаловыя, ўдалыя баравічкі мае любыя, якою слаўнаю сям'ёю вы ўстаяце перада мною. Я помню летнія часіны і вас, грыбныя баравіны. Ранюткі час, нідзе нікога, між дрэў звіваецца дарога, а па дарозе ты з кашом у лес шыбуеш ціхачом, каб ашукаць жанок руплівых, бяссонных, вечна клапатлівых, і ім назло, на зайздрасную набраць грыбоў капу другую. Пакуль агледзяцца яны, што там карэньчыкі адны. Наладзіў струны лес маўклівы, на лад вясёлы нешчаслівы, і толькі сонца ў круг, чырвоны асыпле золатам кароны высокіх хвою тым бары, кіне багру па кары, ачнецца лес, звіняць прагалы, як мнагаструнныя цымбалы, і толькі пошчак той, як коча, пераліваецца, гагоча, бяжыць паўз горы і між палянак, як спеў размашыстых гулянак. Марыля! Гу-гу-гу, Татяна! Гу-гу, Магдуся! Гу, Мар'яна! Антоля! Тётка Михаліна! Алеся! Зося! Катарына! Па лесе ходзіць пагалосак дзяўчат, жанок вакольных вёсак, грымяць, трасуцца баравіны, і бас, тут чуецца мужчыны. Але ўсяго тут цікаўней, прынамсі, так было даўней, калі свяржэнскія кабеты капэлей прыйдуць у лес гэты. Ды з іх кабеціна, якая капэлю згубіць, і гукае, і па імёнах называе. Каруся, Палуся, Цацэля, Марцэля, Алена, Магдалена, Зося, Антося, Анета, Праксета, тётка Югася, бабка Кася, гу-гу. І смешна часам, і цікава, як бы тут робіцца аблава. Шнуруюць бабы і дзяўчаты і кантралююць мох узняты, і тыя кучачкі калюшак, дзе грыб схаваў свой капялюшык.
другая нізенька прыгнецца, не ходзіць, поўзае вакол, рукою мацаючы дол, як бы наклад найшла, здаецца, і так старанненька шукае, і пад ядлоўчык заглядае, пад верасок і пад хваінку, разгорне кожную гарбінку і моху купінку ўздзярэ. Ну, всё, як ёсць, перабярэ. А як надарыцца часамі табе, вандруючы лясамі, найсці на неруш, дзе ніколі ніякай тэклі ні аўдолі нага ні разу не ступала і вока іх не зазірала, ай, зірнеш і страчваешся ты. Сядзяць грыбы, як капыты, і, разгарнуўшы парасоны, глядзяць бы нейкія персоны. Крыху сур'ёзны, чуць пануры, відаць, няпростае натуры, якія постаці іх, міны. А як пролазяць скрозь галіны, як пад ядлоўцавыя лапкі яны хаваюць свае шапкі. Стаіш бы укопаны прад імі і прагна мерыш іх вачымі. Яны ж, ну, вочы адбіраюць цябе, аж дрыжыкі праймаюць. Так много іх, і ўсе таўсматы, прыземісты, карэнкаваты, чорнагаловы, паўнацелы, як тонкі кужаль, знізу белы. Сядзяць асобна і радамі, а дзе і зросшыць з парышамі. Што не асоба, свой узор, свая пасада і свой двор. Глядзіш на іх, і сэрцу міла, як бы з іх сходзіць нейка сіла, цябе чаруе, захапляе, па жылах радасць разлівае. Дадому прыйдзеш, ляжаш спаць, так уваччу яны і стаяць. Эх, досвітак маленства, лета, вами навек душа сагрэта. Агляд зямлі. Прайшло ў парэччы лет нямала. Яно ж не цешыла Міхала. Хоць тут мясцінка гожа, міла, і так гарнула, так хіліла к сабе і лесам, і лугамі, і старасветскімі дубамі. Ды што, краса без аўладання. Адно пустое парыванне, у тьме далёкі блеск зарніцы. Всё гэта скарбы чужаніцы, магната князя Радзівіла, а ты, пакуль ёсць рух і сіла, служы панам, збірай іх крошкі і ведай цьмяныя дарожкі батрацкай долі да магілы. Служы пакорнай пахілы, служы з-за панскага агрыска і заўжды гніся нізка-нізка. Няўжо ж і век прабыць слугою і чуць пагрозу над сабою, што пан у кожную хвіліну цябе пагоніць, як скаціну. Пагоніць вон, без разважання, бо пан не мае спагадання, што трэба жыць сям'ёй на свеце, што ты, як рыба тая ў сеці, не маеш волі ні разгону, што ты не чуеш жыцця звону, што гэты свет табе завязан, і шлях прасторны твой заказан. А дзе ж той выхад? Дзе збавенне з няволі цяжкай, спаланення? Адзін ён ёсць — зямля. Зямля
свой пэўны кут, свая ралля, то наймацнейшая аснова і жыцця першая умова. Зямля не зменіць і не здрадзіць, зямля паможа і дарадзіць. Зямля дасць волі, дасць і сілы. Зямля паслужыць да магілы. Зямля дзяцей тваіх не кіне, зямля — аснова ўсёй айчыне. Міхал у часе вандравання на адзіноце сам з сабою, з гарачым сэрцам і душою развязваў важнае пытанне аб той зямельцы, аб уласнай. Яна свяціла зоркай яснай, яна гарнула і хіліла, бы нейкіх чар нязнаных сіла. Свая зямля, свая пасада, ці ёсць мацнейшая прынада? Міхал станоўка ненарокам ішоў да мэты, крок за крокам ён паскупеў, і нават значна. Што ж, лепей з'есці не так смачна, загнаць запас на хлеб, на сала, абы капейка перапала, і лішні выгадаць рубель ды палажыць яго ў кашэль. Наогул трэба жыць больш змысла і больш мяркоўна, болей сцісла, трымаць зачыненымі губкі і меней траціць на пакупкі. І так паціху ды памалу прыдбалі трохі капіталу, каб хоць пачатачак зрабіць і першы камень залажыць на грунце вольнае зямелькі адной адынай збавіцелькі ад панскай ласкі і апекі і плюнуць ім за тыя здзекі, што так уеліся ўжо ў косці, калом зямля вам ягамосці. Цаною доўгага шукання, парады, спрэчак, разважання і гэтых мыслей натужэння і нестрыманага імкнення, не знаць ні службы той, ні пана, была зямелька апытана. Яе Міхал, прыпомнім гэта, апісваў фарбамі паэта, апісваў шчыра, усё зазначыў, хоць ён зямлі тае не бачыў, ды мала што, ніхто ніколі не бачыў светлай райскай долі, але той рай мы так малюем, што асалоды яго чуем. Ды тут замецім стараною. Ці не з'яўляецца маною, прашу прабачыць мне за слова, вся гэта райская размова? Але пора ў дарогу, бо час прыстаць к свайму парогу, пакуль жаданне не астыла, пакуль ахвота ёсць і сіла. А гледзець трэба землю тую, каб не гадаць, не ісці ўсляпую, аб чым была ўжо пастанова. Няхай зямелька скажа слова і твар пакажа свой выразна, і гэта будзе болей важна, чым тая іх уся размова. І вось пад восень, прад сяўбою, парадзіўшыся між сабою, Міхал з Антосем воз прыбралі, коня запрэглі, пастаялі ў нейкім смутным разважанні, у настроі новым хваляванні. Дарога далі, лёс нязнаны, глядяць неветла скрозь туманы. Эх ты, жыццё, жыццё людское, няма табе, няма спакою. Ты суматоха, вір бурлівы, в табе загіне боязлівы, як парахно, як зерне тое. Ну, будзем ехаць. Едьмо, браце. На момант ціха стала ў хаце, куды мужчыны завіталі, спынілі, шапкі пазнімалі, прад абразамі гнуць галовы. Бывайце ж, мілыя, здаровым. Ну, час вам добры, едьце з Богам, ім кажа маці за парогам. Жадае шчасця і добра,
Мужчыны рушылі з двара, на воз паселі і ўздыхнулі, ды ўлева к дубу павярнулі. Ускінуў жвавы конік грывай, 2 разы пырхнуў выразліва, відаць далёкую дарогу, пачуў сівак, забіў трывогу і шыю выгнуўшы дугою, пабег вясёлаю трусцою па гладзі мяккага дзірванам. Алесь і Костусь з-за паркана глядзелі ім услед маўкліва, і думка нейкая тужліва на смутных тварыках блукала і тенем вочы засцілала. І ім здавалася, што з імі дзялілі жальбамі сваімі і дуб стары, і той будынак, і лазнячок ускрай лагчынак, і гэты лес, і само неба. Чаго людцам? Чаго ім трэба? Нашто шукаць зямлі далёка? Зайздросна ты людское вока. Хіба тут цесна, свету мала, няма работы для арала ці для сярпа, або для коскі. Ці не прыгожа ў кроплях роскі гарыць і рдзіцца дрыгаценне, як нейкі вобраз летуцення, адбітак вечнае красы. Ці не багаты тут лясы і рознай пташкай і звярамі, арэхам, ягадай, грыбамі. Эх вы, нявіннасць і прастэча, цямны вам лёсы чалавечы. Але, напэўна, і мужчыны паважнасць гэтыя хвіліны не менш ад хлопцаў адчувалі, і нейкі час яны маўчалі, і кожны ў думках сам з сабою размову меў часінай тою. Ды што гадаць аб гэтых словах, што не адбыліся ў размовах. Мінем дарогі іх малюнкі, ім не падведзены рахункі, яны заўсёды свежы, новы і мнагадумны, настраёвы, іх не прайсці, не азірнуць, яны сваім жыццём жывуць. Ды ўсё ж зазначыць я тут мушу. Міхал з Антосем сваю душу дарогай цешылі нямала. Прад імі случчына ляжала, старонка міла і багата. Народ, відаць, жыў панавата. Прынамсі, добра і заможна, па ўсім аб гэтым судзіць можна. Па ветраках такіх удумных і па абэржах гэтых, гумнах, па старасветскіх азяродах, па гарбузах на агародах, па тытуню і па садочках, дзе хаты ніклі бы ў вяночках. А тыя ліпы ці таполі такіх не бачылі ніколі. Развіслы, тоўсты, сакавіты, гамоняць з небам, паглядзі ты, за многа вёрст далёк відаць. Ну, трэба нечага сказаць, зямля, брат, сілы многа мае, такія вежы выганяе. А роўняць? Роўняць, як далоні. Міхал зазначыць ці Антоні. Эх, брат, зямля, уміраць не трэба, не пашкадуе табе хлеба. Всё прыцягала іх увагу, ці ўстрэнуць родную сярмягу. Людзі простыя, так ветлы, і погляд добры іх, і светлы, так да душы пранікае, і сэрца цешыць і ласкае. Ці хутарочак попадзецца, ну, як знаёмы усміхнецца. Ці гэта вёска з ветракамі і з прыдарожнымі крыжамі. Всё так прывабна, так адметна, і ўсё вітала іх прыветна, бытая блізкая радня. На трэцю ранічку да дня мужчыны трохі і блудзілі. Дарога ж мерылась на мілі, яны прыклыгались да мэты, каб аглядзець куточак гэты.
Міхал злез з воза, кінуў вокам, у двор шыбуе мерным крокам, ідзе, гасподу разглядае. Яна не досыць маладая, і на двары не вельмі ладна. Всё нейк раскідана, нескладна, як бы будынкі між сабою жылі не ўзгодзе, бралі з бою мясцінкі тыя, дзе стаялі, адна другую адпіхалі, або ляпіліся няўклюдна. І каля хаты было брудна, і нават гэта сама хата была залішне праставата, абрэз страхі ішоў коса, крыва, і гэта стрэшка шалудзіва. То голы плех, то кучка моху, і вся дзіравілась патроху, і нават коміна шчарбата, адным словам, гора хата сваім прыгоствам не хіліла. Але не ў хаце сэнс і сіла, бо хаце можна раду даць і на свой густ пабудаваць. І хата стане больш вясёла, не такая вось стадола. Наогул хата справа дробна, абы зямля была ўпадобна. Міхал яшчэ раз кінуў вокам, хата, глупства, лес пад бокам. З такою думкаю ў акенца Міхал пастукаў пужаленцам. На гэты стук у яме хаце наўперад рыпнулі палаці і зварыхнуўся край бярлогі, а потым шлопнулі ўжо ногі. Сам гаспадар, кудлач заспаны, ідзе на стук неспадзяваны, хадою важнаю індыка. Ці тут жыве Фядос Хадыка? Міхал пытае, ждзе адказу. Адказ даецца, ды не зразу, як падабае ў такім стане. Тут, а скуль вы, мой васпане? І хто такі сам ягамосцю? Фядос пытанне ставіць госцю, вачэй не зводзіць з яго твару. Здалёк мы, пане гаспадару, 4 мілі за Нясвіжам. Міхал лічыў Нясвіж Парыжам, усім вядомым на ўсім свеце. І мы вас маем на прымеце. Даведваліся ад людзей, што пан Хадыка дабрадзей сваю пасаду спродаць мае. Так, справа значыцца такая, то пачакайце ж, калі ласка, і знікла ўраз яго апаска. Не шкодзіць быць і асцярожным прад незнаёмым падарожным. Хадыка зараз захадзіўся і аканчальна абудзіўся. Кажух накінуў ды ідзе ў сені, і таго страху няма й цені. Глядзіць прыветна, як на брата. Заходзьце ж, браціку, да хаты, ды вы з канём. Дык заязджайце, вось тут, пад клуняю стаўляйце сюды, за гэты сток саломы. Гамоняць бы даўно знаёмы, адны другім так моцна рады, няма ні хітрыкаў, ні здрады, ні гэтай фальшы, ні падкусы. Ідзе гаворка без прымусы, хвілінак першых палі путы, і душы насцеж разамкнуты. Сюды, сюды кіруйся, браце, і месца будзе, і корму хваце. Там, за аўсянымі снапамі, ядзяць іх мухі з камарамі. Ляжыць, і кошані найвіка, не галеў яшчэ Хадыка. Коня адпрэглі, воз прыбралі, на прыгуменні пастаялі. Ніяк не скончыш той размовы, бо людзі свежы тут і новыя, кранеш адно, всплыве другое. Такі ж і трэба сёе-тое абмеркаваць, як мае быць, аб тым, аб сім пагаманіць і з той размовы асцярожна, што-небудзь вывудзіць можна, ці слоўка, рысачка якая. Всё гэта часам памагае зірнуць на справу іншым вокам і падысці да яе бокам.
І стала ясна з той размовы, якія цяжкія умовы. Няхай і людзі лепш не знаюць, прадаць зямельку прымушаюць. Пакрыўдзіў Бог мяне сынамі, ядзяць іх мухі з камарамі. Няма сыноў, няма падмогі, а сам я стаў слабы на ногі, бракуе сілы мне, браточкі. Няма, мінуліся гадочкі, калі зямлю вярнуў хадыка не горш вала таго ці быка. Зямля ж тут, братцы, залатая, цаны яна сабе не мае, але, вядома, браце мілы, тут руки трэба, сілы, а іх няма. Заўважце, самі ядзяць іх мухі з камарамі. І я, скажу вам па сумленню, больш к гандлю маю нахіленне. Дык вось чаму я, ягамосці, мае вы міленькія госці, і прадаю сваю пасаду. Казаў хадыка ўсё да ладу і так праконана, праўдзіва, што нашы купчыкі маўкліва ківалі толькі галавамі ды усміхаліся часамі, але цішком самі сабе, напэўна, мыслілі другое. Спяваеш добра, ды ці тое вярзеш, брат, грушу на вярбе. Хадзем у хату, мае братцы, не грэх было б пасілкавацца, хоць верашчачкаю з блінамі, ядзяць іх мухі з камарамі. А моп наперад, пан хадыка, калі фатыга невяліка, нам паказаў бы сваё поле, сказаў Міхал. Што ж, ваша воля. А пацікаўцеся, тут блізка зямля, быў мацеры калыска, на відавоку пад рукамі ядзяць іх мухі з камарамі. Ось яна тут, уся валока, глядзіць на нас, як божжа вока. Ось паплавец мой, сена, піва, ядкое, брацікі, на дзіва, запраўды есці будзе поп. А жыта? Ну, не ўзнімеш сноп, глядзеце, ржышча чараціны, не вашы мінскія націны, бо вашы мінскія пясочкі знаёмы добра мне, браточкі, мясіў уласнымі нагамі ядзяць іх мухі з камарамі. Зямля раджайна, ох, раджайна, гарох расце тут незвычайна, а грэчка? Ну, лаза лазою. Ячмень, як лес, расце без гною. Хто мае здольнасць, сілы, рукі і гаспадарскія навукі, той азалоціцца, мужчынкі, придбае хлеба і скацінкі, і будзе жыць ён сабе панам і складваць грошы чыстаганам. Жывуць тут людзі багачамі, ядзяць іх мухі з камарамі на паўвалоках і скупых, калі даўно сядзяць на іх. Ідзе паперадзе хадыка і, не шкадуючы языка, пасаду хваліць залатую, як свацця дзеўчыну якую. Антось на словы не зважае, бо ўласным вокам уздужае зямлі вартоўнасці спазнаці, ці яна мачыха, ці маці, ці не збяжыш ты з яе ўпрочкі. Малыя шэранькія вочкі з-пад цёмных броў сачаць, як мышкі, як вучні дбалыя на кніжкі, на тыя польныя адзнакі, на іх вартоўнасці і бракі, якіх не кожны прымячае ці не набыў таго звычаю. Глядзіць унікліва і ўдумна, праверыць там, дзе справа сумна, зямельку ботам капарне, у руки возьме, азірне і расцірае ў пальцах грудку, каб лепш дазнацца таго скутку.
Зямля сапраўды неблагая. Гаспадара ж яна не мае. Каб пахадзіць за ёю дбала, тады б не гэтак выглядала. Зямля запушчана ў васпана, пакрыта скураю дірвана. Глядзіце, пырніца якая, зямлі вартоўнасць ён зніжае. Чортополох, буяе дзікі Антось звярнуўся да хадыкі. А дзе ўжо пырнік завядзецца, змаганне трудна з ім даецца, хібеюць доўга тыя гоні. Плюнь, браток мой, плюнь, Антоні, гадок, 2 таго змагання, і пырніку не будзе звання. Кажу ж я вам, браток мой милый, няўпраўка мне, бракуе сілы, зямля ж, ох, много патрабуе і догляду, і той увагі, калі хочаце павагі, тады вас хлебам ушануе і малаком, і пірагамі ядзяць іх мухі з камарамі. Так, гэта так, Міхал згадзіўся, яшчэ той брат наш не радзіўся, калі на ўзвівецер жыць багата і ў дні будныя спраўляць свята. Але дзе поле адзічала, той там васпане смаку мала. Зрабі зямлю з такой аблогі. Праз год не станеш тут на ногі. Браты, наколькі было можна, вялі падходы асцярожна, каб збіць цану, хоць той цаны яшчэ не ведалі яны. Ды як-ніяк зямлі валока, Міхал прыкідвае навока рахункі гэтай важнай справы. У яго вачоў ставалі лавы жытоў, што ўласнаю рукою засее восенню другою на ўласнай гэтай на зямельцы. А ўсё відаць, як на талерцы. На курганку лясок мяшаны, такі прыветны, хоць да раны яго вазьмі ды прылажы ты. Далок паўз рэчку самавіты, і гэтай рэчкі від усцешын. Блішчыць бы срэбра спадалешын, там хутаркі ды всё з садамі, то, як попала, то радамі параскідаліся па полі, зямлі пашы там даволі. А завядзеш і тут парадак, то і сам хорош ты будзеш, гладак. Прайшлі мужчыны па граніцы, усе гледзелі драбніцы, ды сцісла бралі пад увагу, як многа дасць зямля пасагу, калі б яе купіць прыйшлося. Міхал звярнуўся да Антося. Ну, як, Антось, твае пагляды наконт гэтае пасады? Міхал пытае, а ў самога купіць зямлю ахвоты многа, і вочы поўны спадзявання, што ім тут будзе панаванне. Зямля, брат, важна, зямля, як сажа, чорная ралля. Купляй, заплюшчыўшы хоць вочы, ды колькі грошай ён захоча. Ці будзе, брат, нам па кішэні? Бо шчуплаваты нашы жмень. І мелі доўгую нараду, а потым моўчкі ішлі ў пасаду. Заходзьце ў хату, калі ласка, бо ўжо гатова і папаска, гасцей хадыка сустракае і на сняданне заклікае. Антось да воза адвінуўся і зараз з торбаю вярнуўся. Міхал з Антосем вайшлі ў хату, з двара зусім падслепавату, з заметна зніжанаю столлю і з павуццём па-за вуголлю. Паўздоўж сцяны стаялі лавы, і печы, сцены ўсе куравы. Зямля нероўна, вся на ямах, на падваконні і на рамах след чарвяточыны заметен. Не, выгляд хаты непрыветен. Сядайце ж, людзейкі нябогі, ды пасілкуйцеся з дарогі.
да госцяў кажа гаспадыня сама Фядосіха Аксіня. Яна абрусам стол накрыла, гасцей уважна попрасіла: а на столе сковородішча, і скваркі правіць там ігрышча, звычай спраўляючы свінячы, і скрозь яешню пар гарачы клубкамі коціцца і смыча, і нос прыемненька казыча. Для завяршэння ладнай справы Хадыка вынуў штось з-пад лавы і ставіць ён на стол бутэльку, каб акрапіць сваю зямельку. І вось, як чарка разоў пару прайшла ад госцяў к гаспадару, тады ўсе разам зашумелі і праканаліся на деле, якія людзі яны просты, што ашуканства, як каросты, цярпець не могуць і не зносяць, ідуць на чыстую і досыць. Што з першых слоў адных у другіх пачулі блізкіх і сваіх, а як падводзілі рахункі, то іх скраплялі пацалункі. Я вас люблю, казаў Хадыка, і сам я, мінскі гарамыка. Пасябраваць хачу я з вамі. Ядзяць вас мухі з камарамі, і толькі вам, мае браточкі, каб не дажыў я гэтай ночкі, хачу прадаць сваю пасаду, а сам за гандаль я засяду. Мае вы родненькія братцы, хачу я сальнікам заняцца. Браток Фядос, Міхал гаворыць, не будзем доўга мы гуторыць. Вось вам рука. Фядос даў руку, і ў тым агульным шуму гуку зачаўся торг. Пайшлі бажыцца ў жаданні шчырым падружыцца, каб потым далей пры спатканні не мець ніякіх нараканняў. Дык так... 3000, Фядосе. Той пальцем шоргае па носе, мінуту мысліць, разважае, мінута важная, цяжкая, і ціха стала ў хаце. Няхай так будзе, пане браце, гукнуў Хадыка канчаткова. Яны рукамі крэпяць слова, Антось ім руки разнимая, няхай жа Бог нам помагае. Панамі будзеце, панамі, ядзяць вас мухі з камарамі. По дорозе ў Вільню. Дорогі, вечныя дорогі. Знаць вам спрадбеку самі богі, калі красёнцы жыцця ткалі і вашы лёсы вызначалі. Няма канца вам ні супыну. Вы жывы кожную часіну, то задуменны, смутна строгі, як след захованай трывогі, то поўны чараў спадзявання, то страхаў цёмнага знікання, калі душа свой лёс прачуе і ноч нябыту зацянюе. Дарогі, цёмныя дарогі, вы так маўклівы, вы так строгі. Хто вас аблічыць? Хто вас змерыць? Хто вашы звівы все праверыць? Хто вашы ходы абшукае, бо ўсё сваю дарогу мае. Я не зайздрошчу тым з вас, братці, каго спрадвечныя закляцці не парушалі, не тамілі і цяжкім каменем не білі, і для каго ўвесь гэты свет ёсць аднае цялежкі след, пытанне толькі дабрабыту, дзе ўсё прыводзіцца к карыту, і гэта ёсць адна дарога,
Апроч яе няма нічога. Не, духу волі плынь жывая такога ладу не прымае і не прыхіліцца ніколі да гэтай лішне простай долі. Бо свет і жыцця мнагалучны і мнагавобразны, выключны, таемна схованы, цікавы і разнастайны іх праявы, дзе кожны момант хвалі новай нам штось гуторыць сваёй мовай, для сэрца і для разумення, дзе поўна ўсё свайго значэння, прыгоства, чар і глыбіні, дзе граюць вечныя агні, дзе патаемныя крыніцы звіняць, як струны за раніцай. І толькі шкода, абмяжован ты круг жыцця, і ў путы скован, варожым поясам спавіты, сатканым злыднямі ў трыніты, з прыбітай цёмнаю пячаццю, як падзалежнае закляццю. Я знаю, скончыцца дарога, бо ноч нябыту, ноч аблога, сачыць наш час, а дня раджэння сляпымі зрэнкамі зацьмення, як дух закляцця, дух праклёну. Ды покі круг мой не замкнёны, я зноў хачу зірнуць назад па тыя стрэхі родных хат, дзе зачалася пуцявіна, дзяцінства светлая часіна. Дарогі, вечныя дарогі, не вечна ж ходзяць па вас ногі. Ды так, зрабілі і пачатак, 3 соткі дадзены ў задатак. Няўжо то праўда? Не вяроза? Няўжо канец табе пагроза і вечны ціск пад панскім ботам і страх знайсці канец пад плотам? Няўжо то праўда, а не сненне і мара ідзе ў ажыццяўленне? Цяпер няма назад адходу. Скідай з дарогі перашкоду, ні перад чым не запыняйся і з гэтай спадчынай сквітайся, што асталося ад бацькоў зямелькі некалькі шматкоў, і толькі трэба ісці станоўка, адно хай думае галоўка. Як абярнуцца тут лаўчэй, каб справу выканаць хутчэй, а першым делам справа пільна. Паехаць трэба ў банк, у Вільню навесці спраўкі, сёе, тое, ці разрашэнне там якое. Аб гэтым шмат тут гаварылі. І ехаць дзядзьку прысудзілі. Убраўся дзядзька, як у свята, сказаць не вельмі зухавата. Пільчак быў простага суконца, і той весь вырыжаў ад сонца. Кашуля зрэбна, але бела, а шапка козырам сядзела, хоць і зналася добра з горам. А боты вымазаў ён з дорам, а на кіёчку за плячамі вісела торба з кутасамі. У торбе хлеб, кавалак сала, з кішэні люлька пазірала, таварыш верны і нязменны, і з тытуном капшук раменны. Не зухавата, але гладка на ім ляжала ўся апратка. Вось дзядзька ўжо маргі мінае і ўдаль з задумай паглядае. Ідзе, на жыта погляд кіне, на нівах сэрцам адпачыне, ідзе далей і зноў сцігае, дарога гэта немалая. І думаў дзядзька, каб танней, як хоць бы за 35 копеек, а чым танней, тым лепш, вядома, далей ад'ехацца ад дому. У дзядзькі ў стоўбцах быў дружака, вакзальны стораж, Доніс Драка. Ён машыністаў знаў каротка. Кандуктарчыха
яго цётка, а з качагарам жыў як з братам, і быў канторшчык яго сватам. З тэлеграфістамі ён знаўся, а з дзядзькам летась сябраваўся. Падумаць толькі, чуць не шышка. З аднаго яны кілішка ў цёткі Гені выпівалі, і разам 8 яны кралі. І гэтай думкай, як бы хваляй, падхвачан дзядзька, чэша далей з узгорка ўніз і зноў на ўзгорак, як бы па хвалях лёгкі корак. Але не, ды смутна стане, як ён палі вакол агляне. І гэты лес смугой засланы, і родны нёман, і курганы, і хвайнякі, і грушы ў полі, як бы не бачыў іх ніколі. І блізкі сэрцу яго сталі малюнкі гэтай роднай далі. І нейкі смутак, жаль нахлынуў, як бы надоўга іх пакінуў. Ідзе наш дзядзька разважае, і лес сустрэнаўку мінае. Праходзіць грэблю і балота, лажылась сонца пазалота наверх лясоў чырвоным шляхам, і ноч панурым сваім гмахам у змрок нізіны спавівала, і сон на землю навявала. Вось кончан лес, і стоўбцы блізка. Туман на возера лёг нізка, вада шумела каля млына, свістала голасна машына, а там за возерам, як струнка, пролегла роўненька чыгунка. Вось пераезд даўно знаёмы. Правей вакзальныя харомы. Антось зварочвае направа, да ідзе на станцыі рухава. Усё там кіпіць, быў час разрухі, снуюць служачыя, як мухі, гудуць. Шумяць бы вуллі пчолы, і ходзяць шумна балаголы, каменятёсы з малатамі, гандляркі бегаюць з кашамі, у ліхтарах агні трапечуць, а гандляры крычаць, шчабечуць і б'юць у грудзі кулакамі, як бы забіць хацелі шмульку. А дзядзька паліць сваю люльку, сядзіць, другую накладае і свайго сябра выглядае. А, брат Антоний, дзядзька чуе, глядзіць, аж драка сам шыбуе, ідзе, ківае галавою, і газы пахнесе з сабою. Здароў, брат Доніс, дзядзька рады, сябру ківае для нарады. Скажы мне, браце, ці не можна? Пры гэтым дзядзька асцярожна прыгнуўся к Донісу, замяўся, ды Доніс зразу дагадаўся, што за патрэбу мае сябар. Дык ці не можна мне за хабар крыху паехаць на машыне? А вось пастой. Хай люд адхлыне, кур'ерскі пройдзе, а тым часам мы перамовімся з уласам. Спакойны будь. Мы ўсё абладзім, хоць на таварны, а пасадзім. Дык ты, брат Доніс, пастарайся, будь пэўны, брат, не сумнявайся, з казамі мы на торг паспеем. У гэты момант лютым змеем ляціць кур'ерскі, задрыжалі ўсе шыбы ў вокнах на вакзале, увесь народ ураз мятнуўся, і дзядзька наш не аглянуўся, якы яго людская хваля несла бы шчэпку ў перавале, як бы хто іх тут страшна спудзіў. Плячук тут дзядзька прынапрудзіў, крутнуўся моцна навакола, чуць з ног не збіўшы балагола, ды наступіў на бот падпанку, зато між
цел прабіў палянку. Ён гэтым моцным паваротам у цвёрды грунт упёршись ботам. Званок, другі, і зараз трэці, і дрыгнуў поезд, быццам чэрці яго сярдзіта скаланулі. Дождж цэлы іскр сыпанулі, і страшным рогатам заржалі, ды з дымам далей паімчалі. Вакзал пусцеў, люд распаўзаўся, Антось сядзеў, абасланяўся, балелі ногі, ўнікла сіла, спаць так моцненька кланіла. Ну што, Антоні, рыбу будзеш? Заснеш, брат, потым і не ўзбудзеш. Хадзем, брат, вып'ем, пагаворым. Сябры выходзяць крокам скорым, сядзяць за півам, выпіваюць, аб розных справах разважаюць, а піва ім вяселіць душы. І чырванеюць у іх вушы. А праз кароткую хвіліну Антось садзіўся на машыну. На паравозе без білета чхаў да Баранавіч да света. Відаць, у добрую часіну збіраўся дзядзька ў пуцявіну. У Баранавічах налучыўся кандуктар добры. Ён згадзіўся давесці ў Вільню дзядзьку сходна. Уздыхнуў тут дзядзька наш свабодна і, азіраючись трывожна, ў вагон шыбуе асцярожна, куды кандуктар тыкнуў пальцам. І вось наш дзядзька едзе зайцам. Тым часам сонейка ўсхадзіла, палёў з горкі залаціла, і белаватаю смугою туман навіснуў над вадою. Вагон бітком набіт народам, і мчыцца поезд поўным ходам, і толькі пыл ён падымае, як ад табакі дзядзька чхае. Пайшоў кандуктар і вачамі шукае торбу з кутасамі. Стхарыўся дзядзька ў куточку, і торба з ім на тым кіёчку, з якім наш дзядзька пехатой учора ішоў адзін душою. Не спаў ён праве цэлай ночы, на свет глядзець не хочуць вочы, галава сама гуляе, машыне тахты выбівае. На ніз паде, назад рванецца, туды-сюды яна качнецца і грукне ў сцену, як дурная, як толькі карк яе трымае. Так на вяселле маладуха, калі датне яе сівуха, забудзе ўсё ды і пойдзе ў скокі, і чэша дробна рукі ў бокі, не чуе долу пад нагамі, і плешча ў тахт яна рукамі. Лягаш у дзядзьку цікаваўся, і як з ім толькі параўняўся, пад бок штурхнуў яго рукою, маргнуў, паклікаў галавою. Схапіўся дзядзька наш праворна, і за кандуктарам пакорна ідзе ён, стомлены, заспаны, не раз схінуўшыся, як п'яны. Прывёў ён дзядзьку ў карыдорчык, абодвух іх трымае ворчык. Ідзі сюды. Кандуктар кажа: я буду сам стаяць на стражы. Ідзе кантроль, дык ты схавайся. Сядзі цішком, не адзывайся, не кашляй моцна і не грукай. І з гэтай мудрай навукай кандуктар дзверы адчыняе, хітра пломбу ён знімае. Засадзіць гвозд, ключом пакруціць, а страх аж вочы дзядзьку муціць, і губа ходзіць бы ў жаробкі. Тым часам дзверы бруднай топкі ўраз адамкнуў кандуктар лоўка і зачыніў быў клетцы воўка, запхнуўшы дзядзьку чуць не сілай да гэтай дзіркі апастылай. Ступіў наш дзядзька крок, спыніўся, і свет яму тут зачыніўся. Стаіць, як дурань небарака. Куды ж ты ўпхнуў мяне, вужака? Бодай ты спрах сваёй нарою, гамоні дзядзька сам сабою. Ну ж, удружыў гад. Вось усунуў, і ў цёмны кут ён злосна плюнуў. Ах, вэй, што гэта, ці сляпай ты? То ж тут жа мы.
З кутка сярдзіты пачуўся голас чалавечы, аж узняліся ў дзядзькі плечы, ды каб схаваць, што ён спужаўся, спакойна дзядзька адазваўся: «А, гэта вы! На што ж пад сліну было вам ставіць абразіну?» Тут толькі стаў ён прыглядацца, зайцы сярдзіта мітусяцца. Яны даўно ўжо там стаялі, як мышы з норак выглядалі. Пярэдні з іх, такі вяртлявы, яшчэ ўсё цёрся аб рукавы. Было ўсё чорна тут ад сажы, насілась густа пылу пража. Адно акенечка, і тое глядзела цьмяна на сляпое. Ад цесната, ні стаць, ні сесці, тырчы, як пень на адным месце. Але сяк так прымайстраваўся наш падарожны каля печы, размяў крыху грудзіну, плечы і закурыць нарыхтаваўся, у кут паставіўшы крывульку, дастаў капшук, агледзеў люльку, прадзьмуў цыбук, задаўшы смроду, аж пасажыр сівабароды. Даўно ўжо ён на дзядзьку дзьмуўся, шмаргнуўшы носам, адвярнуўся. Але наш дзядзька не шманае. Тытун у люльку накладае. Тытун быў свой, а не куплёны. І драў ён горла, як шалёны. Як казаў у нас дзямешка, па галаве біў, як даўбешка. Тытун быў хвацкі, адмысловы. І не адзін курэт здаровы, хваціўшы дыму галцнячэўку, як бы спірытусу кватэрку, і чхаў, і пырхаў з паўгадзіны, і выціраў з вачэй слязіны. Аж пуп яго трашчаў і рваўся. Ён бесарабскім называўся. Тытун той дзядзькаў самавіты. Як чорт быў дым яго сярдзіты. Наклаўшы люльку, выняў скалку. Адкалупіў ён цыру галку і гасіць крэсівам. Іскрынкі, як залаценькія пылінкі, з нягромкім трэскам узвіліся, на цыр багата паліліся. Вось дзядзька люльку раздзімае, цыбук хрыпіць, пішчыць, спявае. Дым усё большымі клубамі звісае ў дзядзькі над вусамі, і вось як люлька разгарэлась, курыць даўно яму хацелась, набраў ён дым у рот паўнюткі, цягнуў не меней паўмінуткі, і клуб, як з коміна пускае. Несецца дым, насы зрывае, зайцам духі ён забівае, і мух тым дымам даняло, гудуць жалобна, б'юцца ў шкло. Падняўся кашаль між зайцамі, усе зашморгалі насамі. Ой, фе, не вытрываць, ратуйце, хоць нашу старасць пашкадуйце, крычаць зайцы ўсе ў адзін голас, і на бародах скубуць волас, а дзядзька пыхкае клубамі і смех хавае пад вусамі. Ды ў гэты момант з каридора пачуўся голас кандуктора і грук у дзверы кулакамі. Ой, ты там, торба з кутасамі, якога чорта гэта смалееш? Ты мне вагон увесь разваліш. Пакінь курыць, бо і праз дзверы праходзіць дым сюды без меры. Але і дым аж з ног скідае, ну, просто нос табе зрывае. Кантроль, даў Бог, прайшоў удатна. Вайшлі ў вагон, і так прыятна ў вагоне дзядзьку паказалась. Прад ім раўніна рассцілалась палёў, засеяных хлябамі. Загоны стройнымі радамі Антосю вочы весялілі, і на працягу цэлай мілі узад пачціва адхадзілі і расступались прад машынай, як кавалеры прад дзяўчынай ці як прад свёкрам маладзіца. Яна ж, як вольная араліца, ляціць стралою, грозна дыша, і сівым дымам цяжка пыша. І кожны міг каля чыгункі з'яўлялись новыя малюнкі. Слупы мільхалі верставыя, дарожкі, сцежачкі крывыя.
што чуюць заметна з-паміж збожжа віліся істужкаю прыгожа. Лясы, гаёчкі вынікалі, і цэрквы вежамі блішчалі у жывых вянках бяроз і клёнаў, і па кручастых рэчак гоны, і мігацелі сёлы, дворы, сады, курганы, касагоры. Ото разгон і шыр якая, з сабою дзядзька разважае. Зірнеш, не згледзіш канца краю. І гэта ўся зямлі армада, гаспадара цара аблада. Вялікі ён багач на свеце, ды толькі бедны яго дзеці. Ядуць хлябок яны з мякінай, зайцамі ездзяць на машыне. Якія двора, Божа мілы, а ўсюды бедны люд пахілы кішыць гаротны, як мурашкі, і ўздых задушаны ды цяжкі гатоў з грудзей яго прарвацца, на гоман думак адазвацца. Эх, дзецца людзям бедным недзе. І ўспомніў дзядзька, куды едзе і што яму ў той вільні трэба. Эх, цяжка ты, скарынка хлеба, пакуль пачуеш кроплю сілы, то банк мо выматае жылы налогам, гербавым там зборам, не развітаешся ты з горам і пусціць жыць, бадай не голых. У гэтых думках невясёлых Антось да вільні пад'язджае і свой гарнітур папраўляе. Дзядзька у вільні. І не спынілася машына, а ўжо пайшла мітусяніна. Хватаюць клумкі пасажыры, пад рукі б'юць зайцы, праныры. Паны складаюць чамаданы, лупкі коробкі, дзе схаваныя паненак розныя прыпасы для завівання, для падкрасы, каб трохі зменшыць перашкоды пахібкі матухны прыроды. Сред люду рознага і панства, і між усякага ўбранства віднаю і дзядзькава апратка, пільчак і шапачка-аладка. Машына стала, валіць валам люд у тунелі пад вакзалам, а з ім і дзядзька цісне збоку, ад шэрых світ непадалёку. Яшчэ ніколі дзядзька зроду не бачыў гэтулькі народу, паноў, чыноўнікаў багатых, такіх таўшчэразных, пузатых, што можна б смела з'есці булку, каб абысці гэту качулку. І выступаюць такім тузам, ідуць, не бачаць ног за пузам, аж дол каменны чуць не гнецца, як студзень карк яго трасецца. Ото пано, ой, Божа мілы, якія гладкія іх рылы, якія вусы і бароды. Паставіць бы іх у агароды. Ні вераб'і, ні вароны не смелі б сесці на загоны. І процьма-то ж іх тут якая, у мыслях дзядзька разважае. А морды зяюць, як пад лакам, відаць, жывуць яны са смакам. А взять паненак, ажно зяюць і ходзяць, долу не чапаюць. Так лёгка, плытка, далікатна, як бы матыль той акуратна. Ды што рабіць дачушкам бруку? У гэтым іх уся навука. Растуць як краскі у добрай долі, не трэба ісці з сярпом на поле, дзе праца ўсю красу знімае, а ржышча ногі прабівае. Ідзе наш дзядзька і баіцца, каб часам як не памыліцца і не ступіць каму на ногі, каб не збіць каго з дарогі. А боты, падлы, ну, відочна, не так, як людзі, ідуць нарочна, на ўвесь вакзал грымяць насамі, як конь патоку капытамі.
Дзівіўся дзядзька тут нямала, ідучы тунелем да вакзала. Як хітра, мудра збудавана, як чыста, хораша прыбрана, а колькі вулачак і ходаў, палітурованых усходаў. Там у гары над галавой ідуць вагоны чарадою. Ох, хітры свет на штукі здаўся. Тунель тым часам раздзяляўся, і вал сярмяжнага народу ідзе да правага праходу. Паны налева важна садзяць, дзе іх сярмяжнікі не здрадзяць ні пахам дзёгцю, ні карчагі, ні відам латанай сярмягі. Як выйшаў дзядзька наш з вакзала, яму аж моташна нейк стала. Такое пекла, шум страшэнны, застой паветра і дух дрэнны. Народ таўчэцца каля конкі, па бруку б'юць падковы звонка, грымяць павозкі, буды, колы, аж проста глушаць балаголы, і гэта процьма ўсякіх зыкаў. Злілася ў гул, адзін вялікі, дзе з непрывычкі вуху цяжка, дзе б'юць па сэрцы яны важка. Снуе народ, як на пажары, пад ім аж гнуцца тратуары. Эй, Божы люд, якая сіла цябе віхрамі закруціла, куды ты ідзеш, чаго шукаеш, які ты ў сэрцы смутак маеш, куды вядзе твоя дарога, чаму задума і трывога пячаць на твар твой палажыла, чаго глядзіш ты так няміла? Няма ў тваіх вачах прывету, як бы не рады сонцу свету, ідзе народ, як хвалі мора, як хмары ў небе на прасторы адны другім, усе чужыя. Ідуць старыя і малыя, ідуць, шнуруюць чарадою, заняты кожны сам сабою. І дзядзька з гэтым людам зліўся, як зерне ў зернях, загубіўся. Быў дзядзька ў пушчах, у барох, і расчытаць іх голас мог. І старасветскімі дубамі каротка знаўся, як з сябрамі. А тут адзін, бо ўсе чужыя, не знаеш, хто яны такія, і сам для іх ты чужаніца. На камяніцы камяніца, не згледзіш неба край за імі, і ціснуць сценамі сваімі. Ідзе так дзядзька, і па бруку адзін за 10 робіць груку. А дзе ж той банк? Карціць пытанне, так правандруеш да змяркання, а сам туды не попадзеш і толькі дзень дарма звядзеш. Ды дзядзьку страшна прыступіцца, спытаць людзей, ён тут баіцца, бо ўсе такія надзіманы. І хоць бы твар адзін рахманы, або свой брат, мужик трудяга, нідзе не свеціцца сярмяга. І дзядзька наш стаў прыглядацца, у каго б дарогі запытацца, бо ён зрабіў адну ўжо спробу, спытаў чумазую асобу, дык тая так яму сказала, што лепш бы ёй няхай зарвала. Тут дзядзька кроку падбаўляе, і пана з цэшкай наганяе. Ступіў яшчэ ён колькі крокаў, да пана коціцца ён бокам, а пан не бачыць ці не хоча глядзець, як дзядзька наш клапоча і ў ім патрэбу дужа мае, ідзе і палачкай махае. Тут дзядзька трошачкі прыгнуўся, рукою пана дакрануўся. Скажы, паночку, як далёка зямельны банк? Пан кінуў вока на дзядзьку скрыва так і строга: спытай аб тым гарадавога.
сказаў, і кроку пан прыбавіў, як бы пытаннем абняславіў яго наш дядька прад панамі, прад тымі вось капелюшамі. От то завіў настроіў лыжы, як бы чарцяка той ад крыжа. Антось сабе сам усміхнуўся і на ўсе бокі азірнуўся, як бы хацеў сказаць: «Глядзеце, якая цаца зяе ў смецці!» Памалу стаў ён разглядацца. Што, няма чаго баяцца. Ідзе вальней, глядзіць смялей. На сэрцы стала весялей, трохі карк ён падымае, на крамах вывескі чытае. Нядарма ж дядька быў у школе, навуку ведаў ён даволі. Ды перабраў ты, дядька, меру, на слупу збіўся на халеру, ды так падлу штурхануўся, што свет яму перавярнуўся, на брук зляцеў ён з тратуару, перакруціўся разоў пару і так абрук бядак загасіў, траха манеркі не расквасіў. Ды дядька борздзенька схваціўся, з нячэўку ён ашаламіўся, як той шчупак, папаўшы ў нерад, не знае ён, дзе зад, дзе перад. Выбадай цябе, агні спалілі, на які чорт слупоў набілі, гаворыць дядька сам з сабою, пыл абіваючы рукою. І тут ён толькі азірнуўся, глядзіць, у кут глухі упхнуўся, сцяна прад ім і сцены збоку, ўперод не ступіш ані кроку, прапала вуліца, ды годзе. Таўчацца дядька, як у бродзе, той сом прыціснуты плытамі, што ў бухце век жыў пад карчамі. Бадай ты спрахла! Дзе ж дарога? На гвалт крычы гарадавога. Куды нелёгкая загнала? Аж проста дядьку страшна стала. І з перавулачка глухога ідзе шукаць гарадавога. Ідзе і горад праклінае. Падшыбла злосць яго такая, што каб прымеў бы, взяў салому ды падпаліў бы ўсе харомы, бо ўсе дарогі загрузілі і свет яму тут зачынілі. Мінут праз колькі з перавулка на свет ён выбіўся, дзе гулка нясліся зноў страшэнна зыкі, дзе горад гуў многа языкі. Цяпер наш дядька не чытае, а больш пад ногі паглядае, ды кіне вока ці не блісне жаданы шнур, ды далей цісне. Шукае дядька наш, як Бога, у людской галде гарадавога. А вось і ён. Стаіць плячысты і погляд кідае празрысты, стаіць, як той пастух над статкам і наглядае за парадкам. На тое ж горад і губерня. Тут з тратуара дядька верне ідзе за брыль здалёк, бярэцца. Дзень добры, кажа, як вядзецца, яшчэ крок бліжэй падступае, аладку шапку падымае. Скажыце, як мне ў банк папасці, мне па зямельнай трэба часці. А вось як пойдзеш, чалавеча, таму касцёлу насустрэчу, там будзе вуліца направа, пачаў казаць служака бравы. Ты правай вуліцы трымайся там, другога запытайся, і скора банк той будзе блізка. Скланіўся дядька яму нізка, бо надта ж добрым паказаўся. І так ён дядьку спадабаўся, што калі будзе ўсё шчасліва, то вып'е з ім хоць пару піва і з'есть з ім разам кусок сала. І весялей зноў дядьку стала. Зрабіўшы 2-3 павароты, людзей спытаўшы раз, моў соты, спыніўся дядька каля банка, дзе ўсходы чыстыя, як шклянка,
Шырокі крок яго стрымалі і ў душу страх яму нагналі. Стаіць наш дзядзька ў задуменні, не смее ўзняцца на ступені. Баіцца ён мужычым ботам, прапахлым дзёгцем, здорам, потам, тут наслядзіць або напляміць. Лепш іх не знаць, няхай іх цяміць. Ступіня так падымуць сварку, ды на барыш дадуць па карку. І гэта іх, як здань ліхае, спакой ад дзядзькі адганяе. Іх нешта злое, цемень, сіла, што душу дзядзькаву муціла. Іх гэта тое, што варожа і ў рог барані сагнуць можа. Ды дзядзька страх перамагае, ён шапку загадзя знімае, па ўсходах чыстых, як мурашка, паўзе ўгару, ступае цяжка. Забіты дух яго вякамі ўжо чуе страх перад панамі. Прасторнай, чыстай, светлай залі паны туды-сюды снавалі. Развязна, моцна гаманілі, цыгары доўгія курылі, а дзе каторы шарганецца, каля яго прыслужнік трэцца і падае яму адзенне, а сам пакора і жычэнне. А пан тою руку ткне ў кішэню, яму дзесятку суне ў жменю. Прыслужнік, чуць не прысядзе, аж смех бярэ на гэта глядзя. Але і паны не ўсе тут роўны, адны з іх круглыя, як броўны, ідуць спаважна ў перавалку. Другія выпетрылі ў палку, адны трымаюць нос высока, другія ў дол спускаюць вока. Апроч паноў у гэтай залі і мужыкі в кутках стаялі, і людзі простага больш звання таўкліся ў банку ўжо ад рання. Між імі гоман ціха вісне, туды і дзядзька Антось цісне. Прыйшоў, суседзяў змерыў вокам і да сцяны прыпёрся бокам. Сядай, мой мілы, мой харошы, бо за пастой не плацяць грошы, сказаў сярмяжнік добрадушна. На лаўку дзядзька сеў паслушна, уздыхнуў, падзякаваў суседу, ужо пажылому, чуць не дзеду. Пайшлі пытаць адзін другога, хто ён, адкуль, сяла якога, губерні, воласці, павету. Прыехаў я сюды з-за свету, з-пад самых стоўбцаў. Чулі, можа? Не здаралася, нябожа. А самі скуль вы? Я з-пад Ліды, з сяла Вялікія Дзяміды. Ён Грышкам Верасам назваўся. І яшчэ саўчора затрымаўся, пустая справа. Ды і тую не давядзеш ты да ладу. Гадоў са 2 яе вяду. Як тут не ладжу, не мяркую. Эх, мілы мой ты, за панамі няма прадыху. Хто з грашамі і мажа збоку, той і едзе, так вось і робіцца суседзям. Ён знаў чыноўніцкія сеці. Нядарма ж соваўся па свеце, зямлі шукаючы з сябрамі, і добра знаўся з пісарамі. Вам трэба з банка разрашэнне. Пішэце, мілы мой, прашэнне, і калі хочаце, параю. Пісарчука такога знаю. Што вам прашэннейка за злоты? Напіша з мілаю ахвотай. Ах, калі ласка, пані Вера, скажу вам дзякую яшчэ раз, бо покі сам чаго даб'ешся, то і жыцця свайго зрачэшся. Ну, то хадзі. Встаюць, выходзяць і па панах вачамі водзяць, і каля століка пустога, там не было цяпер нікога, апроч бутэлечкі чарніла з шырокім донечкам без рыла. Сябры спыніліся маўкліва.
Вам что? Пытае іх пачціва сам Пісарчук. Ён стараваты і росту нізкага, кашлаты, і вынік ён перад сябрамі, як тая порхаўка часамі пад цёплым дожджыку з зямлі. А вось да вас якраз прыйшлі. Тут дядька ўперад выступае, просьбу ціха выкладае. Пастойце ж трошкі, пачакайце. А вось вам крэселца, сядайце. Стала ён выняў ліст паперу, і ўсю пісарскую манеру ён перад дядькам выяўляе. З-за вуха ручку выцягае, рукою водзіць, нібы піша, і трэ свой лоб ды носам чмыша. Паразважаўшы для прыкрасы, пайшоў выводзіць выкрунтасы. Уважна дядька пазірае, у жмені злот даўно трымае. Ну, вось прашэнне і гатова. Прашэнне рэхт. Ну, одно слово. Вы, можа, грамотны часамі? А так, распішемся і самі. І дядька пальцы разгібае, бярэ ён ручку і мачае, ды граблі пальцы, як чужыя. Ці як калочкі дзервяныя, пяро трымаюць бокам крыва і водзяць ручку баязліва. І поки дядька распісаўся, на лбе буйны пот паказаўся. Бы дядька летняю парою прайшоў па купінах з касою. Цяпер ідзіце ў тыя дзверы, зрабіць адметку на паперы, ківае пісар галавою. І дядька дробнаю ступою падходзіць к дзверам, адчыняе, прашэнне ў скрутачку трымае, а там за доўгімі сталамі ў стол уткнуўшыся насамі сядзяць пісцы, як гною кучкі, скрыпяць іх пёрцы, ходзяць ручкі, трашчаць, як конікі на сене, ці тыя шашалі ў палене, заняты кожны сваім делам. Ступіў наш дядька крокам смелым, ідзе к сталу, што быў пабліжэй да барады, з чырвона-рыжай, і перад тою барадою схіліўся нізка галавою. Чыноўнік буркнуў штось сярдзіта, як той япрук каля карыта, але прашэнне ён прымае. Насупіў бровы і чытае. Ідзі ў той стол налева трэці, махнуў чыноўнік барадою, як саламянаю мятлою. Адкуль яны бяруцца, чэрці? Прамармытаў руды пісака. Пайшоў наш дядька небарака, на стол паказаны трапляе, ды зноў там галаву скланяе, перад новым палупанкам стаіць, прыгнуўся абаранкам. Чыноўнік толькі лыпнуў вокам і павярнуўся к дядьку бокам, ды водзіць пёркам па бумазе. Ужо такі пачот сярмязе. Стаіць наш дядька, не адходзіць. Ну, што ж, няхай пяром паводзіць, не на дажджы я часу маю, не пан я, трохі пачакаю. Чыноўнік лыпнуў зноў вачыма, як бы на цёшчу ці айчыма, зноў паперы ён уткнуўся, а дядька наш не зварухнуўся. Злаваць чыноўнік пачынае, што дядька вытрыманасць мае. Чыноўнік злосна не стрымаўся. Табе чаго тут? Запытаўся сярдзіты, поўны нецярпення, наконт зямлі. Вось і прашэнне, гаворыць дядька, так салодка, як толькі можна, ды каротка. Яго чыноўнік злы спыняе, няважна справа, пачакае. Прыйдзі сюды праз 3 гадзіны. Уздыхнуў Антось ад той навін. Ось дзе выжыга, ось бізун, бадай цябе забіў Пярун. Чакай добра ты ад хамулы, няхай табе дасць Бог 3 скулы. Няхай цябе водзяць сляпога, як водзіш ты за нос другога. І як не кляў ён гэту п'яўку, ды мусіў даць рубля за спраўку. На замкавай гары.
Ну што ж, пытае дядька Грышку. Хіба дзе выпіць па кілішку, ды падкрапіцца мала-мала. Я з дому ўзяў кавалак сала і хлеба ёсць крышан са мною. Чаго ён цохне сіратою? Падмацавацца б не мяшала, бо ў жываце што заспявала, а нашча чарачку кульнуць. Всё адно, што ў рай зірнуць. Сябры ўстаюць, ідуць з павагу і на прашпект нясуць сярмягу, дзе панства ўсякага багата, і ідзе і едзе, як у свята. І скуль набраліся яны, і ўсе важнецкія паны, і так адзеты, так убраны, што той Ракоўскі надзіманы, няхай яго там возьме боль, у параўнанні з імі ноль. Ну просто так, звычайны лыска, і не стаяў каля іх блізка. Зірнеш і ўнікнеш. Прад табою мо князь з графіняю якою. Так далікатна спацыруюць і не гавораць, а варкуюць, або спаткаеш генерала, яго ўся вільня, пэўна, знала, у медалях уся грудзіна, і што за погляд, што за міна. Ну ж і паноў, не дай ты, Божа. Антось трымацца ледзьве можа, няхай ім дрэннае прысніцца, каб тым панам не пакланіцца. Ды Верас з дзядзькі тут смяяўся. Ты не ўважай, што ён убраўся, гальштук павесіў і манішку, а каб раздзець яго братішку, то, пэўна, ходзіць без кашулі, на ланцужку, кусок цыбулі. Па віду пан і ходзіць панам, а спіць, напэўна, пад парканам. Таго й глядзі, каб што уварваць. Такіх паноў хоць гаць ці гаць. Чым болей дядька разглядаўся, ён тым мацней тут захапляўся. Які тут рух і беганіна, як зяюць вокны магазінаў, і колькі тут добра, багацця, а колькі слёз у ім, пракляцця, якія брычкі і кареты. А для каго вся роскаш гэта? Антосю стала чагось смутна. Ці гэта роскаш так атрутна? Ці голас зайздрасці ўзбудзіла і свой адбітак палажыла? Ці то пратэст, бунт проціў здзеку, які пануе тут адвеку, і дзеліць люд на дзве галіны, на дзве няроўныя часціны, на багачоў і на галоту? Адным сланяцца каля плоту, сваіх задворкаў цёмна-брудных, у мыслях, думках шарабудных, жыць у гразі, хадзіць сляпымі, у імгле пустой і ў едкім дыме, цярпець пакорліва, маліцца і з гэтай доляй угадзіцца, а ўсе надзеі на збавенне і на канец таго мучэння, які настане ўсё ж нарэшце на той бок смерці перанесці. Другім тут рай і панаванне, і ўсіх дабротаў спажывання. Ты ім служы, ты ім працуй, і нейкі страх прад імі чуй. Ото, брат, горад, о, дамішчы, ото, дзе сыпалі грашышчы, якія вежы і касцёлы, як толькі іх трымаюць долы. Зірні, зірні, гара якая, на ёй і будка цагляная. О, то патуль зірнуць на горад. Забыўся дядька і пра голад, і падбівае сябра Грышку узысці на тую гару вышку. Яна так пышна, так высока і так ласкае твоё вока. А гэты скат такі зялёны, там каштаны, там ліпы, клёны глядяць здалёк адным кустом, адным вялізарным шатром.
Прашпект, касцёл сябры мінулі і ў сквер зялёны павярнулі. Цяньку развесістых галінак дарожкі ўюцца між раслінак, такія чыстыя, аж міла. І люду мноства тут хадзіла, найболей моладзь гарадская, ды худасочная, благая, всё панічы зухі, паненкі, а станік іх быў восак, цянкі, ідуць, шнуруюць па дарожках, а чаравічкі на іх ножках так і паскрыпваюць, спяваюць, нібы капыцікі мільгаюць. Ідуць, спусціўшы вачаняткі, на погляд ціхі, як ягняткі. А панічы снуюць стрыжамі ў паненак, цэляцца вачамі, так отыльнуць, як рой да грэчкі, як матылі на тыя свечкі. На доўгіх лаўках пажылыя сядзяць паны, як бы святыя. Багата ўсе яны адзеты, чытаюць кнігі ды газеты. Антось на ўсё глядзіць уважна, і сам ідзе ён трохі важна. Крыху асвойтаўся з панамі, ідзе, пагруквае нагамі. Сябры тым часам сквер мінулі, налева ў гору павярнулі, тут з будкі стораж іх спыняе. Куды ідзеце? Сяброў пытае. Куды ж? На гору ёсць, вядома. А ці вам правіла знаёма, што безбілетным ход запынен? Хто ідзе на гору, той павінен білет купіць на права ўходу. Сябры спыніліся. Грошай шкода. Чыўпрыны рукі запускаюць, аб гэтай справе разважаюць. За што плаціць? Пустая справа, але ж ізноў зірнуць цікава, як там з гары ўсё выглядае. І дзядзька стоража пытае: а колькі той білет каштуе? Ніяк у Вільні не шанцуе. Всяго 6 грошаў, заплаціце, тады сабе здаровы, ідзеце. Дзе наша, брат, не прападала, каб наша ліха не даждала, гаворыць дзядзька наш разважна, кішэню лезучы адважна. Сябры білеты пакуплялі і на гару пашыбавалі. Ото гара, як печ крутая, і вось чаму дарожка тая бы шрубка уецца панад бокам. Узлезь попробуй простым кроком. Ну, брат, гора, аж ногі млеюць, сябры ідуць і весялеюць. Ці то яе такая ўрода? Рукою мусі быць, народу яна насыпана спрадвеку. Ото, мой Божа, чалавеку заўсёды мала, не хватае. Антось у голас разважае, ці ёсць канец яго патрэбам, чаго няма пад гэтым небам. Не здаволіш чалавека, і будзе вечна ён калека. Чаго-небудзь, а будзе брак. Ужо, бо створаны ён так. Твардоўскі пан быў, мо чувалі? Яму все чэрці слугавалі і ўсе выконвалі жаданні. І што ж? Шчаслівы быў? Не звання, ды ўзяць хоць нас. Не тое ж сама. І мы, як тая багна яма, увесь век варушымся, збіраем, канца ж патрэбам тым не знаем. Сябры наверх гары ўзняліся, аж упацелі, засапліся, і ногі іх спынілі самі. А слаўны від перад сябрамі з гары высокай адчыняўся. Хто відам тым не любаваўся? Унізу гары ляглі прыгожа, як бы разоркі паміж збожжа дарожкі, роўныя, крывыя. Над імі дрэвы маладыя ў сваёй пакоячай цішы сплялі жывыя салашы.
Огромный город, тесно сбиты, увесь блескам сонейка заліты, займаў узгоркі і нізіны. Дамы стаялі, як віціны, то ўдоўж, то ўпоперак радамі, то закрываліся садамі або дзе ўзгоркам крутавокім. А дзе васпанам адзінокім, расцерабіўшы сабе пляц, як горды пан, стаяў палац. Будынкі цесна ў рад стаялі, як бы адны другіх трымалі ў часе нейкай небяспекі і асталіся так навекі. А між высокіх дамоў градак, свой пэўны маючы парадак, віліся вулачкі так гэтак, густою тканню цёмных клетак. Угары, высока над дамамі, пазалачонымі крыжамі блішчалі церквы і касцёлы, узняўшись к небу галавамі, на сонцы зяючы вярхамі. І гоман іх званоў вясёлы ў паветры гул таемна, злучна, і заміраў дзесь мілагучна. Налева, між гор крутабокіх, у берагах сваіх высокіх па камянях, бытая змейка, вілася шумная вілейка і, закруціўшыся дугою, знікала зараз за гарою. А справа ўніз свабодным махам лягла другая рэчка шляхам, як бы сталёвая пружына, то Вілія. Літвы дзяціна няслася пышна між абрываў бліскучай стужкай гожых звіваў, як бы жывое срэбра. Хвалі на сонцы песцілі, дрыжалі. Так майскім днём дрыжыць лістамі, абліты сонейка агнямі, зялёны клён і пышна зяе, на сонцы лісцікі купае. Па левым беразе ў шнурочак зялёных дрэў пралёг радочак, як стрэлка, роўненька пад меру, як тыя буквы на паперу. Дамы, каменныя грамады, палацы, пышныя пасады, крутыя горы з жоўтым скатам, пяскамі, глінаю багатым. Увесь правы бераг абступалі, у рэчцы цені іх дрыжалі. І адбівались, быў люстэрцы, у Віліі хмурынак перцы, што віслі белай чарадою высока ў небе над зямлёю. А там, за горадам, так здатна і так прыгожа, так прыятна узгоркі леглі ў сіняй далі. Па іх адложыстых уклонах любоўна, ветры па загонах, жыццё, ярынку чуць гайдалі, як нянька добрая ці матка ў калысцы гойдае дзіцятка. Палоскі нівак ішлі абрусам, гаі, лясочкі з дольным вусам, палях то тут, то там чарнелі, як бы на сонейку гарэлі, і ў абразах тых самавітых палёў, задумаю спавітых, пачулись родныя павевы і дарагія сэрцу спевы для мужикоў, сыноў заўзятых, палёў, лясоў, лугоў багатых. Там іх душа і там іх думы, ім далей хочацца ад шуму траскучых вуліц, перавулкаў, ад пылу, смроду закавулкаў. А на гары было спакойна. Чуць далятаў сюды нястройна далёкі шум, і той змякчаўся, сюды нейк боязна ўрываўся. Гара спакойна пазірала, маўклівасць важную хавала. Як сведка той вялікай справы, што для пустой людской забавы ніколі вуст не раскрывае і моцна тайнасць ахраняе. Ну, што, Антоні, надзівіўся?
ад думак Верас абудзіўся. Ці не пора б пасілкавацца, бо трубі чэрава прызнацца. Так, час ісці, глядзець даволі, бо не нагледзішся ніколі. Сябры назад з гары звярнулі, шырокім крокам сціганулі. Постой, а там што? Там? Гармата. Чаму ж няма пры ёй салдата, пытае дзядзька. Мо старая, а мо фальшывая якая, не буду спрэчвацца заўзята з такой гаворкай да гарматы, прыйшлі яны і важна сталі. Гармату доўга разглядалі, глядзелі ззаду і з бакоў, аб ёй сказалі колькі слоў. Калёсы дзядзька разглядае і бліжэй падступае, хацеў яе яшчэ пагладзіць. Ой, не чапай, а то рассадзіць, няхай яна, брат, лепей спрахне. Зачэпіш падлу, ды як гахне. І вочы высмаліць, і кішкі шпурне, глядзеш на лукішкі. А з ёю, брат, такія штукі. Спужаўся дзядзька, борзда рукі рвануў назад, як ад гадзюкі. Ды так, што Грышка стаў смяяцца. Хадзем, брат, лепей сілкавацца. Смерць Михала. Конец. Як просто гэта слово і многазначна, заўжды нова. Як часта мы пад крыжам мукі, у тамленні духу ўзносім рукі і вочы поўныя гарэння і прагнем мігу вызвалення. Шчаслівы міг, бо палі путы, конец, і нейкі круг замкнуты у небыццё ідзе і гіне, каб месца іншай даць часіне. І вера ў той конец няўхільны знішчае тлен гнілы, магільны. Конец. Як много разважання і засмучонага пытання ў гэтым простым, страшным слове, пры іншым з'явішчы і ўмове, калі астатняю мяжою конец кладецца між табою і тым, што дорага і міла, што душу грэла і хіліла, і сэрца моцна парывала, як гімн у вуснах перавала, калі змутнелаю вадою, дзе сонца цешыцца сабою, шуміць ён вольны і імкненны, і гучна звонны, і белапенны. І ты, маё апавяданне, жыцця адбітак, разважання, няжыты след прасцяцкай долі, адвечны водгук праўды, волі, ужо бачыш дзень свайго змяркання. І сціхне ліры звон тужлівы, бо блізак захад той маўклівы, апошні крок твайго блукання. І смутна мне. Я жыў з табою, адною думкаю, душою, насіў цябе, як носіць маці, няясны воблік той дзіцяці. Ды ты, відаць, не ўміг шчаслівы, на свет радзілася бурлівы, яшчэ далёкаю вясною, замураванаю сцяною, няволі жудасная строга. Калі над намі ноч аблога навісла цемраю густою і гнула цяжкаю пятою, як неадхільная навала, усё, што жыцце
асвятляла. Ды ноч мінулася памалу, в агульным жыцці перавалу, а там дарога, зноў дарога, разлука з краем і трывога, і паднявольнае блуканне, і гэта нуднае змаганне за інтарэсы жывата, ды зноў варожая пята. Як часта я жывіў табою ў разлуцы з роднаю зямлёю, гадзіну смутку, летуцення і момант радасці, натхнення. Святым агнём душа палала, і злучнасць згоду адчувала таемных чараў сугалосся і чула шум тады калоссяў на родных гонях на далёкіх і песні жнеек яснавокіх. А выгляд горак крутабокіх, лясочкаў, хвоек кучаравых, такіх прыветных і ласкавых, як дабрадушныя бабулі, і грэлі сэрца, і гарнулі, у вачах стаялі, як жывыя. Дрыжалі струны гаваркія, в агульны тон суладдзя гралі, і на нявідныя скрыжалі трох неажыццяўленых слоў пісалі напісы вякоў. Ды так, часіна развітання, апошні крок твайго блукання. З зямлёю клопат быў вялікі, прыйшлося ездзіць да хадыкі ды варушыць і галавою над гэтай справай грашавою. А грошы ішлі, плылі, як сліна, аж высякалася чупрына і брала нейкая нудота, і адпадала ўся ахвота зямлю купляць. І нават жыць, такая хваля набяжыць. А колькі гэтай валакіты, і ўсе на грошы прагавіты, таму рубель, таму 20, а ўсё няма ладу парадку. Куды ні кінься і не ткніся, бадай яны былі звяліся, і ўсе на тарусы, канторы, і іх пісакі, кручкатворы. Вандруеш быў той чортавіцы, ці дурань сам, ці ўсе дурніцы, ці проста кпяць з цябе дурнога, бо ты не ведаеш нічога, а толькі грошы выцягаюць, але на грош не памагаюць. Прыйшлося дзядзьку весці справу і папацець такі на славу. Бывала, вернецца з дарогі, бяда і смех з яго нябогі. Сярдзіты, чорны, як махнуцца, і нават нос той дуля груша, відаць, таксама не ў гумору, і задзярэцца больш у гору. Малыя шэранькія вочкі яшчэ больш звужваюць куточкі, глядяць з-пад броў зусім панура, і ўся выраза яго хмура. У хаце першыя часіны маўчыць, не кажа пра навіны, зямлі не лае і не хваліць, але канторы агнём паліць і крэпасць купчую без меры кляне і жычыць ёй халеры, ды злосна кідае паперы на стол з кішэні і бубніць. Да дзядзька страшна прыступіць, але патроху і памалу ён траціць імпаты запалу, у яго душы сціхаюць громы, ён зноў такі, як нам вядомы, лагодны, добры, клапатлівы, на ўсё спагадны і руплівы. Праз нейкі час сямейка ў зборы. Тут маці сходзіць да каморы, нясе з банішча тварагу, каб скрасіць дзядзькаву тугу. Залье туды яшчэ смятаны,
І дзядзьку хоць кладі да раны. Смятана гэта з тварагом, краса дзяўчына з жаніхом, хоць зараз іх вядзі да шлюбу. І вось маўклівасці той шрубу адкруціць дзядзька з галавы, вясёлы робіцца жывы, і ўсе прыгоды, ўсе нягоды, і ўсе парогі перашкоды пачне апісваць сакавіта і пераймаць таленавіта пісцоў, іх закіды намеры за тыя копіі паперы ў тваю сярмяжную кішэню спрытней глыбей засунуць жменю. Ох, трэба ведаць іх, псялы, так сказаць жа, гэта іх прыбытак. Сядзіць, расказвае Антоні, што чуў, што бачыў заблонні, хадыку высмее часамі і яго мухі з камарамі. А скончыць тым апавяданне, што многа трэба вандравання і гэтай нуднай цяганіны, каб дацягнуць да палавіны. Так, многа клопатаў з зямлёю. Як цяжка голаю рукою рабіць, вясці такія справы. І больш той гутаркі і славы, і гэтай зайздрасці і плётак, дзядзькоў дасужых і іх цётак і ўсіх наогул сваякоў, бо чалавек ужо такоў, больш галасу, чым карысці. Ох, як цяжка. Цяжка ў людзі выйсці і моцна стаць на свае ногі, бо многа ў свеце вас парогі. І часта роздараш іх быту над імі зляжа, як навала, і гэта даль падчас пужала, як нейкі лёс пусты і сярдзіты. І засмуткуеш паняволі ад гэтых думак цёмнай долі, калі набытак і скарб хатні, ідуць на звод, на той астатні. Але ці ёсць парука, што будзе сэнс мець гэта мука? Ці дасць зямля табе збавенне ад злога панскага насення? З адным рассватаешся тут, там у другі залазь хамут. Панышы розныя чынушы, там патрапяць выбіць душы і павыцягваць з цябе жылы, бо ты без права і без сілы. Такія думкі, разважанні, як молат, білі ў сэрца Ганне. Тут справа не ў сваёй сядзібе, а ўладзе гэтым уся злыбяць. Хмурнеў тады Міхал таксама. Няўжо ж у свет замкнёна брама? Няўжо старанне пойдзе прахам? Пытаў Міхал сябе са страхам. Да цяжка мары думкі траціць, пажыць у сваёй хаце. Так казаў Міхась, бывала, вядома. Клопату нямала. Ды што без клопату даецца? І тут ён нават засмяецца, каб цень развеяць тыя смуты. І трэба часам крыж пакуты панесці, мілыя мае вы, зазнаць і гора неспадзевы. Але раз ты наважыў дзела, ідзі, станоўка роўна смела, ідзі, назад не аглядайся і на другіх не пакладайся. А вам, сынкі мае любыя, не век сядзець на маёй шыі. Пора падумаць, небажаткі, як жыць без бацькі і без маткі, бо іх жыццё не вечна ў свеце. Вось тут глуздом паварушэце. Дык трэба грунт
мець под ногами, каб не бадзяцца батракамі. Які што грунт? Зямля, навука, але не панская прынука. Адзін Міхал і грэў імкненне давесці справу да сканчэння. Але не ў знакі, не ў заметкі вязала ліха свае сеткі, каб іх накінуць на Міхала і ні навошта не зважала бы тая злосная намова. Міхал прыцяміў выпадкова густы чырвоны след крываўкі. Брат, дрэнныя праяўкі, прыйшла згінота на Міхася. Падумаў ён у нейкім страсе, і нават сэрца ў ім апала. Што за праява напаткала? Няўжо яна смерць неўзірана? Не, аб ёй думаць рана. Міхал жахнуўся, нейкі смутак ліхіх пачуццяў, цёмны скрутак яго агортваюць істоту. Ён чуе ў свеце адзіноту, як бы варожых лёсаў сіла у вочы глянула няміла і ўстала нейкім грозным валам між тым жыццём і ім, Міхалам. І першы раз ён так балюча адчуў той момант, немінучы, які ўсіх нас вартуе пільна, бо гэта смерць. Зло неадхільна. Няўжо памру і стану трупам, згнію ў зямлі нікчэмным струпам на целе гэтае зямлі? І цені страшныя ляглі яму на душу і на сэрца. І ён так ясна быў люстэрцы, убачыў смерці все пячаці і ўсе адзначныя пастаці. Міхал пачуў, што ён пылінка, а век людскі адна хвілінка. І перад ім самі сабою, чуть-чуть засланыя імглою жыцця асобныя кускі, малюнкі, з'явы, абразкі, калісь прачуты, перажыты, сплылі як сон даўно забыты. І пачуванне адзіноты, пустэчы цёмная, тускноты яго прыгнула, прыдушыла, і стала ўсё яму няміла. Адно цяпер яго прагненне прад кімся пасці на калені, прасіць заступы абароны ад гэтай страшнае праклёны. І ўспомніў ён адну драбніцу, свой страх дзіцячы ў навальніцу. Жахліва ночка была тая, гэту ноч ён памятае, прачнуўся шум, бразгочуць шыбы, гарыць паветра іх сялібы агнём сляпячым сіняватым. Старыя вербы каля хаты гудуць і гнуцца ва ўсе бокі, над долам сцелюць верх шырокі, круціць бураем галіны, кудлаціць, крышыць верхавіны, бы рве іх вострымі зубамі. Гром
цяжэрнымі клубамі зямлю, здаецца, прабівае, і стогне хатка іх старая, і вся трасецца бы націна, а ён малы, як ліст асіны, дрыжыць ад страху, жмецца, плача. Засні, мой хлопча небарача, не бойся, мілы, ты са мною. І матка цёплаю рукою яго за шыю абнімае, а ён да маткі прынікае. І ўжо не страшна бура тая, бо ён захован, повен шчасця. А да каго цяпер прыпасці? Каго прасіць? Каму маліцца? І як ад смерці бараніцца? А можа, гэта так, пустое? Пэўна, глупства там якое, бо нават следу няма болю, і ўсё нарэшце ў Божай волі. У ім абуджаецца надзея, адводзіць страх той, сэрца грэе, як сонца землю пасля буры, бо так заложана ў натуры. Ды тое ліха было ўпарта, і строіць жартаў з ім не варта. Праз нейкі час ужо пад зіму Міхалу моцным быў абніму хваробы цяжкай і паганай, неспадзяванай, негаданай. І гора ў тым, хвароба гэта даўно цягнулася, не з лета, і ў тым была яе і сіла, што незаметна налучыла, і з патайка гадоў, праз колькі яе жывілі манаполькі, пакуль яна не разнялася і не зваліла з ног Міхася. Спярша Міхал перамагаўся, і той хваробе не даваўся, а потым кінуўся і ў лекі, больш саматужнай аптэкі, піў зёлкі розныя травы. Ды не палепшваў свае справы, да дактароў ужо. Па часе вазілі хворага Міхася, вазілі ў холад і ў марозы, а ліха боль свае занозы глыбей у цела запускала, і ўжо з тых лекаў толку мала. Ляжыць Міхал маўклівы, смутны, і вочы выцвілі, і мутны, углыб душы глядзяць гаротна. Глядзяць тужліва і маркотна, і горка гэта сузнаванне. Што ад жыцця ты ўжо адсечан, і нават, можа быць, адмечен. І блізак час яго сканання. Жыццё ж ішло, як і звычайна, крыху марудна, аднастайна, калі трушком, калі ступою сваёю бітаю трапою. А з гэтым жыццем нага ў ногу, як бы ў адну ішлі дарогу, і толькі ён, адсталы хворы, папаў у нейкія зажоры і лічыць нудныя часіны. Ён моцна выбіт з калявіны, і тым жыццём ён не жыве. Другія думкі ў галаве, зусім другія пачуванні, другі настрой і разважанні. І тое, што даўней бывала, яго так моцна захапляла, цяпер здавалася няўзрачным і непатрэбным і нязначным. Яго цікавіць
лёс уласны. Лёс пагражаючы, няясны, зацята схованы, замкнёны, бы кара цёмныя праклёны, што кожны момант над табою звісае страшнаю марою, і кожны час яна гатова свядома або выпадкова узнесці грозна булаву і опусціць на галаву і разам скончыць адным махам. Жыццём і з цёмным гэтым страхам. Але што ёсць там, за заслонай, за гэтай сцежкаю замкнёнай? Няўжо пустэлі мрок разліты, канец астатні, ноч нябыту? Міхалу вусцішна і жутка, і сэрца стукае ў ім путка. О, страшна гэта ноч пустэля, яна ў пякельны мрок засцеле яго жыццё, і гэты свет сатрэцца, згіне яго след у тым сусветным праху смерці, як бы не жыў на гэтым свеце. Ён чуе страшнае тамленне, яго жахае зніштажэнне. Ён хоча жыць, прэч цені мроку, там сэрцу цяжка цёмна воку, і гэта там ён адпачыне? О, не, і кроў у жылах стыне, і сэрца ў страсе замірае, і пот халодны выступае. Якая гэта недарэчнасць! Хіба ён жыў? О, вечнасць, вечнасць! Як зразумець цябе і змерыць? І каго слухаць? Каму верыць? Міхал ахоплен цёмнай хваляй, не хоча думкай сці ўжо далей. Ён хоча сцішыць жудасць тую. Ён прагне чуць душу жывую. Ну што ты, маці, ты прысела. Да жонкі мовіць ён не смела, а вочы просяць спачування, жывога слова, спагадання. Ёй таксама не салодка, каротка песня ты, каротка, і заціхаеш так не ў часе. Баліць ёй сэрца аб Міхасю, яна адгадвае душою, у якім ён цяпер настроі. І цяжка ёй. Яна ўздыхае, ідзе, сябе перамагае, і горла ціснуць ёй залозы, і волі, волі просяць слёзы. Памру я, Ганна, кажа ціха. Дайшоў да дна свайго кяліха. Міхась глядзіць кудысь далёка, і нудна ёй ад тога зроку. Надзеі гіне рэштка тая, і большы смутак пашыбае. Міхал здзівіўся. Ён не тое хацеў сказаць, а штось другое, ды так сказалася. Ну, што ж, не думай гэтак ты, нябож. Ці мала людзі так хварэлі? Хварэлі годы, не нядзелі, такіх здарэнняў вельмі многа, але ачуньвалі нічога, і ты, дасць Бог, на ногі станеш, пяройдзе ліха, ачуняеш. Міхал глядзіць ёй пільна ў вочы, штось расчытаць па твары хоча. Але з усмешкаю крывою трасе адмоўна галавою, пацеха знаць яму малая.
і погляд дзесь, і зноў блукае, але не тут, а там, далёка. Слязою мгліцца яго вока, ён штось яшчэ сказаць імкнецца, і цень на твар яго кладецца. З двара ўваходзіць дзядзька ў хату, ідзе прамовіць слоўка брату. Антось гаворыць смела, стала, каб падбадрыць крыху Міхала, надзею добрую падаць і думкі смутныя прагнаць. Як пачуваешся, Міхаля? Мацуюся, браце, з мала-маля. А дзень які, дзень які хорошы. Пайсці б цяпер, брат, па-парошы. Ты, брат, так, брат, пайду, ды ці вярнуся, якраз патраплю да Пятруся, церабяжы пад крыж хваёвы. Сказаў Міхал у тон размовы, бы то звычайнае здарэнне, сказаў з усмешкай засмучэння. Ну, ўжо і пойдзеш, не, брадуткі, аб тым паходзе няма й чуткі. Яшчэ паходзіш за сахою, і над уласнаю зямлёю ты папацееш, і нямала. На картах бабка так сказала. Не, жыць, брат, трэба, і жыць многа. Антось гаворыць, а ў самога на сэрцы стала штось трывожна, бо спадзявацца ўсяго можна, за кожным ходзіць смерць сляпіцца. І дзіўна рэч, цяпер драбніца ці проста рысачка, якая значэнне сэнсу набывае і з гэтай смерцю сувязь мае, ці куры ў хаце сваім дурам падымуць часам шурум-бурум, ці абярэцца з іх, якая з нячэўку пеўнем заспявае для большай важнасці вагі. Ці дзесь крумкач разок другі у небе крумкне смутна глуха, ці ў юшках песню завіруха зацягне жаласна, нудліва, ці загугукае страхліва злы гэты дух. Сава начніца ў кустах ольховых над крыніцай, гукне так, што сэрца ные, бо сабака той завые. Всё гэта дрэннае злучэнне праявы страшнай абвяшчэння. І тую думку мімаволі на смерць наводзіць як ніколі. А прыйдзе ноч? Ох, ноч цямніца, зацятых страхаў таямніца. Глядзіш у вокны ты, варожа, з свайго цямнюсенькага ложа, і за вуглом стаіш тулягай, відаць, з нядобраю развагай. У мярцвячых лісцях зімняй стужы стаіўся месячык дасужы, на шыбах беліць ён палотны, такі тужлівы і маркотны. Міхал не спіць, а боль тупая яму пад сэрца падступае. Няма надзей, няма жадання. Цяпер на свеце ўсё дазвання яму не міла, не цікава, і сну няма, не лезе страва. Жыццё. Ты што жыццё такое? Эй, глупства, глупства ўсё. Пустое. Міхал глядзіць на блеск газніцы, у вочы ўбіліся драбніцы, дрыгучы блеск і цені тыя, і танцы скокі іх нямыя.
Яны варушацца, трасуцца, пустымі смехамі смяюцца, то расплываюцца па столі, то зноў насунуцца паволі. Агончык дрыга і скача, бы штось чуваць, нібы хто плача, ці то званочак пад дугою звініць бясконцаю тугою. Там вочы нечыя міргнулі, і мыслі раптам скаканулі у багны часаў і прастораў, бо ім няма граніц, запораў. Глядзіць, Міхал, што за хвароба? Ён не адзін, іх дзве асобы. Адзін Міхал нядошлы млявы, другі здаровы і рухавы. Адзін ляжыць, другі вандруе, ідзе па лесе, вус не дуе і не гадае ні аб чым. Турны, не цяміць, што за ім таксама ходзіць хтось варожы, страшэнна здрадлівы, негожы, у нейкім доўгім балахоне і водзіць пальцам па далоні, кіўне смяшліва знак паложыць, бы штось запісвае, варожыць. Хто ён такі? Чаго ён хоча? Чаго схіліўся і шамоча? І нейкай тухаллю і тленню нясе ад чорнага адзення, і востры пах чуваць кадзіла. Гэта ж смерць тут захадзіла. Ці гэта поп? І ўсё прапала. Няма і почуту Міхала. Куды ж ён дзеўся? Дзе ён, дзе? Эх, быць бядзе, ну, быць бядзе. Ах не, унь ён воўкам стаўся. Бяжыць, як можа, знаць спужаўся. Ой, ой, стрыжэнь, ён гоп туды. Ніяк не вылезе з вады. Капут! Міхал воўк прападае, пад лёдам знік, як мыш рудая, ўсё вакол глядзіць здзіўлёна. І раптам нейкая заслона, чыёюсь страшнаю рукою сі неба лучачы з зямлёю, ўсё пасуваецца бліжэй. Міхалу робіцца цяжэй, в грудях дыханне забівае, а ноч заслона націскае, і светлы круг, прамень пустыні, вось-вось у багне цьме загіне. Міхал крычыць і б'ецца ў страсе. Заслона чуть-чуть адышлася, ён вочы цяжка размыкае. В руцэ рука чыясь другая, і вочы поўныя пакуты, да мутных воч яго прыкуты. Знеможан цяжкім ён змаганнем. З глыбокім жалем, садрыганнем ратунку просіць у людзей, у брата, жонкі і дзяцей, бо неба жорстка, неба глуха, і не прыклоніць свайго вуха, хоць ты прасі, хоць ты малі, хоць грудзі рві, сэрца выні, ты не кранеш яго цвярдыні, яно далёка ад зямлі, яно зацята, бо нямое, яно маўкліва, бо пустое. Ты пазнаеш мяне, Міхаська? Ён уздымае вочы, цяжка глядзіць на жонку,
Ганна, маці, ратунку дайте мне. О, браце, ратуй мяне, ратуйте, деткі. Сляза полынь балюча едкі на ўпалых вочах выступае. Міхал зяхае, затихае. Ой, свечку, свечку, ён канае, на твары след пекельнай мукі, на грудзі палі яго рукі. Міхал яшчэ раз дрыгануўся, зяхнуў так цяжка, увесь памкнуўся. Яшчэ раз вочы расчыняе. Глядзіць, бы штось прыпамінае. Ён цяжка дыша, духу мала. І ўсё адразу ясна стала. Антоська, родны мой, канаю, перагарэў, адстаў, знікаю. Вядзі ж ты, рэй вядзі, адзін, як лепшы брат, як родны сын. Бог не судзіў мне бачыць волі і кідаць зерні в свае ролі. Зямля, зямля, туды, туды, брат, будуй яе. Ты дай ёй выгляд, на новы лад, каб жыць нанова. Не кідай іх. Ах! І готова. Ні слоў жывых, ні сэрца стуку. І халаднеючую руку Антось цалуе і рыдае. І к трупу зенкам припадае. У полі пры дарожачцы пахіліўся крыж над магілаю. Беглі сцежачкі у свет шырокенькі, прывялі ж яны к той магіланцы. Ой, вы, дарожанькі людскія, пуцінкі вузкія крывыя, вы следам цьмяным снуяцеся, і ўсё блукаеце бы ў лесе, возгорне шлях прасторнай плыні і далягляд ружова-сіні, дзе так панадна свеціць сонца, дзе думка ччэ свае красёнцы, каб новы свет жыцця саткаць, заспакаенне сэрцу даць і разагнаць яго трывогі. Прасторны шлях, калі ж, калі ты закрасуеш на зямлі
і злучыш нашы ўсе дарогі.